Ну, невялічкі дысклеймер, як у мінулым відэа, гэтым відэа я не заклікаю там да ніякіх палітычных дзеянняў аб сепарацыі Сібіры там ад расійскай федэрацыі ці аб нечым такім. Я просто распавядаю аб культурнай і гісторыі і звычайна палітычнай гісторыі гэтага рэгіёна і вось это стараюся неяк артыстычна перадаць ідэі, якія панавалі ў ім. Всё, прыемнага прагляду. Добры дзень. На гэтым стрыме мы будзем сёння далей абмяркоўваць гісторыю Сібіры, ужо 19-20, ну і трошкі закранем сёння 21 стагоддзе, таму гэта прамы працяг нашага мінулага стрыма. Там, дзе мы супыніліся ў мінулы раз, зараз мы працягваем атрымоўвацца гісторыя. На гэтым стрыме мы будзем абмяркоўваць, як Сібір уключылася ўжо не толькі фізічна у расійскую імперыю, але таксама як ёю кіравалі, што ў ёй тут адбывалася ўжо ў складзе расійскай імперыі, як яна развівалася эканамічна, суадносна і сацыяльна, якія тут ідэі панавалі, як Сібір рэагавала на узнікненне нацыянальных ідэяў ва ўсім свеце, як сябе асэнсоўвалі мясцовыя сібірскія народы, тыя ж якуты, алтайцы, буряты, эвенкі, вось што яны думалі пра сваё месца ў свеце і пра свае нацыянальныя ідэі. Таксама потым закранем расійскую грамадзянскую вайну, ўсё ж такі, як Сібір таксама пазіцыянавала сабе ў ёй і што, як яна з яе выйшла. Таксама потым разгледзім Сібір у складзе Савецкага звязу, што ў ёй адбывалася, як яна змянілася падчас гэтага, і трошкі ўжо выйдзем да 21 стагоддзя, каб зразумець, чаму вось Сібір, якая існуе зараз, як мы яе ўвогуле атрымалі. Вось падвесці канчаткова з Сібіры мінулага стагоддзя да Сібіры, ну, фактычна сённяшняй. Як яна прыйшла да сённяшняга стану. Таму вось, менавіта такі вектар у нас будзе на сённяшнім стрыме. Ну, добра, думаю, спачатку трэба разглядаць, што мы пакінулі на мінулым стрыме. Таму вось, трошкі успомнім. На працягу 17 і 18 стагоддзя Сібір яна была для Маскові, а потым для расійскай імперыі такім фронтам, менавіта такой ваеннай кампаніяй, і Сібір усё ж такі разглядалася не як такая цікавая эканамічная тэрыторыя, якую там трэба развіваць, якую там трэба засяляць. Не, гэта там не было нейкай калоніі, як тая ж ЗША. Гэта разглядалася больш як такі ваенны трафей. Прыкольна, мы захапілі, адсюль нам ідзе прыток скурак і суадносна залацішка, там баблічка мы з яе трошкі робім і ўсё. Таму як бы проста нам трэба было падпарадковаць новыя народы, каб яны плацілі падаткі, збіраць з іх ясак і суадносна будаваць астрогі, каб гэты ясак збіраць і адпраўляць далей вось у Маскву там або у Петербург. І таксама трэба было гэтую всю новую тэрыторыю не толькі там вось пакараць, будаваць пункты такой першапачатковай адміністрацыі ў выглядзе астрогаў, але ж таксама гэтую тэрыторыю трэба было спачатку абараняць. Спачатку вось ад степных ханстваў, там манголаў, казахаў, іншых тюркаў, а потым, калі таксама са степнымі ханствамі разабраліся, ўжо і з Кітаем трэба было абмяркоўваць гэтую тэрыторыю, таму што Кітай таксама маў на гэтай тэрыторыі нейкія прэтэнзіі. Але ж з Кітаем дамовіліся, падпісалі мірныя дамовы, там ўсё ж такі усталявалі мяжу на ўсходзе са стараны Маджуры і на захадзе са стараны там Манголіі, Бурятыі. Таму вось, мы до 18 стагоддзя падыходзім з такой сітуацыі, што Сібір ужо афіцыяльна прызнаецца часткай расійскай імперыі ўсім светам, і Кітаем, і ўвогуле зараз степным ханства не існуе, засталіся толькі іх трошкі дабіткі, рэмнанты ў сярэдняй Азіі, але ж яны таксама не прадстаўляюць нейкай такой экзістэнцыяльнай пагрозы для Сібіру ў складзе расійскай імперыі. Таксама іншыя там вялікія дзяржавы, там Англія, Францыя, Гішпанія, яны абсалютна не маюць нейкіх прэтэнзій на тэрыторыю Сібіры, і ў выніку мы ў 19 стагоддзі маем, што Сібір яна ўсё канчаткова расійская імперія пакарена, падпарадкавана, і на яе ніхто больш не мае прэтэнзій. Усё ўжо. Магчыма пакласці ўніз ружо, магчыма там ўсё, чукчаў пакарылі, нават далей пашлі ў Аляску, і ўсё, можна выдохнуць. Нарэшце, вось, расійская імперыя канчаткова падпарадкавала сабе Сібір, не трэба нікому даказваць, што яна расійская, не трэба мясцовым народам даказваць, што яны ўжо ў складзе Расіі. Усё. Над гэтым можна выдохнуць і супыніцца. Але ж устае пытанне, а што нам рабіць далей? Добра, калі ў нас скончыўся ваенны вектар, суадносна нам трэба гэты рэгіён неяк карыстацца эканамічна. Ну і што? Ці далей ўжо ён будзе як бы да спакон вякоў, мы з яго проста будзем гэта, так бы мовіць, лутаць шкуркі, збіраць, а потым адпраўляць у Еўропу і з гэтага залацішка браць, або там нешта іншае мы з гэтым будзем. Таму што вось ужо ў 19 стагоддзе засылкі тут і з'яўляюцца свае там нават нейкія паселеныя пункты,
жыхары, якія там жывуць, таксама лічаць сябе падданымі расійскай імперыі, і аб іх таксама трэба неяк заботіцца, штосьці ім даваць. І таму вось, добра, скончылі. Ваенны вектар у 19 стагоддзі абсалютна супыніўся, і ўсё ж такі расійскай імперыі кіраўніцтву трэба разглядаць гэтую тэрыторыю не як нейкі трафей ваенны, а тэрыторыю, якую трэба кіраваць і адміністрировать. І таму вось першая частка стрыма гэта будзе Сібір як адміністратыўная частка расійскай імперыі і суадносна таксама як сацыяльная частка расійскай імперыі. Вось мы менавіта будзем разглядаць, як яна развівалася і як да яе адносілася Масква і Петербург, якія ў іх увогуле былі кантакты. Ну і таму вось, адміністратыўную рэч, адносіны заўсёды вызначае эканоміка рэгіёна. Вось да багатага рэгіёна ты будзеш ставіцца вельмі добра, там да беднага рэгіёна суадносна ты будзеш там дасылаць туды мала грошай, і таму эканоміка рэгіёна, яна вызначае тып яго кіравання. І вось у сібірскай эканомікі з'яўляюцца нейкія змены, якія таксама зменяць да яе адносіны. Калі раней гэта быў проста, зноў жа, нейкі францір, нейкае аддаленае ўвогуле невядома што, дзе проста трэба было наладзіць нейкую там ланцужок ручайка гэтага скурак, каб ён цек у Маскву, то зараз трошкі эканамічная вартасць рэгіёна, яна змяняецца. І змяняецца не ўнутры рэгіёна, але ж змены прыходзяць звонку, таму што мяняецца, па-першае, сусветная эканоміка. І вось сусветная эканоміка разам з сваімі змяненнямі прыносіць новыя патрэбы, і Сібір, яна становіцца амаль што ў цэнтр гэтых патрэбаў, таму што пачынаецца такая рэч, як індустрыялізацыя. І вось гэта індустрыялізацыя, яна мяняе увогуле адносіны да Сібіры. Таму што, па-першае, всякія гэтай скурачкі, якія там былі патрэбныя, всякія гэтай сабалі, куніцы, вавёрачкі, яны ўвогуле зараз не патрэбныя еўрапейцам. Ну так, яны крутыя, гэта ўсё яшчэ прадметы раскошы, але ўсё ж такі прыходзяць нейкія, па-першае, сінтэтычныя матэрыялы. Трэба, каб цябе зрабіць нейкую цёплую там шубачку, каб ты у сваім Лондоне не мёрз. Магчыма, па-першае, сабе гэтую печку адгрохаць нармальную сабе ў Лондоне, каб ты узімку там у памяшканні не мёрз, а просто тапіў нейкім вугальком і нармальна сабе жыў. Або там нейкую просто сабе шубачку зрабіць ужо больш сінтэтычных матэрыялаў, таму што навука прасунулася трошкі наперад. Вось сярэднявечча і ў 19 стагоддзя навука, яна развілася да такой ступені, што не абавязкова патрэбна менавіта натуральныя матэрыялы, каб зрабіць сабе цёплае адзенне. Ну вось, прыходзіць такая рэч, як сінтэтыка. Яшчэ не паўсямесна, але ж пачынаюцца задаткі. І таму вось соболь, увогуле, пушніна, яна супыняецца быць адміністратыўным нейкім стратэгічным рэсурсам. Але ж здаецца, ўсё, Сібіры, там, ўсё, яна разам з гэтым, то што, калі сусвету рэсурсы Сібіры больш не цікавыя, то што, Сібір гэта ўвогуле стане нейкім абсалютна аддаленым рэгіёнам, калі там раней ёй цікавіліся выключна за шкурак, то што, зараз ёй тады ўвогуле будуць не цікавіцца, тыпу, вы нам увогуле грошаў не прыносіце, што ў вас увогуле тут ёсць, таму там, калі ласка, жывіце і ўсё. А вось не, таму што разам з выключэннем патрэбаў прыходзяць і новыя патрэбы, таму што вось да ўсіх гэтых індустрыяльных фабрык, усім гэтым заводам трэба новыя рэсурсы. Трэба рэсурсы выкапныя, вось всякія разныя выкапні, руды, жалеза, вугаль вельмі патрэбныя, там не іншыя металы. А вось Сібір на гэтым плане она вельмі такая багатая. Вось расійская імперыя, яна вынаходзіць, што ў яе пад нагамі вось гэты ваенны трафей, он просто у тэорыі можа прынесці нейкую просто неверагодную суму там грошаў, і Петербург зноў можа купацца ў золаце. Што атрымаюць сібірякі, гэта праблема сібірякоў. Дык вось, індустрыяльная рэвалюцыя, яна патрабуе вугаль, і таму у 19 стагоддзе пасля некалькіх геалагічных экспедыцый пачынаюцца масавыя распрацоўкі гэтых месторождзенняў.
Вось пачынаюцца нейкія шахты, пачынаецца руднікі будаваць, таму што вось пытанне, чаму да гэтага не будавалі руднікі? Таму што вось калі мы паглядзім да індустрыяльнай рэвалюцыі, всякие мануфактурства, всякае кавальства, яно не патрабавала рэсурсу ў нейкіх гіганцкіх маштабах. Вось добра, у цябе быў там нейкі каваль у Празе, нават нейкая гільдыя кавалёў там у Празе ці ў Мюнхене там ці ў Вільні там у Гародні, дзе заўгодна у Еўропе умоўна. І вось гэтай гільдыі кавалёў ім патрэбна жалеза, ім патрэбны металы, але ж не ў вялікай колькасці. Ім нават шахта сярэдняга памеру, ім гэта дастаткова, просто каб быў такі нармальны маленечкі прыток жалеза, але ж такі стабільны, або там разовыя пастаўкі, але ж ну такі нармалёвыя і ўсё. Ім не патрэбна там нейкія там тысячы вось гэтых кубоў руд, не метрычных. Не, ім не патрэбна, просто там, ну, няшмат. Таму просто звычайныя шахты на месцах, яны там есть паўсюль, там маленькія месцазнаходжанні, там вось, калі вы такім нармальным месцы в сябе пад нагамі пакапаеце ў Еўропе, то там можна знайсці там і балотнае жалеза там, і калі вы там і вугаль можна знайсці. Таму вось, тое, што было на месцах, тое было патрэбнае. Але ж індустрыяльная рэвалюцыя, она просто цалкам змяняе памеры і маштабы пад гэтых рэсурсаў. Здаецца так, жалеза, вугаль, яны як бы і ў Афрыцы жалеза, вугаль, і ў сярэднявеччы, і ў новым часе. Але, ну ж, справа ў ліках. Калі да гэтага всякім маленечкім гільдыям ім было дастаткова просто мясцовыя зараджэнні гэтых рудаў, то зараз трэба гэтыя руды імпартаваць, таму што гэтыя заводы, гэтыя печы, яны жруць столькі жалеза, столькі вось гэтых рудаў, ім патрэбна столькі вугля, што яго трэба імпартаваць. Таму што вось там Англія, як бы место такое даволі багатае на вугаль, яна вось пачынае няшчадна капаць гэты вугаль, і ўсё роўна там яны заходзяць сюды глыбей, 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 а чым глыбей капаць, тым суадносна цяжэй. Таму яны якраз такі і вынаходзяць там спецыяльныя машыны, якія там паляпшаюць працэс дабычы, напрыклад, водаадкачку вынаходзіць, таму што вось калі вы вельмі глыбока капаеце шахты, то там з вялікай верагоднасцю будзе вельмі вільготна, таму што там магчыма вельмі добра, напрыклад, на грунтовыя воды вынайсці. Гэтыя грунтовыя воды будуць проста у вас усядаць у шахтах, і яны будуць проста іх затапліваць. Ну добра, а як вы ведаеце, як бы капаць у вадзе такая, капаць проста рэч вельмі фізічна патрабуючая. А калі вы будзеце капаць у вадзе, то гэта будзе вельмі складана, таму гэтую воду трэба адкачваць. Вось гэта, дарэчы, з гэтая машына адкачкі вады, якая працавала якраз на вуглі, і гэта і стаў такім, па сутнасці сваім першай вынаходніцтвам індустрыяльнай рэвалюцыі. Так, таму ўсё, трэба вельмі шмат жалеза і вугля. Проста мясцовых месцазнаходжанняў не хапае. Узнікае велічэзны спрос, а калі ёсць спрос, ёсць нейкія патэнцыяльныя рэсурсы, вось геолагі прыходзяць у Петербург і гавараць, вы ведаеце, а дзесьці там на Алтаі ёсць і вугаль, і жалеза, а вы ведаеце там, каля ракі Енісей там проста залатыя пяскі вось у рэчках, ну таксама залатыя шахты, а вось там ведаеце, Кузбас ёсць такі рэгіён, там проста вугля вельмі шмат. І вы як бы думаце, што як бы раней вы бы ім проста паказалі клас і сказалі, ідзіце далей, нам гэта не цікава, то зараз вы як бы пачынаеце паціраць свае рукі і думаць, так, гэта ж колькі інвестыцый магчыма прыўлечь і колькі профіта магчыма знайсці. Таму так, у 19 стагоддзі ў гэты рэгіён як бы суадносна сцягваюцца всякія розныя прадпрымацелі як бы з расійскай імперыі ў асноўным. Як бы ўсё ж такі іншаземныя інвестыцыі ў гэты край не вельмі добра цякуць, але ж, напрыклад, іншаземныя тэхналогіі па тым жа распрацоўкам шахтамі, яны як бы ў гэты край цякуць добра. Таму так, і всякія гэтыя новыя прадпрымацелі, яны пачынаюць распрацоўку гэтых шахтаў. Ну добра, здаецца, ўсё, цікава. Мы, па сутнасці, пачынаем распрацоўку эканамічнага гэтага рэгіёна, а калі мы паглядзім, з якой мэты, з мэтай выкачкі рэсурсаў. Вось калі мы зараз гэта кажам, то гэта гучыць так вельмі, ну, непрыгожа, так бы мовіць. У нас, як бы, напрыклад, ёсць Афрыка, і яна таксама ў 19 стагоддзе, там было вельмі такіх шмат прадпрыемстваў, зноў жа, па выкачкі рэсурсаў. Вось, здаецца, рэзультат выдаўся не вельмі добрым.
І таму вось калі мы чуем, ага, вы значыцца зацікавіліся рэгіёнам, туды пайшлі грошыкі, прадпрымацелі, пачынаецца распрацоўвацца шахты, здаецца, гэтага шмат добрага рэгіёну не прынясе. Там толькі яго аббяруць і скажуць пакуль і паедуць са сваім там вуглём у Санкт-Петербург. Але ж гэта вось мы зараз разглядаем калоніі і такую мэтай выкачкай рэсурсу, нешта такое губляльнае для мясцовай эканомікі. Але трэба ўнікнуць у мясцовую спецыфіку таго часу. Таму што яна, вось гэтая цікавасць да рэгіёна прывлякае хоць нейкія грошы ў гэты рэгіён. Таму што вось знікненнем спросы на спушніну, здаецца, ўсё, рэгіён стаў абсалютна нецікавым, была поўнасцю пагроза, страта абсалютна любога эканамічнай цікаўнасці да гэтага рэгіёна. Але ж вуглі і шахты, яны зноў жа робяць так, каб сюды цяклі грошы. Таму што на распрацоўку гэтых шахтаў, па-першае, трэба будаваць інфраструктуру. Так, добра, каб выносіць гэтыя, напрыклад, руды ў еўрапейскую тую ж частку Расіі, бо там на нейкія заводы. Зноў жа, інфраструктура гэта хоць нешта, таму што, як мы памятаем, у 18 стагоддзі ўся ў нас інфраструктура Сібіры гэта што? Гэта там нейкія рэдкія тропачкі між астрогамі на паўднёвай мяжы Сібіры у расійскай імперыі. Просто там тропачкі ад аднаго астрога да іншага і ўсё. Больш ніякай інфраструктуры абсалютна няма. А вось зараз пачынаецца, вось мы думаем, што калі мы ж не можам вось гэтыя вялікія там кілатонны вугля іх весці па гэтым тропачкам між астрогамі. Не, нам патрэбны нейкія дарогі, нам патрэбны нейкія перавалачныя пункты нармалёвыя, дзе магчыма вось гэты вугал скласці, а нам добра паляжаць, паесці, папіць, адпачнуць. Таму так, пачынаецца зноў жа развіццё вугальных гарадкоў, не толькі вугальных, там залатых таксама на Енісеі вугалю, проста шахцёрскія гарады развіваюцца. Вугалю пачынаецца нейкая движуха ў рэгіёне, якой не хапала дзеля эканамічнай такой стымуляцыі яго. Таму гэта, наадварот, Сібір становіцца стратэгічным рэгіёнам стратэгічнай важнасці. І вось гэта ёсць змяненне эканомікі, якая змяняе адміністрацыю да гэтага рэгіёна. Я вось да гэтага гаварыў, што вось да багатых рэгіёна носіцца так у гісторыі, да іншых рэгіёна носіцца па-іншаму. І вось гэтае змяненне эканамічнай цікавасці да рэгіёна, она таксама мяняе прынцып адміністрацыі гэтага рэгіёна. Вось калі Сібір успрымалася выключна як такі крыніца ясака і месца ссылкі, дзяржаву не трэба было там развіваць здесь нейкую інфраструктуру, будаваць там нейкія суды, выдаваць там нейкія грамадскія правы, супакоіцца аб дабрабыце мясцовае насельніцтва. Проста яна выпнула і казала, вось тут ёсць нейкія паселеныя пункты, вы там з голаду не памрэце, можете сам себе будаваць домик і, калі ласка, сидите, калі ласка. Все, просто, калі ласка, збірайце ясак, мне адпраўляйце падаткі, ўсё, я аб вас больш ніяк не супакоюся. А вось зараз, калі рэгіён мае снабжаць імперыю вуглём, золатам і іншымі металамі, сітуацыя яна змяняецца. Па-першае, дарогі, таксама бяспеку трэба абяспечваць, таму што калі у вас гэта добра, вам патрэбна быць упэўненым у тым, што ваш уголь даедзе з гэтай Сібіры на нейкі Урал, ці там у нейкую еўрапейскую частку Расіі, каб потым з гэтага вугля там яго адправіць на заводы і з гэтага штосьці прыкольна атрымалася індустрыяльна. А калі у вас у рэгіёне небяспечна, ён не даедзе. Таму так, трэба абяспечваць нейкую бяспеку. Таму так, гэта там абарона там ад рэйдаў, ад разбойнікаў, і таму так, калі вы нейкі гандляр, калі раней гэта была нейкая авантюра, зганяць у Сібіры там штосьці зарабіць, таму што табе там па шляху маглі забіць, ты там мог не вярнуцца і штось такое, то зараз не. Зараз гэта дзяржаўны прыярытэт. Там зрабіць бяспеку. Таксама, акрамя гэтага, трэба зрабіць там пастаяннае насельніцтва вялікае, таму што там трэба ўсе гэтыя шахты, ім там штосьці рабіць. Таму так, мясцовае насельніцтва, яно знаходзіць працу ў гэтых шахтах. Таксама трэба зрабіць сувязь з цэнтральнай Расіяй, таму што да гэтага Сібір яна ўспрымалася як фактычна як нейкая заморская калонія, таму што просто, што ты там у Сібір пешу будзеш ісці там некалькі сотняў кіламетраў, там абсолютна па дзікім местам, што ты там будзеш 1000 кіламетраў па мору плаваць, здесь разназначна, таму што там па мору плыць бяспечней і, калі ты добра падрыхтаваны, лягчэй, чым ісці пешу. Таму што там на моры спакайней. Так, ёсць піраты, ёсць штормы, але ж калі ў цябе нармалёвы карабль,
то ты як бы цябе лягчэй. Таму вось менавіта дзякуючы гэтаму там, дарэчы, змясцілася той жа фокус гандлі з сухапутнага на марскі. Таму так, у Сібір было дабрацца вельмі цяжка, і Сібір суадносна таксама. Гэта быў такі рэгіён, які не вельмі моцна стасаваўся з іншай імперыяй. Але вось зараз яго трэба зрабіць, каб ён стасаваўся, таму што зноў трэба выкачваць рэсурсікі. І гэта робіцца. Таму так. Таксама рэгіёну патрэбны працоўныя, інжынеры, адміністратары, спецыялісты, перасяленцы. Таму вось менавіта ў 19 стагоддзі гэта час адміністратыўнай і эканамічнай інтэграцыі ў Сібіру ў склад расійскай імперыі. Вось гэта і менавіта тое, аб чым я гавару дагэтуль. Гэта тое, як Сібір становіцца менавіта не проста ваенным трафеем, але ж менавіта часткай адміністратыўнай расійскай імперыі. Не проста гэтым колерам на мапе, тыпу, глядзіце, мы там ад Камчаткі там да Балтыйскага мора такія вялікія, прыкольныя. Але ж менавіта, калі туды ты прыйдзеш, там штосьці хоць будзе, а не проста там нейкі сумны там гарадочак, дзе просто жывуць некалькі сот сялян. Таму так. Ну, зноў жа, гэта Сібір, нават пры гэтым вялікім эканамічным развіцці, яна ўсё роўна разглядалася як крыніца рэсурсаў. Большая частка з сыр'я, якая там здабывалася, яна адправілася ў еўрапейскую часць імперыі. Але ж цікава, што, напрыклад, той жа вугаль, ён не экспартаваўся. То есть, як бы, сібірскі вугаль англійскія печы не тапіў. Ён такі круціўся выключна ў унутраімперскім рынку. Вось. І таксама, акрамя гэтага, тут акрамя такога вугальнага і жалезнага ажыятажа з'яўляецца таксама вельмі цікавая частка ў гісторыі, якую я б таксама хацеў пакрыць. Гэта такая рэч, як золата, таму што ў Сібіры яго вельмі шмат. І з'яўляецца такая рэч, такі феномен у 30-х гадах, як сібірская залатая ліхарадка. Бо у Сібіры, акрамя вугля, ёсць яшчэ там вялікія залежы золата, вось, асабліва каля ракі Енісей. Таму вось, Сібір, яна была не толькі багатая там вуглем Кузбасса, алмазамі, якія там будуць потым распрацоўваць, але ж таксама яна такая вельмі багатая на золата. На золата яно як бы усім патрэбна. Вось, і сёння яна, здаецца, вось прамысловая дабыча золата, яна ў Сібіры, і гэта, здаецца, ну, дзесьці такім звычайным, але ў 19 стагоддзі вынаходніцтва гэтых залатых прыіскаў, гэта, ну, быў цэлы гэты пераварот у рэгіёне і ў адносінах да рэгіёна. Таму што да гэтага, ну, вось, не ведалі людзі, што ні ўлады, ні мясцовыя людзі асабліва, ну, толькі адзінкі, але ж, як бы, ну, там, ведаў нейкі дзед, што вось каля ракі Енісей ёсць залатыя пяскі, дык ён, як бы, нікому не распавядаў, таму што забяруць усё, дык ён, як бы, туды сам хадзіў, сам збіраў і як бы потым сам гэта на патрэбы сваёй сям'і там і траціў. Дык вось, ну там старавераў выключна там просто ведалі там 1-2 десятак і ўсё. Але ж потым у 19 стагоддзі тут як бы там пару экспедыцый прайшло і там рапорт у Петербург адправілі, там мясцоваму насельніцтву сказалі, што вы ведаеце, тут увогуле каля ракі Енісеем, па нашым прыкладам, просто там нейкія неверагодныя тонны золата просто ляжаць. І таму вось гэтыя услышалі у еўрапейскай частцы Расіі і ў Сібіры таксама. І пачынаецца вось менавіта ў Сібіры залатая ліхарадка. Ну, гэта маштабы яе па людскім рэсурсам. Яны не былі там такімі жа адзін в адзін, яны былі меншымі, чым, напрыклад, у каліфарнійскай залатой ліхарадцы, чым у аўстралійскай, ну і там дзесьці было як тая ж залатая ліхарадка ў Аляскі, там былі прыкладныя падобныя па лікам удзельнічаючых людзей, але нягледзячы на гэта, вось дух, ён быў прыкладна такі жа, як і ў Аўстраліі, так і ў Амерыцы, так і тут. Гэта быў дух авантурызма і надзеі хутенька разбагацець і проста вось за гэты шчытаныя гады, пакуль тут усё павярховае там не раскапалі, проста сабе там знайсці залаты самародачак і ўвогуле нічога не рабіць цэлае жыццё. А проста дзеля гэтага што зрабіць трэба? Ну, трэба вось якраз там, ты вось нейкі там селянін у Калузе, там у цябе ёсць там скапіліся нейкі капітал, і ты вось думаеш, так, ага, ці мне тут нейкі там увесь час сабе там сядзець, сапаць, капаць, ну там
вольны селянін. Або там я вось гэтыя мои зберажэнні там могу там прадаць сваю хату, купіць квіток у Сібір, там ўсё ж такі там нейкія гэтыя праз дзікія месцы прайсці, але ж прыйду я ў гэты залаты край, дзе там людзі, ну і ведаеце, як бы там просто інфармацыя, яна там трансфарміруецца там у чуткі, а чуткі там менавіта потым перастаюць у легенду ў масу, што там тыпу ў Сібіры рэкі золата цякуць, там штосьці такое. Вось наслухаецца звычайны селянін такіх казак, баек, ён як бы легендаў, купіць квіток і паедзеце ў Сібір. І такіх селянінавых там, ну, сотні было, тысячы. І вось сюды пачалі ехаць людзі з усёй расійскай імперыі. Яны спадзяваліся знайсці сваю, як бы, прыізкі і проста на ўсё жыццё змяніць яго ў лепшы бок. Таму вось, гістарычна. Першыя радовішчы золата былі знойдзены ў гэтым рэгіёне ў канцы 20-х гадоў 19 стагоддзя. Спачатка вось гэты здабытак быў, ну, параўнальна невялікі з кампаніяў, але ж ужо праз некалькі гадоў аб'ёмы пачалі вось менавіта расці, ну, у геаметрычнай прагрэсіі. Напрыклад, у канцы 20-х гадоў здабываліся на ўсіх залатых прыисках лишь адзінкі пудоў золота. Ну, пуд гэта дзесьці прыкладна 16,5 кілаграмаў, то есть там дзесьці ад 100 до 200 кілаграмаў здабывалася там пагадзічна на ўсёй як бы тэрыторыі Сібіры. Ну, гэта, ну, гучыць шмат, але гэта для аднаго чалавека шмат, як бы для у параўнанні з тым, што ляжала яшчэ там пад зямлёй, нават не пад зямлёй, на паверхні, просто ў такіх труднадаступных месцах, гэта ўвогуле было нейкія драбінкі. А вось ужо ў сярэдзіне 30-х гадоў аб'ёмы яны проста выраслі шматкратна. І як бы ў наступныя дзесяцігоддзі Сібір стала галоўным золатаздабываючым рэгіёнам усёй расійскай імперыі. Дзяржава, ну, па-першае, як гэта стала? Таму што дзяржава гэтае услышала і казала людзям там яшчэ здаўна, што, ведаеце, вы як бы асобы, калі вы знайшлі сабе залаты нейкі прыдатак, то вы можаце самі сабе яго раскапаць, просто, калі ласка, заплаціце падатак у казну. Там, ну, ён дзесьці вар'іраваўся там ад 10% до 20%, там, ну, дзесьці траціну бралі, лишь гэта такіх у вельмі запушчаных выпадках. Ну, то есть, такі вельмі добра, выгадна. Таму так, гэта выклікала просто сапраўдны поток перасяленцаў у гэты рэгіён з усёй расійскай імперыі. Таму што ты просто ў галаве пачынаеш, ага, там, типа, знайду я здесь там кілаграм гэты самародак золата, аддам я дзесьці ад яго там, ну, дзяржаве 150 грамаў, так гэта ж, выбачайце, на астатнія 850 грамаў, ну, там, нават не кілаграм, там, паўкіло, там, штосьці, на астатні, там, 425 грамаў я магу там жыць усё жыццё і сям'ю, там, і дом купіць, і ўвогуле жыццё ў масле будзе. Круто, а дзеля гэтага просто там, ну што, на гадок, на 2 у тую Сібір з'ездзіць там, просто памерзнуць пару дзянькоў, знайсці сабе залацішка адмыць, і ўсё. Нормально, ну, выбачайце, там, конечно, там не 500 граммов, лишь там пару десятку граммов, и в выніку все вельмі круто. Так. Газеты, зноў жа, писали об новых знаходках по ўсёй России. Яны распавядалі гісторыі невероятнага такое абагачэння людзей, там, ведаеце, вось такія спадар Васілька, вось ён там прыехаў з усходна расійскай імперыі, ён як бы вырашыў там са свайго сялянства, вось такі быў такі абяднелы шляхцюк, там прыехаў у Сібір, знайшоў там сабе золата і ў выніку стаў багатым шляхцюком і як бы зноў восстановіў як бы менавіта гонар свайго рода і таксама яго багацця, ведаеце? І там вось людзі гэта начыталіся або там наслыхаліся, і яны просто павалілі тысячамі у Сібір у пошуках нейкай удачы і лепшага жыцця. Таму вось, таксама быў куш, таксама было жаданне, быў гэты авантюрызм, гэтыя прыгоды у Сібіры, у гэтай залатой ліхарадкі. Гэтак жа сама, як і ў Амерыцы, і ў Аўстраліі. Прынцып быў абсалютна такі ж, і энтузіязм быў прыкладна такой же самы. І вось, добра, мы распавядалі, як там, чаму людзі шлі, а вось пытанне, як гэтая залатая ліхарадка, яна паўплывала на гэты рэгіён. Бо як бы ведаем, што чалавек, ён не можа проста існаваць адзін у нейкай пустоце, вакол яго заўсёды абразоўваецца там нейкая сістэма. Калі ў рэгіён прыходзіць нават не адзін чалавек, а проста тысячы гэтых старацелей з усёй імперыі, ім патрэбная ежа, жыллё, інструменты, лашадкі для транспартыроўкі, адзенне, транспарт іншы, і фураж, і там усё астатняе,
ім усё гэта патрэбна, яны гатовыя за гэта заплаціць, і таму сапраўды так, яны там знаходзяць золата, і там яны там з гэтага там тыпу шчодрыя рукі, там шчодрага пляча там збрасваюць мясцовым насельніцтву. І вось таму разам з золатадабычай вось менавіта вельмі рэзка ўзрасла і ўся эканоміка ў рэгіёне. Не кратна, але ўсё ж такі пачаўся зноў нейкі рух, нейкая цікавасць да рэгіёна, і вось пацякло сюды баблішка, пачалося на тут здесь круціцца, так бы мовіць. І вось гандлёвы абарот у раёнах залатых прыскаў, ён проста звялічыўся ў дзясяткі разоў. Там лашадзей таксама імпартавалі тысячамі на гэтыя прыскі. У Сібір масава там завозілись тавары, рос там вялікі спрос на перавозкі, развіваўся гандаль у рэгіёне. Гэта асабліва важна для як бы разумення гісторыі Сібіра. Таму што, ну, уже там у нашым разуменні мы бачым Сібір як тыпу дзесьці край, дзе nothing ever happens, нічога ніколі не адбываецца. Ну так, там была расійская імперыя, грамадзянская вайна, тыры-пыры, Савецкі Саюз наш. Нічога там не было. Ну жылі людзі і жылі людзі. Усё, мне там як бы ёсць там знаёмы Сібіра, і што? Але не, гэта Сібір не ў 19 стагоддзі, неяк мы там выяснім далей таксама. Яна ніколі не было нейкім там метафарычным краем вечнага сна, дзе нічога ніколі не адбываецца. Як бы у гэтым былі свае падзеі заўсёды, залатая ліхарадка, развіццё шахтаў, кландайкі свае там былі. І менавіта з гісторыі поспеху, ды там грандыёзнага таксама абвалу у людзей, якіх там нічога не атрымалася. Таму заўсёды штосьці тут, это, так мовіць, something ever happens. Таму так. Акрамя гэтага, вось сюды прыходзіць старацеля, ім жа таксама, акрамя тавару, які яны спажываюць, ім таксама трэба дзесьці жыць, таму ўзнікаюць новыя пасяленні. Вось шматлікія залатыя прыскі, яны знаходзіліся ў малазаселеных раёнах, але яны звычайна знаходзіліся каля рэк і з такіх вельмі зручных шляхоў камунікацыі з іншым светам. Таму што вось, ну ты знайшоў гэтую золата, і табе вось пажадана хуценька пераправіцца ў нейкі населены пункт, ад яго назад у Еўропу. Таму так, ну як мы памятаем з гісторыі Сібіра, як гэта лягчэй усяго зрабіць па рэчкам. Таму вось. Там, дзе з'яўляліся прыскі, адразу ж узнікалі нейкія працоўныя паселішчы, склады, гандлёвыя кропкі, прыстані і як бы пастаянныя населеныя пункты. Вось, напрыклад, так з'явіўся такі горад, як Мінусінск, калі ведаеце. Некаторыя іх з часам як бы стварыліся ў паўнавартасныя гарады. І вось такім вобразам залатаздабыча, яна гэта працаўладкавала тысячы людзей як бы з-за межы і таксама ў гэтым рэгіёне. Яна як бы павялічыла насельніцтва рэгіёна за гэтага, таму што так, ну прыехаў нейкі старацель, ну як мы ведаем, здаецца, марылі ўсе, але ж атрымалася ў адзінак. Таму так, а што астатнім рабіць? Як бы грошаў на адваротны білет, ну няма, ты як бы ўсё праеў, нават тую драбінку золата ты як бы патраціў дзеля таго, каб там пагасіць свой доўг на твою грузоперавозку, і ўсё. І што? І як бы, ну ідзі там жыць, тут як бы ёсць сібірскія свае пасёлкі, і таму так, насельніцтва рэгіёна павялічваецца. Стымулявалася таксама вельмі рэзка развіццё гандлю, ну ўжо пачаўся нейкі рух, нейкі двіж, так бы мовіць. І таксама гэта спасобствавала засельніцтву, спрыяла, вось гэта ўся залатая ліхарадка, засельніцтву новых тэрыторыяў. Там, дзе раней нічога не было, зараз вось уже нармальны такі гандлёвы пунктик. Таму так, як вы, напрыклад, там у той жа цывілізацыі там развіваеце трошкі сваю імперыю, так і Сібір зноў жа за гэтых розных рухаў і авантюр таксама патрошкі развівалася, як бы у цывілізацыі горад за горадам, там раён за раёнам, юніт за юнітам, так тут таксама, там вось як бы паселішча за паселішчам, там гандлёвыя дамовы за гандлёвай дамовай, і зноў жа калі тут раней там было просто там, ну вось ёсць нейкае паселішча, дзе проста жывуць сяляне і ўсё, дзе там раней збіраўся асак, зараз ён таксама трошкі, ну, ўжо паменш збіраецца, то зараз пачынаецца увогуле абсалютна нейкі рух і стымуляцыя эканомікі, якой раней не было. Але ж у гэтай гісторыі была такі і адваротны бок. Таму вось праблема залатой ліхарадкі. Бо першы этап, ён такі быў, ёсць такі два этапы. Гэта першы этап, эпоха такой энтузіястаў, дзе ўсё трымалася менавіта на проста веры і марах і матывацыі, але ж больш ні на чым.
Таму што ранняя золотаздабыча, ну там дзесьці вось якраз 30-40-е годы, яна велася ў асноўным вельмі такімі прымітыўнымі метадамі. Бо як бы асноўнымі інструментамі было, ну, па-першае, энтузіязм, кірка, лапата, як бы праца рукамі і ўсё. Там ніякіх перфаратараў цябе, там ніякіх там паравых машын па адкачкай вады, ўсё, не, як бы ты мог або там пайсці ў нейкую невялічкую шахту, або там каля рэчкі сядзець, там гэты пясок прамываць гадзінамі і днямі напралёт. І ўсё, там як бы, то есть вельмі прымітыўна. Просто нават у пачатку 60-х гадоў 19 стагоддзя просто адзінкі прадпрыемстваў абладалі паравымі машынамі. Просто адзінкі, а там іх просто там былі сотні, ну там просто нейкія драбінкі спрабавалі гэта як неяк сістэматызаваць. Нават сучаснікі таго часу лічылі, што здабыча яна вялася вельмі нерацыянальна. Яны казалі, што блин, ну вы просто там марнуеце чалавечае жыцці. Гэта, конечно, прикольна, што тут пачынаецца гэты рух, але ж выбачайце, вы можете гэта зрабіць вельмі эфектыўным. У вас можа быць адзін чалавек з адной машынай, і ён здабываць будзе столькі золота, колькі 100 чалавек вось такімі метадамі не здабудзе. Таму так, вы, калі ласка, мадэрнізуйцеся, і будзе ў вас всё жыццё маліна. Таму так, 60-х гадоў, ужо 19 стагоддзя, сітуацыя змянілася. Это пачынаецца другі этап. Індустрыялізацыя, якраз такі мадэрнізацыя гэтай здабычы. Ужо да золотаздабычы пачалі актыўна падключацца крупныя купцы, прадпрыймацелі, інвестары. З'явіліся капіталаўкладзенні, паравыя машыны, якія пакупаліся якраз для мадэрнізацыі работ. Ну, па сутнасці, гэта інвестыцыі. Ну, вось як бы уявіце сабе там нейкім багатым купцом у Сібіры, або там, не ведаю, правінцыяльным багатым купцом таксама еўрапейскай частцы Расійскай імперыі. І вось вы думаеце, ага, у нас там зараз у Сібіры з'яўляецца нейкі двіж. Як я з гэтага магу сарваць таксама куш? Таму што я не хачу там марнаваць сваю спіну, сваё здароўе, каб самому ісці кіркай махаць. Як тут могуць папрацаваць за мяне мои грошы? І вось да цябе там прыходзіць іншы таксама прадпрыймацель, гаворыць, што так, ведаеш, магчыма ж проста нам усім разам скінуцца і разам купіць паравую машыну і наймаць гэтага працаўніка. Яго адправіць у Сібір, і хай он таксама арганізуе там шахту і будзе вось гэтай паравой машынай там і прамываць там, мы яму там купім перфаратар, наймем там групу працоўных, і там яны за нас будуць здабываць усе як бы гэты горы золата, які там ляжаць. Спачатку так, будзе вельмі дорага, але ж просто уяўляеш, наколькі гэты вялікі куш нам прынясе. І што нам для гэтага не трэба будзе самім у гэтую Сібір ісці там штосьці замае. Таму так, спачатку крупныя купцы яны не падключаліся, інвестыцыі не ішліся, і таму гэта быў такі выключна энтузіязм проста нізавых працоўных, але ж потым у 60-х гадоў падключылася і крупны капітал дзеля мадэрнізацыі гэтага вырабніцтва золата, так мовіць, здабыча. Да. Таму так, акрамя гэтага, зноў жа, развіліся болей совершэнныя вось метады распрацоўкі, там вось это фатаграфіі 19 стагоддзя, перфаратарам сверляць, ну такім, але ўсё ж такі таксама перфаратар. Зноў жа, і з'явіліся таксама прафесіянальныя геолагі і інжынеры, якія вось думалі, а дзе ж нам патрэба болей, дзе ж нам здабываць гэтае золата больш рацыянальна, як нам зрабіць так, каб вось тут шахты не абрушылася, і вось там ці нам патрэбна вось тут там здабываць золата, або там у іншым месцы, дзе там больш выгадна. І таму так, зноў жа, пачаўся больш рацыянальны, больш сістэматычны падыход да золата. Таксама энтузіязм, ён заставаўся, але ён змяніўся. Ён там ужо не сыходзіў там на гадзіны сядзення каля золата, там, калі там ты з гарачымі вачыма там вось прамываеш гэты пясок, прамываеш, там быццам гуляеш у гэтай азартнай гульні, там пасля яшчэ там круціш, і вось ну зараз будзе куш, зараз будзе гэтая залатая драбінка. А вось не, зараз гэты энтузіязм змяняецца ўжо там у крупныя капіталы, якія інвестуюцца ў крупныя прадпрыемствы дзеля мадэрнізацыі якраз такі гэтай здабычы золата. Нават у Сібір, дарэчы, прыязджалі замежныя спецыялісты там з Англіі, напрыклад, ці з той жа Амерыкі. Яны якраз такі праводзілі паралелі там між той жа амерыканскай залатой ліхарадкай і вось мясцовай сібірскай. Яны там параўноўвалі сібірскія гэтыя ховішчы золата з ховішчамі золата Паўночнай Амерыкі і Аўстраліі. І вось яны нават гэта не проста параўноўвалі, яны як бы гэта даследавалі. Ну, таксама для такіх
мэтаў капіталістычных, меркантыльных, як бы просто вось наймалі замежнага інжынера, каб ён там як бы нам расказаў, дзе лепш за ўсё здабываць гэтае золата. Вось гэты інжынер, акрамя гэтага, не проста шукае, дзе больш золата, таксама ён такі вось гэта вывучае, а якога тыпу гэтыя руды, як яны сфармаваліся, на якія руды яны падобныя. Таму так, з-за такога таксама меркантыльнай цікавасці таксама з'яўляецца і прагрэс навуковы. І вось іх даследаванні сібірскай геалогіі унеслі ўклад у развіццё сусветнай геалагічнай навукі. Таму так, таксама Сібір сваім рухам эканамічным яна паспрыяла развіццю сусветнай эканомікі. Таму так, не трэба зноў жа лічыць, што Сібір яна вось проста выключна частка расійскай імперыі і ўсё, абсалютны ізалят. Не, яна, зноў жа, як і раней, у сярэднявечча, Сібір заўсёды кантактавала з знешнім светам і таксама паляпшала яго. І вось, а чаму залатая ліхарадка скончылася? Як бы да сяго прыходзіць канец і таксама да нашай залатой ліхарадкі. Вось у сярэдзіне 19 стагоддзя шмат якіх даступных паверхнастых сховішчаў золата, радовішчаў золата, яны пачалі вельмі сташчацца. Паколькі такая вельмі вялікая частка здабычы першапачаткова вялася прымітыўнымі метадамі, пасля счарпання такога лёгкадаступнага золата, цікавасць да шэрага раёнаў, дзе гэтае было золата, яна знікла, таму што вось было прикольно вось з гэтымі залатымі вачыма, калі табе распавядалі, што там золата вось менавіта ў рэчкі проста ляжыць, і табе ўжо менш прикольна, калі табе кажуць, ну ты там можаш пайсці ў шахту працаваць, там на дядзеньку, вось золата ты, а мы будзеш аддаваць. У табе будуць так добра плаціць, але ж так тыры-пыры, ўсё ж такі, гэта не тыя легенды пра тонны золата, якія проста ляжаць на паверхні. Всё, гэты тонны золата, якія ляжаць на паверхні, іх ужо здабылі, як бы ўсё. Каўбасы на ўсіх не хапіла, золата таксама. Таму так, акрамя гэтага, вось такая першая хваля залатой ліхарадкі, такая хваля энтузіязма, яна ўжо ў канцы 19 стагоддзя знікае. Але ж гэтыя інстытуты, гэтыя прадпрыемствы па здабычы золата, яны застаюцца, і потым яны таксама будуць развівацца і ісці ў ногу з часам. І таму так, зараз залатаздабыча ў Сібіры, яна з'яўляецца такім прыемнікам гэтай залатой ліхарадкі. І вось ужо ў 50-е годы першая хваля залатой ліхарадкі патрошкі пайшла на спад. І таму так, ужо пасля 50-х гадоў здабыча супынілася патроху быць нечым такім справай энтузіястаў, справай з вагнём у вачыма, але ж яна стала сістэматычнай, мадэрнізаванай і стабільным прытокам грошаў. Ужо ўсё. Сама залатая ліхарадка згубіла слова ліхарадка, але ж здаліся шахты і такі стабільны прыток золата ва ўсю расійскую імперыю. І вось, добра. А што ў нас у ітозе? Хто атрымаў асноўную такі выгаду, хто наварыўся больш за ўсіх на гэтай залатой ліхарадкі? Ці звычайныя сяляне, якія ішлі сюда здабываць, ці звычайныя працоўныя? Ну вось тут зараз, або там ці самі сібіракі, якія тут пастаўлялі ўсякія лашадкі ці штосьці іншае. Ну вось, нягледзячы на такія проста велізарныя аб'ёмы здабычы, толькі за першыя як бы дзесяцігоддзі былі здабытыя дзясяткі тысяч пудоў золата, ну ўжо это пуда, гэта 16,5 кілаграмаў. Здалёк не ўсе як бы даходы з гэтага, не ўвесь навар засталіся непасрэдна ў рэгіёне. Шмат з яго было вывезена ў еўрапейскую частку Расіі, там таксама вось у выглядзе капітала таксама раз'ехалася па астатняму свету. Таму што з асноўнымі такімі людзьмі, якія наварыліся, гэта сталі крупныя гандляры, уладальнікі прыскаў, прадпрымацелі, дзяржаўная каўзна, у якой там плацілі падаткі. І вось толькі частка, і то там не самая вялікая, з усіх сродкаў ішла сапраўды на мясцовую інфраструктуру, здраваахоўванне мясцовае, адукацыю, благадзейнасць. І вось дзякуючы гэтаму, не дзякуючы гэтаму, просто шматлікія сібірскія гарады, яны сапраўды выраслі ды сталі багатымі, але большая частка прыбылі ўсё ж такі выходзіла за частку рэгіёна. Як бы думайце самі, так бы мовіць. Але ж ладно,
Таму які след пакінула гэтая залатая ліхарадка на гісторыі рэгіёна, што сам рэгіён ад яе атрымаў і як яна змяніла вось з моманту яе з'яўлення да моманту суадносна яе спада. Нягледзячы на ўсе праблемы, вось, дарэчы, это забыў распавесці, што вось гэта такі апафеоз маніфестацыі гэтага багацця, які здабываліся і зварыліся на гэтых купцоў, які зварыліся якраз такі на гэтым золотаздабычы. Адзін з купцоў, які там быў такі адказным за золотаздабычу, такіх аднім з асноўных бенефіцыяраў, ён як бы дзеля таго, каб пафлексіць сваім багаццем, так мовіць, ён рабіў свае візіткі, ну, візітныя карткі звычайна, там з яго імём і так далей, з чыстага золата. Ну, просто там картка з чыстага золата. Як бы ну, дзесьці гэтая картка каштавала 5 рублёў расійскіх на той момант, прыкладна за такія ж грошы магчыма было купіць карову, якая там таксама каштавала там ад 1 рубля, там до 5 рублёў, в залежнасці там ад частцы імперыі і як бы стану каровы. Таму так, ну просто такі пафлексіць за одну картачку, одну карову. Чаму б не? Як бы гэты візіткі ён як бы раздаваў бескаштоўна, але ж, ну, людзям, якія там трэба, напрыклад, там жонкі губернатара, іншаму купцу, каб ўсё ж такі больш спрыяць свайму бізнесу, таму так. Нават мы гэта можам бачыць і зараз, але ж прынцыпы заўсёды былі такімі. Нават калі вялізны капітал круціцца і здабываецца не гэтымі купцамі, але ж асноўнымі бенефіцыярамі былі менавіта яны. Але ж, добра, што ўсё гэта зрабіла для рэгіёна? Нягледзячы на праблемы, залатая ліхарадка, яна мала велізарнае значэнне, дадатнае для самога рэгіёна. Яна, па-першае, зрабіла Сібір яшчэ болей важнай для імперыі эканамічна, таму што нават калі да гэтага былі ўсякія там по кропкам, там, вось тут адкрылі шахту ў Кузбасе, вось тут там зрабілі прадпрыемства па здабычы металу, вось тут, то залатая ліхарадка, яна вось менавіта была такой ажыятажнай справай. Ну, як бы, як вы ведаеце, як бы, адна справа сапраўды справавая цікаўнасць да рэгіёна, справавая цікаўнасць да праектаў, а іншая справа гэта такія медыйнасці і эпатаж. Вось якраз такі медыйнасці і эпатаж, яны ў асноўным былі за залатой ліхарадкай, а ўжо потым такімі за скучнымі, так мовіць, шахтамі з вуглём і жалезам. Таму так, яна зрабіла Сібір эканамічна важней для імперыі, і таму вось, ну, для расійскай імперыі яна, акрамя таго, што яна як бы знайшла, што у Сібіры апыняецца, што там увогуле ёсць не толькі скуркі ўсякіх жывёлаў, але ж таксама ёсць жалеза і вуголь, там таксама яшчэ ёсць золата, і суадносна гэтым трэба цікавіцца. Таксама яна прывела да вельмі такога прытоку насельніцтва масавага. Яна таксама стымулявала развіццё гандлю і інфраструктуры ў рэгіёне, як мы да гэтага абмяркоўвалі. І акрамя гэтага яна таксама зрабіла вельмі такую важную рэч, яна такі паставіла пытанне о неабходнасці больш эфектыўных транспартных шляхоў. Вось, менавіта купцы і такія прамысленнікі, якія сутыкаліся з такімі труднасцямі перавозкі золата, всякіх грузаў і людзей, яны пачалі ўсё больш такі фокусавацца на неабходнасці стварэння пастаяннай нейкай сувязі між Сібір'ю і еўрапейскай часткай Расіі. Іх ужо не задавальняла, што каб прыехаць з Масквы ў Сібір, трэба там некалькі сотняў кіламетраў прайсці па неахоўваным дзікім тэрыторыям. Яны не хацелі перавозіць сваё золата па гэтым неахоўваным дзікім тэрыторыям. Яны хацелі, што вось, мы вось зараз пагрузім золата, і яно бяспечна дайдзе да рынкаў збыта. Мы не хотим супакойвацца аб тым, каб яго дзесьці хтосьці абрабуе. Мы не хотим супакоіцца аб тым, што яно будзе там дзесьці, ну, па шляху згубіцца. Не, нам патрэбна нейкая нармальная дарога, нейкая такая нармальная сувязь, краплення, якая звяжа Сібір і еўрапейскую частку Расіі. Ім не трэба гэты метафарычны акіян, які падзяляе і робіць Сібір такую па статусу замежную калонію для Расіі. Не, ім патрэбна менавіта звязаць Сібір дзеля вось паляпшэння якасці транспартыроўкі. Гэта такі вельмі важны пункт. І вось, акрамя гэтага, гэтым былі таксама зацікаўлены іншыя людзі. Таму што вось сюды ехалі працоўныя, ім таксама гэта было нармальнае, трэба нармалёвыя сродкі транспартавання.
Сюды таксама вось малі зноў жа цікавасць, акрамя золата, яшчэ там вугаль, жалеза, і узнікала вялікая патрэба ва ўсіх людзей, і тых, хто працавалі, і тых, хто фінансаваў, і тых, хто перавазілі. Вось у іх усіх у галаве круцілася ідэя, нейкае жаданне звязаць добра Сібір і Маскву, прыбраць гэты метафарычны акіян. І вось так паступова фарміравалася ідэя праекта, які зменіць цалкам увесь рэгіён, яго значэнне для расійскай імперыі, які якраз такі і звяжа Сібір з еўрапейскай часткай Расіі. Гэта транссібірская чыгунка. Таму так, наступны час пройдзе аб абмеркаванні транссібірскай чыгункі, менавіта якое значэнне мала для рэгіёна, як яна будавалася, чаму яна будавалася і яе спадчына і роля ў гэтым рэгіёне. Таму так, зараз суадносна мы будзем абмяркоўваць яе з'яўленне і прычыны яе з'яўлення. Мы да гэтага вынайшлі, што так, у такіх некаторых групаў людзей была цікавасць, каб зрабіць гэтую чыгунку. Вось там, напрыклад, купцы, прамышленнікі, перасяленцы, але ж выключна іх цікавасцямі не хапала, каб пракласці чыгунку. Трэба, каб яе пракласці, чыгунка ў канцы 19 стагоддзя, гэта такая справа абсалютна вельмі дарагая, якую могуць сабе толькі дазволіць імперыі, і толькі не нейкі там асабовыя класы ў гэтай імперыі, а трэба было, каб менавіта сталіца гэтай імперыі выдзелала велізарная проста колькасць грошаў, каб гэтую чыгунку праклалі, таму што гэта там абсалютна нейкі велізарны праект, асабова ў такіх там труднадаступных вобласцях, як тая ж Сібір. Таму вось, трэба было, каб таксама акрамя гэтых невялікіх групаў людзей, нават калі яны былі такім уплывовым у грамадстве, але ж таксама акрамя іх трэба, каб менавіта кіраўніцтва ў Петербургу зацікавілася і прыняло вырашэнне пабудаваць гэтую чыгунку, а не проста там абмеркавалі і ўсё. Не, трэба, каб яно зацікавілася, вырашыла пабудаваць і выдзеліла грошы. Таму былі нейкія вельмі такія цяжкія вескія прычыны на яе пабудаванне. Вось што гэта былі за прычыны, я буду зараз распавядаць. Па-першае, што было ўвогуле ў Сібіры на момант пабудавання чыгункі? Вось канец 19 стагоддзя. Здаецца, на мапе ўсё вельмі так прыкольна цікава. Вось ад паўночнага Арктычнага акіяну да межаў з Кітаем, да там межу Тыхага акіяну, уся там вось тэрыторыя, яна афарбована ў колеры расійскай імперыі. І таму вось, здаецца, крута тэрыторыя Расіі. Але ж калі тэрыторыя належыць дзяржаве фармальна, гэта далёка не азначае тое, што яна належыць таксама тэрыторыі фактычна. Як мы разумеем, той жа паўвостраў Ямал, які вось кантралявала Расія, ён не адміністраваўся так жа, як, напрыклад, у землі польскія там або там беларускія ў складзе расійскай імперыі, або там нават тыя ж стэпы. Таму што ён быў труднадаступным, але ж яна зафарбована ўсё тое ж самае. Нават можа з'явіцца такое когнітыўнае скажэнне, тыпу яно ж у складзе імперыі, значыць яна там непасрэдна магла кантраляваць. Але ж ці гэта было сапраўды так? Зусім не. Таму што нават на мапе зафарбована колерам, але на самой справе ўлада расійскай імперыі распаўсюджвалася толькі на сетку гарадоў у паўднёвай Сібіры, у якой там былі адміністрацыйныя будынкі і ў якой магчыма было там распаўсюдзіць і пастаянна кватараваць нейкія войскі, каб яны якраз распаўсюджвалі твой кантроль. Таму што кантроль што гэта? Гэта, па-першае, кантроль ваенны, ці ты там можаш кватараваць ваенных на пастаяннай аснове, і кантроль адміністратыўны, якраз такі адміністратыўныя будынкі, дзе будуць збіраць падаткі і адпраўляць іх у цэнтр. Калі гэтага няма на тэрыторыі, то значыць гэтая тэрыторыя не адмініструецца. Вось, напрыклад, там вось гэты паўвостраў Ямал, адсюль, там можа быць нейкія аленеводы, якія там час ад часу, там раз у 10 гадоў сустракаюцца са збіральнікамі ясака і ім аддаюць вось гэты падатак ясак. Але ці гэта сапраўды кантроль, якога варта зафарбоўваць на гэтай тэрыторыі? Не, я бы мог бы гэта абазначыць штрыхавымі лініямі, калі гэта так магчыма было. Я это думаю правільна. Таму так, вось непасрэдна такі кантроль, гэта было толькі вось гэта сетка крэпасцей, астрогаў, нейкіх гарадоў, пасяленняў
у паўднёвай Сібіры. Таму так, сапраўды, там былі войскі, калі ты там бы парушыў закон расійскай імперыі, табе там гэта надавалі б сапагом, або там яшчэ горш, і ты там бы абсалютна плаціў бы падаткі, і было б месца, куды б ты мог гэтыя падаткі адносіць. Але нават гэта быў кантроль не проста вось на гэтых лініях. Гэтай лініі вось тут абазначаны гандлёвыя шляхі, як гэтыя гарады звязваліся між сабою. Але нават гэтыя лініі яны таксама не адміністраваліся вось на 100%. Таму што вось, ну гэта на мапе выглядае як такая, ну, маленькая лінія, але ж насамрэч гэта сотні кіламетраў абсалютна нейкай дзікай тэрыторыі. Так, там будзе нейкая тропка, але ж гэтая тропка будзе ісці праз стэпы, праз горы, праз лясы, праз балоты, праз вось увогуле вельмі дзікую тэрыторыю, я так назваў. І там вось таксама кантроль расійскай імперыі не абазначаецца, таму што тут няма рэгулярнага там рэйду жандармаў, там войскаў. Войскі там рэгулярна не кантралююць, усе гэтыя проста тысячы кіламетраў гэтай звязанай тэрыторыі. І таму так, між гарадамі сотні кіламетраў тэрыторыі, якая таксама абсалютна не кантралюецца расійскай імперыяй. І таму кантроль вось на гэтай вялікай тэрыторыі вось толькі там у шэрагі кропачкаў на шляху вось у паўднёвай Сібіры. Больш яго няма. І нават гэтыя кропачкі, ну ўжо гэта не лінія, а проста кропачкі. Таму так. Кантроль был абсалютна малым ва ўсёй Сібіры. Гэта, ну, трэба разумець і ў далейшых справах. Так, суадносна ў 17 і 18 стагоддзі. Як і дагэтуль. З-за гэтага шматлікія раёны, нават якраз такі і цэнтры гэтай адміністрацыі заставаліся крайне труднадаступнымі. Вось якраз калі ты хацеў папасці з еўрапейскай частцы Расіі, расійскай імперыі у Сібір, гэта займала тыдня, а можа там і месяцы, залежыць ад таго, куды ты ішоў і якіх умовах. Прасоўванне было вельмі звязанае з шматлікімі труднасцямі на шляху, там адсутнасцю дарог, суровым клімат там быў і проста велізарнымі памерамі. І з-за гэтага якраз такі ўлада дзяржавы заставалася такой па кропачкам, такім маленькім. Нават, дарэчы, да пачатку расійская імперія яна так слаба кантралявала гэтай тэрыторыі, што яна па сутнасці нават не ведала, як нармалёва на мапах абазначыць узбярэжжа паўночнага арктычнага акіяна. Таму так, ну яны там абазначалі час ад часу, але яны цалкам нават не адпраўлялі экспедыцыі, каб гэта правильно на карту нанесці. Таму так, калі мы будзем разглядаць там карты нават таго ж 19 стагоддзя, то там яны, ну, будуць адрознівацца ад картаў цяперашніх. Не таму, што там з 19 стагоддзя па цяперашні час змянілася неяк арктычнае ўзбярэжжа Расіі, але ж таму, што туды проста не даходзілі нармалёвыя сістэматычныя экспедыцыі з цэнтру. Ну проста нават калі дзяржава не можа нармалёва абазначыць на мапах правільна свае межы, ну, як бы, тады мапы маляваць умелі, там добра абазначаны тыя ж межы там Ціхага акіяну або там Чорнага мора ці там Балтыйская, яны нармалёва абазначаны. Вось арктычны акіян не. Вось яго толькі нармалёва нанесуць на мапу пры савецкай уладзе, толькі ўжо ў 20 стагоддзя. І гэта было вялікай праблемай. Гэта адсутнасць татальнага кантролю і таксама адсутнасць інфраструктуры. Для імперыі гэта было, ну, літаральна апасна. Калі, напрыклад, дзе-небудзь вось у Сібіры з'явяцца паўстанне, сур'ёзныя там бунты ці крызіс, цэнтральная ўлада ў Маскве ці Петербургу ці там на месцы магла рэагіраваць вельмі медленно. І яна якраз такі рэагавала вельмі медленно. Таму так, напрыклад, калі ў нас вось умоўна возьмем, нейкі горад падымае бунт, паўстанне, нават на яго бок мясцовыя там гэта дзесятак жандармаў стаюць, і суадносна іх армія таксама. І вось яны там чагосьці хочуць, аб'яўляюць паўстанне, як бы у расійскай імперыі гэта там смяротны грэх, так бы мовіць. І таму так, Петербург, па-першае, калі да Петербурга ці да месцных органаў улады дайдзе вестачка, можа займаць месяцы. Дайшла вестачка, добра, нават калі там імгненна зрабілі рэакцыю, колькі гэтая рэакцыя будзе ісці. Колькі будзе там ісці тое ж проста пісьмо ў адказ там з нейкага бліжэйшага таксама адміністратыўнага пункту, або там з еўрапейскай часткі, што, калі ласка, супыніцеся бунтавацца. А колькі будуць туды ісці, напрыклад, ты ж армія, каб падавіць гэтае паўстанне, гэта можа ўвогуле займаць там год ці больш.
Таму так, просто гэта адсутнасць контроля абазначала, ну, літаральна адсутнасць легітымнасці ўлады. Ты просто падымеш паўстанне і скажаш, тыпу, а што ты не зробіш, Москва? Я ў Сібіры сижу, ты да мяне просто не дойдзеш. Там як бы все, як бы магчыма там хоць і рваць там сцягі там расійскай імперыі, там мясцовую адміністрацыю таптаць, супыніць, паслаць падаткі. І што? Ты там гэты адказ будзеш можа чакаць месяцамі, а потым і годам. Ну, гэтага не адбывалася вельмі часта, але ж такая верагоднасць была, і гэты Петербург, ну, цалкам асэнсаваў. Ён даваў себе адлік у гэтым, што так, калі штосьці адбудзецца, наша рэакцыя будзе такая вельмі медленная, таксама вельмі можа быць неэфектыўнай, таму што там, па-першае, калі мы там адправім армію, то яна там, па-першае, колькі ісці будзе і які будзе яе баявы дух. Таму так. Наколькі ўвогуле моцная тут улада дзяржавы, калі яна фізічна не здольная хутка дабірацца да акраін і ўсталёўваць там кантроль, наколькі яна там легітымная і наколькі яе кантроль увогуле магчымы ў гэтых рэгіёнах. Нават калі гэта на мапе абазначана, ці зноў жа, ці тут ёсць кантроль гэты рэальны. І не просты кантроль там на нейкіх узбярэжжах Арктычнага акіяна, а вось непасрэдна ў гэтых гарадах. Як яна можа забеспечыць кантроль? Калі яна не можа літаральна хуценька просто напінаць себе сапагом па галаве, то ці яна ўвогуле ўлада ў гэтым выпадку? І таму імперыя, яна вельмі хацела вырашыць гэтае пытанне. І вось, у канцы 19 стагоддзя гэта было такая адна з галоўных прычын. Просто ўзнікла неабходнасць будаўніцтва чыгункі, яна як бы просто была відавочная, як і да Петербургу, так і як бы да мясцовага насельніцтва. Было, па-першае, некалькі прычын. Гэта вось я зараз растлумачу. Па-першае, гэта такія палітычная інтэграцыя і адміністратыўная прычына. Таму так, калі чыгунка, яна мала звязаць Сібір з цэнтрам не толькі эканамічна, але таксама і палітычна. Калі яе пабудаваць, то дзяржава тады была бы здольная хутка перабрасваць там, рабіць ратацыі чыноўнікаў, усякіх адміністратараў, аператыўна хуценька дастаўляць свае распаражэнні, усякія прыказы у гэтыя мясцовасці, направляць войскі, калі ўзнікне нейкае паўстанне, зноў жа, наколькі, ну, як бы часы былі такія. Улада натолькі ўлада, наколькі яна можа напінаць усім сапагом па галаве. Калі ўлада слабая фізічна, то як бы яе ніхто слухацца не будзе. Калі нават улада моцная, але не можа табе сапагом напінаць па галаве, то яна як бы проста будуецца выключна тваім даверы. А калі ён знікне, то як бы яна больше не ўлада. А вось калі тут пабудуецца чыгунка, калі ты можаш просто як бы можаш адправіць гэты полк салдатаў просто каб на паравозе кучухі-чухі, то як бы ён хуценька там можа дайсці, напінаць усім, і ўсе гэта будуць маць на ўвазе на месцы. Яны там будуць гэта 10 разоў падумаць перад тым, як бы не плаціць падаткі ці там гэта падымаць нейкія паўстанні. То есть і таксама вось за гэтага падтрымліваецца сапраўды з'яўляецца кантроль над тэрыторыяй рэальны. І гэтая чыгунка, яна стала бы інструментам такога рэальнага адміністратыўнага дзяржаўнага кіравання. І акрамя гэтага, просто адміністратыўна, так мовіць, унутрана-палітычная прычына, палітычная інтэграцыя. Акрамя гэтага таксама вельмі моцныя эканамічныя былі прычыны, там адзін з галоўных фактараў. А вось у нас мы да гэтага абмяркоўвалі такое індустрыяльнае развіццё Сібіры. У яе змяніўся эканамічны фактар. У яе з'явілася эканамічная вартасць для дзяржавы. Цяпер гэта там не край, адкуль там чакаюць скурак, а край, адкуль чакаюць тонны вугля і золата, і жалеза, і іншых такіх карысных выкапняў. Сібір, там гэта ўсё актыўна здабывалася, і гэта ўсё трэба было зноў жа актыўна транспартаваць у еўрапейскую частку Расіі, або там хаця бы перабрасваць між сабою. Як бы заводы не заўсёды будаваліся там жа, дзе і былі гэтыя выкапні. Там хутчэй яны там будаваліся у гарадах, але зноў жа там нават бліжэйшы горад можа там быць у некалькіх сотнях кіламетраў да гэтага месца здабычы вугля ці золата, і ўсё роўна гэтыя сотні кіламетраў яны абсалютна дзікія і не кантралююцца. Таму гэта трэба неяк вырашыць. Суадносна для паўнавартаснага выкарыстання гэтых багаццяў требавалася сучасная транспартная сістэма. Караванныя шляхі, яны ўжо не проста суадносіліся маштабам індустрыяльнай эпохі.
яны не маглі эфектыўна падтрымліваць усе гэтыя спросы і транспартацыю гэтых аб'ёмаў рудаў, што тут ішлі і малі ісці, таму што Сібір планавалі развіваць, а калі тут проста асэнсоўвалі, колькі тут вугля і золата, і асэнсоўвалі, што гэта ўсё трэба будзе транспартаваць між сабой, проста на караванчыках, што там, вось такім шляхом нельга гэта ўсё транспартаваць, трэба нармальным сучасным шляхом. Таксама, зноў жа, у Сібір трэба было даставляць нейкі там інвентар спецыяльны, індустрыяльны, вось усе гэтыя машыны і перфаратары, гэта ж таксама вельмі ўсё важкае, працоўных інжынераў, зноў жа, гэта там нейкае харчаванне, будаўнічыя матэрыялы, гэта ўсё таксама трэба транспартаваць, і гэта ўсё, зноў жа, не вельмі зручна транспартаваць караванным шляхом. Без чыгункі далейшае эканамічнае развіццё рэгіёна было попросту немагчымым. Яно было вельмі трудным, і яны проста прыкідвалі ў галаве, калі мы зараз прыкладзем чыгунку, то проста адчыняцца новыя такія маштабы, новыя франтыры ў эканамічным развіцці рэгіёна, і гэта прынясе, зноў жа, нам больш баблічка. Так, чыгунка, яна вельмі дарагая, але ж яе патэнцыйныя прыбыткі, яны цалкам перакрываюць усе кошты. І гэта таксама сэнсоў і Петербург у тым жа ліку, што і будзе якраз такі галоўным будаўніком гэтым чыгункі. Таксама былі і прычыны геапалітычныя. Таму што, вось, у нас у другой палове 19 стагоддзя сітуацыя вось ва ўсёй усходняй Азіі, яна рэзка цалкам змянілася, таму што да гэтага што ў нас? На гэтай тэрыторыі малі прэтэнзія вось імперыя Цын, з ёй там у асноўным расійская імперыя дамаўлялася, вось у тым жа Нерчынску, там вось і ўсім таксама. Проста Цын, Расія, вось галоўныя супернікі за Сібір. З Цын дамовіліся і здаецца ўсё. Але ж не, зараз гэтая Цын, яна перажывае абсалютна такія часы нядобрыя. Яна там перажывала вельмі такі цяжкі крызіс. Пасля тых жа опіумных войнаў, вось гэтымі спадарамі-чаілюбамі, не тое. Вось аб'яднанае каралеўства і таксама Францыя за кампанію. Гэтыя спадары так вельмі падарвалі аўтарытэт Цын і яе суадносна здольнасці ўплываць на геапалітыку ў рэгіёне. Еўрапейскія дзяржавы, усе, і у тым ліку таксама Расія, гэта бачыла, яны ўсё актыўней і актыўней умешваліся ў унутрыкітайскія справы, яны атрымоўвалі тарговыя канцэсіі, прывілеі і тэрытарыяльныя ўступкі. Напрыклад, там той жа Гонконг, Циндао, там вось суадносна нават нямецкая імперыя, яна там вось мала цікавасці на вось гэты паўвостраў Шаньдун. Там ён потым Циндао называўся. І ў выніку так, іншыя еўрапейскія дзяржавы не дазволілі, казалі, што гэта што такое, Кітай трэба пінаць разам, і трэба нам пінаць Кітай не толькі разам, але ж і розназначна. Калі кітайцы вам аддаюць паўвостраў, нам таксама яны маюць даць паўвостраў. А ў Кітаю паўвострава ўсё два асноўных, таму на ўсіх не хопіць. Таму не даставайце ж вы паўвострава нікому. Таму так, у выніку не пінаў Кітай толькі вельмі ленівы еўрапеец. Усе астатнія еўрапейскія дзяржавы піналі Кітай з усіх моцаў. І гэта таксама бачыла Расія. Яна таксама хацела за кампанію папінаць Кітай. Яна ўсё ж такі таксама глядзела на тэрыторыі, маньчжуры смачненькія такія, проста аблізвалася, такая смачная, вось Прямур'е, парты таксама. Вось яна бачыла, што так, калі мы хацім вось гэта развіваць свой флот таксама ў Ціхім акіяне, то мы гэта маем таксама пабудаваць тут нейкія парты, вось каля гэтага ўзбярэжжа тут парты замярзаюць, на Камчатке таксама. А вось тут вось, так, гэта кітайская тэрыторыя, але ж тут парты не замярзаюць. А можам мы гэта проста атрымаць сабе гэтай тэрыторыі? І сапраўды, пасля дыпламатычнага такога даўлення Расія спачатку атрымоўвае Прямур'е, а потым, літаральна, там гэта такі пекінскія і айгунскія перамовы прайшлі. І Расія якраз такі атрымала гэты смачненькія цеплаводныя парты. І вось быў такі заснаваны горад, як Владзівасток. Якраз такі расійская імперская база флота ў Ціхім акіяне. Таму так, у Расіі гэтая праблема суадносна завяршылася. У яе з'явіліся нармалёвыя незамярзаючыя парты ў Ціхім акіяне. Увогуле, у Расіі было вельмі цяжка з флотам. Яна хацела флот. Яшчэ з часоў Петра I. Але ж возня задача, геаграфію гэта лёс, як там Джейсон Стэтхэм казаў.
Да, ці там гэта Канфуцый. Это... Дык вось, таму што вось на працягу ўсяго часа Расія яна хацела як бы арыентавалася на еўрапейскія дзяржавы, ну, з 18 стагоддзя, якраз калі супынілася быць царствам, пачалася быць імперыя, яна як бы што кожная паважаючая сябе еўрапейская імперыя павінна маць добры флот. Добра, ну, добры флот таксама яшчэ трэба дзесьці прымяняць, але ж ну вось не задача. Як ты яго прыменіш? У Расіі як бы асноўныя выхады ў мора гэта вось Балтыйскае мора і Чорнае мора. Але Балтыйскае мора, і добра, тут ёсць такі флот прыкольны, але ён там не можа ісці далей у Атлантычны акіян і, соответственно, там весяліцца, там вынаходзіць калоніі, там Джыбуці всякае каланізаваць, таму што тут як бы стратэгічна, бачыце, есть такія пралівы, як Скагерат, вось это, пралівы, і яны вельмі кантралююцца той жа Швецыяй, Норвегіі і Даніяй, і каб табе свае парты далей прасоўваць, якія парты, свой флот далей прасоўваць, трэба табе дамаўляцца з Швецыяй і з якраз такі гэтымі скандынаўскімі дзяржавамі, і гэта такі лімітуе твае знешнепалітычныя магчымасці. Нават ёсць тут флот, ёсць тут парты, але прымяняць вельмі цяжка, таму што трэба дамаўляцца дыпламатычна. Таксама тут ёсць гэта парты ў Чорным моры, але ж яны таксама вельмі такія цяжка дасягальныя, ну, цяжка прымяняльныя, таму што добра, у нас усе як бы вось адваявалі ў асманаў, як бы віншуе Крымскае ханства стала цяпер расійскім, нават вось Каўказ падпарадкавалі, але ж што, пабудавалі парты, і зноў жа праблема, нельга выйсці, як бы не даюць Расіі выйсці ў акіян і стаць такой марской дзяржавай. Таму што тут як бы ёсць такія пралівы, як Басфор і Дарданеллы, яны кантралююцца асманамі. І зноў жа, каб табе гэтымі партамі ісці далей у сусветны акіян, і зноў жа там весяліцца, гандляваць з кім хочаш, як бы блакаваць каго хочаш, тапіць каго хочаш. Это вось у Джыбуці усякія калоніі засноўваць. Табе трэба дамаўляцца зноў жа з тымі жа асманамі, а асманаў і расейцы як бы такія, яны вельмі друг друга не любілі па гістарычным прычынам. Нават Расія, яна хацела, дарэчы, сабе акупаваць Басфор і Дарданеллы, і там на нейкі невялікі прамежак часу яна была здольная гэта зрабіць, але ж геапалітычна дзеля балансу моцы ў рэгіёне, ёй жа там всякія іншыя еўрапейскія дзяржавы не дазвалялі гэтага зрабіць. Яны это показалі, ну блин, нам падабаецца атрымаць Расію ў такім стане, каб яна была не здолей з намі жа, напрыклад, суперачыць той жа каланіяльнай гонкі. І таму, калі яна захопіць Басфор і Дарданеллы, у асманаў адаб'е там і там всякую там грэкам аддадзе, то яна стане нашым канкурэнтам. Канкурэнт нам не патрэбны, таму так, яны ўступілі за асманаў, забаранілі Расіі там акупаваць Басфор і Дарданеллы, і таму расейцы як бы расчараваліся. Ну, Каспійскае мора, думаю, растлумачваць не трэба, чаму у ім будаваць флот не вельмі прыемна. І зноў, але ж вось гэта, Уладзівасток, ён стаў такім выратаваннем для расійскай імперыі, таму што нарэшце нейкі праліў, выхад у мора, дзе можна пабудаваць порт, і з якога ты нарэшце можаш плыць куды хочаш. Хочаш там якраз такі ў Джыбуці плыві, хочаш там гандлюй з Амерыкай, хочаш там з Канады, вось у выніку ўсё, нарэшце развязаныя рукі. Ну, калі яны выйшлі да Ціхага акіяну. Але ж калі яны яшчэ не выйшлі да Ціхага акіяну, тут як бы зноў жа існавала праблема. Парты замярзаюць, і таму як бы круглагадзічны гандаль тут нельга было весці. А Уладзівасток гэтую праблему вырашыў. Вось. Але не толькі дастаткова яшчэ сабе знайсці такое месца пад сонцам, выбіць сабе Уладзівасток, але ж таксама ўсе гэтыя тэрыторыі трэба ахоўваць. І ўжо трэба ахоўваць не ад ужо хіленькай такой імперыі Цын, але ўжо ад новай імперыі, такой імперыі узыходзячага сонца, ад Японіі. І вось гэта Японія, якая ўжо зараз знаходзіцца ў такой эпохі Мэйдзі, яна вельмі добра, вельмі эфектыўна індустрыялізуецца, нарошчвае армію,
нарошчвае флот, яна таксама ўжо мае імперскія амбіцыі на гэты рэгіён. Яна таксама таксама хоча. А вось можа нам таксама гэты Владзівасток атрымаць, а можа мы таксама сабе там прымор'е хочам, можа мы там таксама хацім там кітайцаў папінаць. Таму вось яны там ужо маюць гэты там нейкія прэтэнзіі ў Карэі і ўсякае такое, і таму таксама расійская імперыя ўсё ж такі трэба актыўна абараняць гэты рэгіён. І ўжо не ад кітайцаў, але ад японцаў. І вось пытанне, а як магчыма гэты рэгіён абараняць? Таму, ну ж, гэта ёсць праблема, як бы ўжо трэба содержаць тут вельмі такой вялікі кантынгент войскаў і маць магчымасць сюды даслаць яшчэ большы кантынгент войскаў пажадана вельмі хутка, нават калі гэтыя японцы нападуць і захопяць Владзівасток, каб яны не пайшлі яшчэ далей, каб ты ўжо маў магчымасць хуценька сюды перабросіць войскі і надаваць гэтым японцам уже сапагом па галаве, метафарычна. Але як ты гэта зробіш, калі у цябе да гэтага Владзівастока 1000 кіламетраў і зноў жа гэты Сібіры, тайгі, стэпу, гораў і так далей. Таму так, гэта ўжо становіцца праблемай стратэгічнага, геапалітычнага маштабу. Гэта мэта зрабіць Владзівасток прывязаным да ўсёй імперыі і зрабіць да яго магчымасць хутка сюды пераброскі войскаў. А зноў жа, гэта як можна зрабіць? Праз будаўніцтва чыгункі. І таксама, акрамя гэтай, вось мы назвалі 3 галоўныя прычыны. Унутрапалітычныя, адміністратыўныя, усталяванне кантролю, эканамічныя, вось у эканамічнай інтэграцыі Сібіры ў астатнюю частку расійскай імперыі, каб тут быў больш лёгкі тавараабарот. І таксама геапалітычная, як бы абарона сваіх усходніх рубежоў ад іншаземнага ўплыву і магчымасці хутка рэагаваць на пагрозы з гэтага боку. І таксама, акрамя гэтага, гэта яшчэ праект разглядаўся як такі сімвал вялікай дзяржаўнасці, такой расійскай. Акрамя вось такіх практычных прычынаў яшчэ існаваў такі і ідэалагічны фактар. Бо ў другой палове 19 стагоддзя Расія, яна ўсё больш так цвёрда бачыла і разумела сваё адставанне ад вядучых індустрыяльных гігантаў Еўропы, Англіі, Францыі, Нямецчыны. Яна бачыла, што не такія. Мы, канешне, такія. Імперыя номер 1 ва ўсім свеце, але ж, там у іх гэта чыгункі ёсць, флот вялікі ёсць, там яны крутыя, іх всех культурнымі называюць, усе на французскай мове размаўляюць. Мы таксама так хацім, мы таксама вялікая дзяржава, вялікая імперыя. Йоу-йоу-йоу. Это Божа цара храні, так бы мовіць. Але яна як бы бачыла, што, мы адстаем. І што трэба зрабіць? Магчыма, сапраўды, пачаць там рэформу дзяржавы, эканамічную рэформу, там, як бы рабіць нейкія практычныя крокі дзеля мадэрнізацыі такой вялікай дзяржавы, каб яна таксама ушла ў крок з часам і з іншымі еўрапейскімі дзяржавамі. А магчыма і папантавацца, магчыма зрабіць такую рэч і казаць, што мы вялікая імперыя і мы здольны зрабіць такі вялікі праект, які увогуле не рабілі абсалютна ніякія іншыя еўрапейскія дзяржавы. Мы можам убухаць такую кучу грашыма, што вы нават аб ёй не марылі і убухаць яе прыгожа. Не проста ў дварцы, як бы дварцоў мы ўжо там 1000 пабудавалі, гэта ўжо не цікава, але мы можам зрабіць трошкі іншае. Мы можам зрабіць чыгунку на 1000 кіламетраў ад Ціхага акіяну да Масквы. Там, суадносна там да Балтыйскага мора далей. Бачылі? Круто! З'елі, што еўрапейскія еўра і філы. Бачайце. Дык вось, таму гэта таксама такі становіцца праектам понта, паказаць, якая Расія вялікая дзяржава. Транссібірская судносная магістраль, яна як бы у выніку пабудовы можа адлюстроўваць тэхнічныя магчымасці краіны, што яна можа, як іншыя еўрапейскія дзяржавы, вось ісці ў ногу з часам, напрыклад, будаваць тыя ж чыгункі, і не проста звычайныя, а супервялікія. Таксама гэта адлюстроўвае прамысловы патэнцыял, і сапраўды, як бы без нармалёвай прамысловай базы такі праект проста яго нельга ажыццявіць. І таксама, зноў жа, статус вялікай імперыі еўрапейскай. Таму так, гэта будзе сімвалам мадэрнізацыі імперыі.
І вось у 1891 году пачынаецца будаўніцтва транссібірскай чыгункі. Дарога мала гэта аб'яднаць, суедзяніць еўрапейскую частку Расіі, вось якраз Масква, Ярослаўль, там Ніжні Новгород, вось гэта расійскай імперыі з якраз Ціхім акіянам. Яна праходзіла таксама не проста гэта тэлепорт з кропкі А ў кропку Б, яна таксама як і аўтобусны маршрут суедзяняе вось гэты шмат кропачкаў гэтага расійскага кантролю ў рэгіёне, якія былі да гэтага. Напрыклад, такія важнейшыя гарады Сібіры, як там Екатеринбург, Тюмень, Омск, Новосібірск, вось Новоніколаеўск, ён тады называўся, менавіта вырасце дзякуючы Транссібу, Красноярск, Іркутск, там вось гэта Улан-Удэ, там Верхнеудзінск тады называўся, Чыта, Хабараўск і суадносна Владзівасток. Вось. Да пачатку 20-го стагоддзя магістраль фактычна зноў жа звязала Сібір у адзіную прастору. Гэта ўжо не кропачкі вельмі такіх адсунутых, далёкіх адзін ад аднаго кропак уплыву, але ж яны ўсё з'яднаны нарэшце між сабою. Каб табе там прыйсці з Чыты ў Іркутск, трэба там не ісці сотні кіламетраў караванамі, як бы мольчышся, каб цябе бандіты не абрабавалі, каб ніхто там твоё золата не забраў. І ўсё такое. Але ж ты мог нармалёва купіць квіток на ЖД, пагрузіць там сваё золата, свой вугаль і адвезці куды яго трэба. Вось, напрыклад, там вялікая частка прамысловасці, яна вось там была канцэнтравана на паўднёвым Урале. І вось, каб табе прывезці вугаль з Кузбасса, табе там не трэба было думаць, галаву ламаць, як там табе яго там гэтай тонны проста вугля транспартаваць на Урал. Але ж якраз ты мог скарыстацца нарэшце гэтай чыгункай, на гэтыя вагоны пакласці свой вугаль і адправіць яго там у шчаслівае падарожжа на Урал, а потым зрубіць баблішка. Это ж круто. І таму так, зноў жа, Сібір, яна была нарэшце звязаная. Былі задаволеныя патрэбы і гэты спрос, які існаваў. Нарэшце маглі людзі прайсці, як яны хацелі. Каб не было, каб ім не патрэбна было вось як раней там ісці, ну вось так вось, або вось так вось, праз гэтыя тэрыторыі дзікія там, ну вось уявіце, а калі вось там нейкія дажджы, то гэта што? Гэта абсолютна грязь, слякаць, болоты і жах нейкі. Як ты тут увогуле будзеш ісці, і такім чынам трэба там ісці сотні кіламетраў, гэта просто ну жах, які быў там, просто уражанне на ўсё жыццё, так бы мовіць. Ну, калі вось пашэнці, то можна то вось такім папрыгожым месцам, канешне, але ладно. А вось зараз ты нармалёва мог сесці і прыехаць. Цудоўна ж і вельмі крута. І нарэшце таксама Расія паказала, якая яна вялікая дзяржава, яна звязала Владзівасток, нарэшце сюды з'явілася магчымасць там хуценька перабрасваць войскі і таму так. І таксама гэта ўжо разумелі японская імперыя тая ж, тыпу, ага, яна вось раней глядзела на Владзівасток, які на такі цікавы прадмет дыскусіі, які там можна там фактычна адабраць, і як бы калі ты там яго хуценька адбярэш, то там будзе Расія вельмі цяжка вось мабілізавацца, вельмі доўга потым сюды войскі, тыры-пыры, і вось пакуль гэта ўсё пройдзе, магчыма там зрабіць свой гэты так бліцкрыг, так бы мовіць, і ўсё хуценька захапіць і ўсяго дасягнуць, а потым там гэтыя расійскія войскі будуць ужо разграбаць такі з ніжэйшых рубяжоў, чым маглі б там тэарэтычна, калі б сюды хуценька даехалі. А зараз ёсць такая магчымасць хуценька сюды даехаць. Круто. Таму вось усе тры галоўныя прычыны, вось такія праблемы былі задаволеныя. Геапалітычна абаранілі усходнія рубяжы і парты, эканамічна інтэгравалі нарэшце Сібір, ўжо гэта не было вельмі такой авантюрай, вялікай праблемай, сюды вось гэта там эканамічныя звязвы з астатняй Расіяй, чыгунка пабудаваная. І таксама адміністратыўна вырашылі кантроль, нарэшце як бы на гарадах распаўсюджваўся рэальны кантроль расійскай імперыі. І вось, дарэчы, цікавы факт. Вось калі мы тут бачым, то першапачатковая чыгунка шла не вось, не такой зялёненькая, якая яна зараз ідзе, а вось якраз жоўценькай. Праз такія гарада, як Харбін і Манчжоулі. Вось адразу з Чыту ў Владзівасток, там без ніякай там Тынды і Хабараўска.
Ну, на старых мапах яны адлюстравалася менавіта так. Вось частка дарогі такая вялікая ішла праз Маньчжуру. А пачакайце, здаецца, я не памятаю, каб Маньчжура станавілася часткай расійскай імперыі. Усё ж такі баланс моцаў еўрапейцы проста не дазволілі Расіі вось так нагла адкусваць кавалкі вялікія тэрыторыі ад Кітаю. І вось пытанне, а чаму? Гэта нават фармальна тэрыторыя Кітая, але праходзіць тут расійская чыгунка, і тут без праблем яна ходзіць як і ў Сібіры, там, як і ў Новасібірску, так яна ідзе і праз Харбін. Гэта што такія за справы? Ну, прычына была такая давольна простая, потому што праз Амур, вось як мы бачыце, трэба рабіць такі кручок, таму што Владзівасток ён тут, Чытай ён тут, і нават проста, калі па лінеечке, вось лагічней будаваць паўднёвей праз Маньчжуру, а там вось гэты Амур абмінаць, там вось па гэтым там па Маньчжуры абмінаць, там вось это, ну, уяўляеце, колькі там дадатковых грошаў губіцца, гэта як бы кожны кіламетр чыгункі, ён як бы велізарныя грошы каштуе, суадносна, калі на гэтым магчыма сэканоміць, і не на якасці, а проста на маршруце, то гэта, ну, як бы трэба зрабіць, таму што, ну, менш грошаў лепш, калі затрачана, то гэта лепш. І вось, таму Расія проста скарысталася слабасцю імперыі Цын, гэта ўжо быў канец 19 стагоддзя, там Цын ужо ўвогуле ў нейкі абсалютны разнос пайшла, там увогуле пінаў ёй нават самы лянівы, там разам там у Пекіне там былі і японцы, і амерыканцы, і там і аўстра-венгерская там армія, і брытанская, і нямецкая, і расейская, яны там разам піналі кітайскае кіраўніцтва. Таму вось, вельмі атракцыёны, канешне, ну проста, а чаму не? А што нам кітайцы зробіць, калі мы вось сабе проста адаб'ем сабе такую кавалачак проста праз Кітай, вось гэту лінію, яна будзе, ну, нашай тэрыторыяй, і што? Вось гэта тэрыторыя Кітая, так, вось гэта, што ў паўднёве ад ракі Амур да нашай чыгункі. І што ў паўднёве за наш чыгункі таксама тэрыторыя Кітая. Тут таксама вот быў расійскі порт вось у Даляне. А чаму не? Мы таксама да яго чыгунку пракладзем, чаму нам тут таксама як бы яго не аб'яднаць з усёй нашай вялікай чыгункай. А што ён нам зробіць, пытанне? А нічога ён нам не зробіць. Таму вось, здаецца, тэрыторыя кітайская, але вось тут пару ліній, яны абсалютна расійскія. Таму вось, гэта шмат чым кажа, і таму вось, гэта такая называлася гэты кавалак кітайска-ўсходняя чыгунка. Вось, і акрамя ж гэтага. Але, дарэчы, пасля умацнення ў Японіі і таксама руска-японскай вайны стратэгічная такая уязвімасць гэтага маршрута, яна стала такой відавочнай. Таму пачалі будаваць у абход Кітая, таму што яны разумелі, што так і так. Японія таксама вельмі хоча Маньчжуру, і калі яна захопіць Маньчжуру, вось усе нашы геапалітычныя намаганні, каб прыяднаць Владзівасток да Расіі, яны ну проста знікнуць, таму што яны яго літаральна абробяць, калі яна захопіць гэтую чыгунку. Таму так, мы лепш ўсё ж такі таксама, так мовіць, это дадатны варыянт пабудуем уздоўж Амура, вакол кітайскай тэрыторыі, але застанемся як бы у бяспецы. Нават калі японцы захопяць Маньчжуру, то ў нас хаця бы вось застанецца такі план Б, так бы мовіць. Таксама вось амурская чыгунка была. Вось, акрамя гэтага, транссібірская магістраль наш не таксама, акрамя таго, каб яна звязвала ўжо існуючыя гарады, яна таксама параджала новыя. Напрыклад, сталіца вось Сібіры, сучасны горад Новасібірск, тады ён называўся Нованікалаеўск. Ён быў заснаваны ў 1893 годзе, як такі пасёлак будаўнікоў моста праз раку Обь. Ну, як мы памятаем, вось наша рака Обь, рэкі яны такія і з'яднальныя магістралі, але ж і таксама іх вельмі цяжка перасякаць, бо яны велізарныя. І таму так, каб пабудаваць праз іх чыгунку, трэба мост. І не абы які, а вялікі. Таму так, трэба шмат працоўных, таму трэба такі вялікі горад. Ну так, пабудавалі горад, а потым на ім аказалася і зручная станцыя, і тыры-пыры, таму так, ён ужо потым з'явіўся як такі нармалёвы пункт на станцыі, дзе магчыма было там адпачыць, мяняцца таварамі. Вось, напрыклад, ты вязеш там
вугаль у Урал, а з Урала і там едуць працоўныя. Там, і ты можаш абмяняць там, добра, я вам там умоўна дам вось вугаль на цягніку, а вы там умоўна мне дадзіце тавары, які мне і так патрэбныя. Навошта мне ехаць да Урала, калі мы вось ужо тут на гэтай станцыі можам зрабіць абмен. І таму так, гэтыя станцыі таксама станавіліся вось такімі гандлёвымі кропкамі. Ну, быццам бы тыя гарады на шаўковым шляху. То есть, як бы, ну, як мы ведаем, што там у сярэднявеччы, в антычнасці быў такі сухапутны вялікі шаўковы шлях, які звязваў Еўропу, ісламскі свет і Кітай, які там абяспечваў поток тавараў з аднога боку ў іншы. І таму так, і сонус, напрыклад, у нас сярэдняя Азія, ну, Цэнтральная Азія, там Узбекістан, Туркменістан, Кіргізія, там паўднёвы Казахстан, яны так просто шмат якіх гарадоў там яны просто расквітнелі, там зрабілі сваё багацце, там і шмат якіх з'явіліся просто на гэтым шаўковым шляху. Ну, як бы, чыгунка не выключэнне, паездам трэба супыняцца, машыністам трэба дзесьці адпачываць, дзесьці трэба нармалёв такі начлежка пабудаваць дзесьці там, магчыма, там забегалаўку, сталоўку зрабіць, усё такое, таму так вырастаюць трошкі-патрошкі гарады, і калі да іх даядналі чыгунку, то гэта таксама эканамічны буст для самого горада. Таксама зараз гэта крупнейшы горад азіяцкай частцы Расіі, і ён трэці ўвогуле з гарадоў па ўсім як бы насельніцтве Расіі, то есть там Москва, Петербург і Новосибірск. Нядрэнна, няблага. Тому вось, это вось. Нават мы бачым, што там удалі вось, ого, нават нейкі індустрыяльны заводзік, там нешта дыміць, нешта выпрацоўваецца, таму так, не захалусце нейкае, вось паважаны горад. Таксама Омск. А ў другой палове 19 стагоддзя ён проста ператварыўся такі ў важнейшы, просто абсалютна адміністратыўны цэнтр стэпнога генерал-губернатарства. То есть гэта што такое? Ну, гэта вось, то есть усе стэпы Казахстана, яны там фактычна адміністраваліся ў Омску. Таму вось, здесь сканцэнтраваліся якраз такі банкі, гандаль, транспарт, прамысловасць, і таму ён такі вельмі моцна наварыўся таксама на ўсій гэтай справе з чыгункай. Ну, чаму я веду да гэтага? Таксама Томск у 1888 году, вось такая прикольная дата, здесь адчыніўся першы універсітэт ва ўсю Сібіру ўвогуле. Это імператарскі Томскі універсітэт. Доўгі час ён застаўся адзіным высшай навучальнай установай ва ўсім рэгіёне. Таму так, ён такі быў вельмі важным горадам ва ўсёй Сібіры, а не абы хто. Менавіта, дарэчы, здесь сфармавалася вялікая частка сібірскай інтэлігенцыі, якая потым будзе якраз такі асэнсоўваць тыя ж нацыянальныя ідэі народаў Сібіры і проста нават не карэнных народаў, але ж менавіта месца тых жа перасяленцаў у геапалітыкі. І там потым, калі мы будзем разбіраць культурных дзеячаў Сібіры, якія якраз такі фармавалі ідэі, шмат з іх менавіта атрымоўвалі адукацыю Томскі і пазнаёміліся з людзьмі таксама ў Томску. Таму так, гэта такі быў амаль адзін з самых важных культурных цэнтраў усёй Сібіры, нават калі не самы важны. Таксама, ну і сонусны Владзівасток. Ён быў заснаваны ў 60-м годзе, якраз такі адразу пасля канцэсіі ад Кітая. Ён хутка эвалюцыяніраваў у важнейшы военно-марскі і гандлёвы порт Расіі на Ціхам акеане. Таму так, гэта сонусна была сталіца расійска-імперскага ціхаакеанскага флота. Таму так, зноў жа, горад стратэгічнай важнасці. І вось пасля сканчання будаўніцтва Транссіба горад ён такі канчаткова звязан з астатняй часткай імперыі. Не проста нейкі порт на адшыбе, але ж менавіта частка імперыі, дзе прысутнічае сапраўды яе кантроль і адміністрацыя. І вось, а што па ітогам, што ў нас? Транссібірская чыгунка, яна стала апошнім элементам уключэння Сібіры ў расійскую імперыю. Яна, нават калі вось, мы паглядзім 100 год таму, што ў нас было ў тым жа 18 стагоддзі. Тут расійская прысутнасць, яна абмяжоўвалася толькі крэпасцямі і пасельніцтвамі ў паўднёвай частцы Сібіры. Але зараз, праз 100 год, Сібір, яна як бы трансфармавалася ў адзіная эканамічная, палітычная і транспартная прастора. Зноў жа, тут кантроль не намінальны, але становіцца ўжо фактычны. Ну, ўжо не на паўночных прасторах, але вось поўдзень Сібіры, ён ужо канчаткова ўключаны. Сюды, калі што, могуць прыйсці сапраўдныя імперскія войскі
надаваць ім сапагом сваім расійскім імперскім, і таму тут сапраўды ёсць кантроль расійскай імперыі. І гэта таксама геапалітычна абараняе Сібір. Калі раней гэта быў ваенны трафей, і на яго малі прэтэнзіі, тая ж Японія, ён быў такім уязвімым стане, то будаўніцтва Транссіба яго вывела з гэтага стану, і ён таксама геапалітычна ўключыўся і абараніўся ад іншых нападак. Зараз ужо Сібір была не нейкай заморскай калоніяй метафарычнай, яна не была недалёкай краінай ці там крыніцай пушніны, там нейкай абсалютна глубінкай, не, яна станавілася ўжо паўнавартаснай часткай імперыі. І, дарэчы, вось гэты Транссіб, ён тады становіцца абсалютна такім важнейшым стратэгічным аб'ектам у Сібіры. Узнікае такая ідэя, такі канцэпт, які сапраўды такі праўдзівы, што той, хто кантралюе Транссіб, ён кантралюе па сутнасці ўсю Сібір. І гэта сапраўды так. Гэта гіпотэза праверыцца ў 20 стагоддзі, калі ў нас будзе грамадзянская вайна. І вось сапраўды, там было ці кантралююць белыя чыгунку, ці кантралююць чырвоныя. Менавіта ад таго, хто атрымае над ёй кантроль, той будзе кантраляваць Сібір. І таксама яна будзе такім вельмі важным такім магістраллю пераброскі войскаў. Але акрамя эканамічнага развіцця рэгіёна ішло і сацыяльнае развіццё рэгіёна. Вось у нас развіліся гарады, а там пачалася нейкі эканамічны рух, а там, дзе развітая эканоміка, там таксама развіваецца патрошкі таксама і грамадства. І вось 19 стагоддзя гэта такое, таксама становіцца стагоддзем нацыянальных ідэяў, стагоддзем якраз асэнсавання грамадства сабе. Вось, таму наступная частка стрыма, яна будзе прысвечаная такім пытанням, як жыхары Сібіры пачалі сабе ўспрымаць і этнічныя рускія, і таксама карэнныя жыхары Сібіры, як яны сабе асэнсоўвалі, як яны выбудоўвалі сваю нацыянальную ідэю, кім яны сабе лічылі. Ці яны сабе лічылі этнічнымі расейцамі, рускімі, якія абсалютна не адрозніваюцца ад той жа еўрапейскай часткі расійскай імперыі, ці яны лічылі сабе нейкім новым этнасам, сібірякамі, ці яны асэнсавалі сабе цалкам іншаму. Чаго яны жадалі? Незалежнасці, аўтаноміі, ці яны жадалі незалежнасці ўвогуле? Ці мае Сібір заставацца часткай імперыі, або яна мае стаць незалежнай дзяржавай і весці свой лёс далей, ужо без Масквы. І таму вось, наступная частка стрыма – гэта нацыянальныя ідэі і іх фарміраванне. Вось у 19 стагоддзі ў Сібіры адначасова фармуецца некалькі такіх, так мовіць, школ мысляў, і фарміравалася некалькі менавіта такіх канцэптаў будучым Сібіры, будучым рэгіёна. Адно з них узнікала менавіта пасярод новай сібірскай інтэлігенцыі, нашчадкаў перасяленцаў, якія ўжо не лічылі еўрапейскую Расію сваім домам, але ж якія размаўлялі на рускай мове і якія сабе лічылі часткай рускай культуры. Іншыя формы таксама нацыянальнага сазнання развіваліся таксама і пасярод карэнных народаў Сібіры, але таксама буду распавядаць і пра іх, і пра асэнсаванне этнічных рускіх, калі так магчыма выражацца. Але я хочу пачаць з чалавека, які такі упершыню папытаўся адзін з першых паспрабаваў асэнсаваць Сібір як адзіную палітычную прастору. Гэты чалавек быў такі Нікалай Ядрынцаў. Вось, ён чалавек такі аднім такіх заснавапакладнікаў увогуле такой сібірскай ідэі і увогуле па сутнасці такі адзін з бацькоў менавіта Сібіры як палітычнай ідэі. Калі да гэтага былі этнографы, былі людзі, якія проста жылі ў Сібіры і лічылі свае дома, то ён разам таксама з іншай інтэлігенцыяй пачынае гэта трошкі пераводзіць з мовы такой кажнадзённай ужо такі ў дыскурс агульнапалітычны. Ён такі потым будзе ўзываць, ён проста там да незалежнасці Сібіры, да штось такога. Вось менавіта пра яго палітычныя ідэі я буду потым зараз распавядаць. Ужо потым таксама буду распавядаць і пра этнічныя ідэі нацыянальныя ўжо народу, якія жылі
на тэрыторыі Сібіры задоўга да прыхода расейцаў таксама. Вось хто такі Нікалай Ядрынцаў? Вось такі чалавек быў Нікалай Михайлович Ядрынцаў. Гэта такі ключавы фігур інтэлектуальнай гісторыі Сібіры 19 стагоддзя. Таму што вось ён такі цікавы, таму што в яго жыцці ён прыхільваўся такіх двух ідэяў, двух таких вельмі важных поглядаў на месца ў Сібіру ў свеце са стороны з боку саміх сібірякоў. Гэта былі такі два супрацьлеглыя погляды, і інтэлігенцыя яна пераважна падтрымлівалася адной з іх. Па-першае, гэта такая ідэя поўнай самастойнасці Сібіры, поўнай яе незалежнасці. І па-другое, гэта ідэя шырокай аўтаноміі і развіцця Сібіры, але ж унутры расійскай імперыі. Быў такі погляд, што Сібір яна мае быць прыяднанай да у складзе расійскай імперыі, што такі яе лёс, але ж яна не мае быць там нейкім захалусце, нейкім там такой унічыжительнай калоніі, але ж яна мае быць яе паўнавартаснай часткай. Ну вось, спачатку трошкі распавяду пра яго жыццёвы шлях, як ён увогуле дайшоў да такога становішча, каб думаць аб нацыянальнай ідэі Сібіры, а потым больш дакладна распавяду пра самі ідэі. Ну вось, ён нарадзіўся ў Омске, такі ў сям'і багатага купца, таму у яго былі сродкі на багатае жыццё. Дык вось. Але дзяцінства, юнацтва ён правёў у Томске, там, дзе быў універсітэт, таму там ён сустрэў такого чалавека, як Патаніна. Ну, і вось гэты Патанін, ён прасвятліў маладога Ядрынцава. Хто такі быў Патанін? Гэта такі быў расійскі этнограф, які там быў вельмі актыўным, вельмі шчыра вывучаў мясцовыя народныя насельніцтвы, мясцовыя этнасы, вывучаў іх мову, культуру, займаўся іх там групаваннем і так далей. То есть яму была цікавая Сібір, і ён таксама гэтай цікавасцю ён яе надзяліў і суадносна Ядрынцава. Але ж так, і менавіта ў Томске ён і пазнаёміўся з Ядрынцавым. 18 лет Ядрынцаў ужо сам адправіўся навучацца ў Санкт-Петербург, бо ў тыя часы Томск ён быў інтэлектуальным цэнтрам, таму там і падавалі універсітэт, але ж у тыя часы універсітэта не існавала. Але Ядрынцаў ён жадаў такой высокай адукацыі, таму ён паехаў у Петербург, дзе таксама больш яшчэ завёў знаёмстваў з такімі кружкамі радыкальнай моладзі, ды ён канчаткова сфармаваўся як такі сацыяльна-палітычны дзейніч. І вось такі яго першы погляд быў на тое, што Сібір яна мае быць незалежнай. Вось потым ён панавучаўся ў Маскве, прыехаў назад і такі начаў проста страчыць, пісаць, маніфеставаць сваю ідэю. Сібір як незалежная дзяржава. Ён глядзеў на стан свайго народа, на гісторыю Сібіры і разумеў, што штосьці тут не так. Ён разумеў, што ну так не мае быць. Гэты статус-кво, ён не прыкольны. Таму ён не любіў цара, не любіў кіраванне Сібіры, якое праводзілася. І ён жадаў, каб Сібір яна стала незалежнай. Ну і таму ён добра гэта маніфеставаў у сваім тэксце «Патрыётам Сібіры». Ён яе там выдаваў не адзін раз без адзінамышленнікамі, з багатымі купцамі, з іншай інтэлігенцыі. Вось там галоўныя ідэі, якія там былі. Вось. В нём гаворылася, што Сібір на працяжэнні стагоддзяў проста на працягу амаль 3 стагоддзяў у Сібір пасылаліся ваеводы-губернатары, якія па сваёй волі, кіруючы ёй, абіралі і рабавалі, катавалі і мучылі, вешалі і забівалі няшчаслівы народ наш. Уся гісторыя Сібіры адзначана страшэнным гвалтам і злачынствамі царскага чынавенства, ды шэрагам палітычных і эканамічных пасрамленняў. Усё гэта патрабуе самастойнасці Сібіры. Яна павінна аддзяліцца ў Расіі ў імя дабра свайго народа, стварыўшы сваю дзяржаву на вытоках народнага самакіравання. Дэмакратычны склад грамадства асабліва спрыяе Сібіры стварыць рэспубліку, якая складаецца са штатаў, падобна Амерыцы. Але як дасягнуць гэтага? Толькі вайной і паўстаннем за незалежнасць. Вось так пісалі аўтары гэтай пракламацыі. Таму так, аўтары яны жадалі такую стварыць федэрацыю на вобразе З'яднаных Штатаў Амерыцы, і таму тут як бы уплыў ён такі вельмі адчувальны. Таму так, на той час Амерыка гэта маладая дзяржава, дзесьці там палову стагоддзя праіснавала, і таму на яе азіраліся і вось такі бачылі інтэлігенцыя як такі вобраз дэмакратыі, як замежная калонія аддзяліліся ад апрэсіўнага цэнтра, які падаўляў, катаваў. І яны сказалі, што ўсё, хопіць, мы маем быць незалежныя. І у амерыканцаў гэта атрымалася. Сібірскія інтэлігенты,
так бы мовіць, сібірскія патрыёты, як іх называе ядрынцаў, яны таксама гэта бачылі і думалі, а чаму мы не можам так? Мы ж таксама гэтая ж самая калонія для Расіі, як і Амерыка для Брытаніі. Тады яшчэ не праклалі сібірскую чыгунку, тады яшчэ зноў Сібір яна толькі-толькі пачала эканамічна інтэгравацца і развівацца, але зноў з яе працягвалі выцягваць рэсурсы, пушніну, яе працягвалі абіраць, як пісаў ядрынцаў, з нас здымаюць падаткі, але ў адказ прыслаюць толькі жандармаў, каб мы не паўставалі, каб з намі зноў толькі павышалі гэтыя падаткі. Ну гэта не мае быць, гэта не прыкольна, гэта не клас, гэта ўвогуле несправядліва і нельга так жыць. Нам Масква, нам Петербург нічога не даюць, абсалютна. Але мы ім аддаем нашы жыцці, нашу працу, нашы грошы, нашы рэсурсы, а ў выніку мы што атрымоўваем? Нічога мы не атрымоўваем, таму мы маем быць незалежнымі. Ну, разумеецца, што падобныя погляды не маглі спадабацца імперскім уладам, таму яны разам ядрынцава, яго пасобнікам яны былі арыштаваны і адпраўлены ў ссылку у Сібір, але ў такую больш ужо неспрыяльную. І вось ссылкі ядрынцу вернуўся, ён там не загінуў, ён таксама захаваў свой сацыяльны статус, але ссылка яго змяніла. Ды змяніла яго палітычныя погляды таксама давольна моцна. Ён прыйшоў да такога выніку, што Сібір яна не можа быць незалежнай у існуючых условиях, у існуючых умовах палітычных, што не адпусціць Расія. У Сібіры няма войска, у Сібір не можа, як штаты, паўстаць. Сібір ўсё ж такі, нават калі сюды цяжка даходзіць царскім вайскам, все роўна яны сюды дойдуць праз месяц, праз 2, праз год, але яны дойдуць і проста нас раздавяць і потым адправяць у ссылку, капаць там на рудніках ці штосьці яшчэ там рабіць тое, што нам не будзе падабацца. На жаль, гэта проста немагчыма ажыццявіць, таму нават пісаць пра гэта, нават марыць пра гэта, ну гэта проста бессэнсоўна. Нічога не атрымаецца, на жаль. І таму, але ядрынцаў, ён не супыняе сваю палітычную дзейнасць, ён проста змяняе вектар яе. Ён разумеў, што праблемы рэгіёна нікуды не зніклі. І зараз ужо ядрынцаў ён не выступаў ні за аддзяленне, ні за сібірскае абласніцтва, як гэта тады называлася, такая ідэалогія незалежнай Сібіра, а за глыбокія рэформы. І вось галоўная яго ідэя, змена якраз такі другі вектар ідэі, які я там дагэтуль распавядаў, што інтэлігенцыя, там былі две галоўныя ідэі, вось ён пачынае прыхіляцца другой ідэі, што Сібір яна мае стаць паўнавартаснай і раўнапраўнай часткай расійскай імперыі, як і ўсе астатнія. І таму так, ужо ў 82-м годзе ядрынцаў выпускае такі труд, сваю працу, якая называецца «Сібір як калонія». І гучыць яна такая давольна не крута. У нас зараз калонія зноў жа асэнсоўваецца вельмі негатыўна. І вось пытанне, а чаму так? Ну, таму што, як мы ведаем, што там эпоха каланіялізму скончылася, мы як бы асэнсавалі, што гэта не прыкольна, не крута і так далей. Але ядрынцаў у слова «калонія» ён укладаў іншы сэнс. Ён лічыў, што калі дзяржава прызнае Сібір сваёй калоніяй афіцыяльна, фармальна, то яно абавязана, як і іншыя еўрапейскія дзяржавы, развіваць там адукацыю, будаваць школы тыя ж, універсітэты, развіваць навуку, абараняць правы грамадзян, рабіць нармалёвы суд і мадэрнізаваць мясцовае кіраванне. А Расія мае адносіцца да Сібіры так жа самае, як еўрапейскія дзяржавы, па ідэалагічным прадстаўленням таго часу, мае развіваць свае калоніі. Еўрапейцы не каланізуюць проста так, таму што яны такія прыкольныя, могуць усім надаваць сапагом па галаве, а таму што яны нясуць прасветніцтва такое народам неадукаваным. Яны там нясуць выратаванне праз рэлігію, яны нясуць прагрэс праз эканоміку, яны нясуць адукацыю. Ну так, гэта зараз так гучыць не вельмі, таму што... Але ідэалагічна гэта было так. І ядрынцаў ён взываў, што каб дзяржава дзейнічала таксама не толькі на ідэалагічным узроўні вось так вось, але таксама і на палітычным, каб яна таксама пачало развіваць Сібір. Вось. Калі Расія такая крутая еўрапейская імперія, калі яна пантуецца вось сваімі крутымі вось такі, так бы мовіць, флексіць сваёй чыгункай перад іншымі еўрапейскімі дзяржавамі, і там, як бы, так бы мовіць, гэта мераецца дліной. Дык вось, дык яна таксама, калі яна сабе прадстаўляе крутую еўрапейскую імперію, калі яна хоча, як разам з іншымі мерацца як бы Брытаніі, хто больш круты,
то яна мае таксама гэтаму судзейнічаць і быць адпаведнай. І Ядрынцу піша, што вы намі зараз кіруеце няправільна. Гэта не повод для аддзялення. Вы што, ўвогуле, не. Просто, калі ласка, кіруйце намі нармалёва. Будуйце суды, будуйце школы. Нам не падабаецца гэты вобраз дзікага ўсхода, які быў далей. Так, мы разумеем, што менавіта такім чынам Сібір і была ўключана ў склад расійскай імперыі. Але ўсё. Вашай тэрыторыі нічога не пагражае. Вы з кітайцамі дамовіліся, з японцамі таксама дамовіліся, калі ласка. Прыйшоў час, тут жывуць людзі адукаваныя, людзі з мэтамі, мы хацім развіваць наш рэгіён. І калі вы хаце быць крутой еўрапейскай імперыі, дык будьце ж адпаведны гэтаму тытулу. Развівайце свае тэрыторыі. Таму што, напрыкладу, Сібір, яна вельмі моцна адставала ад еўрапейскай часткі расійскай імперыі. Напрыклад, у Іркуцкі, суперкрутым такім самым прагрэсіўным горадзе, амаль што ва ўсёй Сібіры, граматнымі была толькі трэць насельніцтва. У суадносінах там у Еўропе, у цэлым там і браць і паўднёвую Еўропу, там і Еўропу расійскую, і паўночную Еўропу, там у сярэднім, вось у той жа момант, там адукаваны былі 2/3 насельніцтва, а трэць была неадукаваная. Вось, а ў Сібіры сітуацыя наадварот, але зноў ж траціна адукаваная, 2/3 неадукаваныя. А тому вось, калі мы бярем не толькі Іркуцк, але і ўсе землі, ўсіх людзей, то ўвогуле там сітуацыя вельмі сумная. Ядрынц указаў, нам трэба хаця бы навучыць нас пісаць, чытаць, і гэта будзе ўжо крута. Вы жа прыйшлі не проста, каб з нас гэта рэсурсы цягнуць, а вы жа міласэрныя, вы жа імперыя, і імперыя не дзеля таго, каб памыкаць, там паганяць і нас эксплуатаваць, а дзеля таго, каб нас развіваць. Вы жа самі гэта дэкларуеце, дык суадносьце ж гэтым. Таксама, акрамя гэтага, ва ўсёй усходняй Сібіры, у навучальных установах адукоўвалася менш за 10 000 чалавек, просто нейкі драбіна ад усяго насельніцтва. Таксама у рэгіёне практычна адсутнічалі навуковыя і іншыя адукацыйныя установы. І вось Ядрынцу пісаў, у Сібіры мы бачым зараджаючыся грамадства, у якім прабуджаецца грамадзянскае жыццё, духоўныя патрэбы, і ўсё гэта патрабуе задавальнення. Ён патрабоўваў тут таксама уводзіць суд па агульнарасійскаму прыкладу. Ён казаў, што выбачайце, мы тут не хацім некага там суда лінча. Калі ласка, вы крутая еўрапейская імперыя. Крутая еўрапейская імперыя павінна маць нармалёвыя інстытуты. Адзін з іх суд, калі ласка, зрабіць у нас нармалёвы суд, у нас няма нармалёвага суда. Нам патрэба таксама свабода слова, супыняць ссылка, выбачайце, Сібір гэта не мусорнае вядро для не вядро для смецця, куды вы кідаць там з еўрапейскай частцы ўсіх людзей, якія вам не спадабалася. Мы у Сібіры таксама ёсць пачуцце, так бы мовіць, да. І таксама, калі ласка, распаўсюдзьце тут агульнарасійскія грамадзянскія інстытуты, бо ён менавіта адзначаў пра несправядлівасць. Ён пісаў, што увогуле пазнейшыя акраіны, пазнейшыя тэрыторыі расійскай імперыі, якія ўвайшлі ў яе склад пасля ўвахода Сібіры, такія як, напрыклад, Польшча і Каўказ, яны па інстытутам, всякім па установам, яны больш рускія, то есть, больш развіты, іх там больш, чым у Сібіры, якая ў складзе расійскай імперыі 300 год. 300. Чаму вось Польшча, якая тут 10 гадоў, Каўказ, які там у расійскай імперыі таксама некалькі дзесяцігоддзяў, чаму вы на іх траціцеся больш, чаму вы ім даеце больш правоў, больш інстытутаў, чым Сібіру, якое ў вашым складзе 300 гадоў? Што для вас Сібір? Варожая, не руская, што тут жывуць нейкі там альмейкі, ці што такое? Чаму? Мы такія жа. Калі ласка, адносіся да нас нармалёва. Гэта для яго было проста доказам таго, што дзяржава недастаткова займаецца развіццём рэгіёна і ён да гэтага і заклікаў. Вось. Таксама, акрамя гэтага, Ядрынцаў займаўся журналістыкай.
Напрыклад, ён выдаваў газету ўсходняе абазрэнне, якая прысвячалася праблемам Сібіры. Ён яе выдаваў якраз такі ў еўрапейскай частцы расійскай імперіі, аднак газета пастаянна цярпела фінансавыя труднасці. Ён потым яе перавёў у Іркутск, ну там у Сібір, дзе якраз такі, ну, здаецца, была такая, ну, база спажывання, якая якраз такі мала чытаць гэтай газеты, але зноў просто цікавіцеся людзей, якія цікавіліся, было ну просто вельмі мала, таму што, па-першае, адукаваных людзей вельмі мала, а яшчэ людзей, якія маюць нейкае палітычнае меркаванне і цікавасць адносна патрэбы ў такіх прадуктах, як там газета аб праблемах палітычных Сібіры, іх таксама стала, іх яшчэ ўвогуле мала, таму яго газету, якую ён пачаў печатаць, нават з такім нармальным фінансаваннем, яна амаль што не акупалася, і вось яна менавіта цягнулася толькі на яго энтузіязме, і потым, калі ён супыніў яе падтрымліваць, яна абсалютна знікла. То есть гэта сведчыць зноў жа так аб непрасветленасці і суадносна неразвітасці грамадства Сібіры. Таксама, акрамя гэтага, там яшчэ добры прыклад свята ў Сібіры. Вось, ну, ён пісаў, што пракламацыі, што ў Сібіры 300 год у складзе Расіі. І так, гэта такі быў юбілей, і там у адным з сібірскіх гарадоў, як бы суадносна местныя эліт, местныя купцы, яны там на грамадства, на радасці, яна вырашыла зрабіць свята. Такое, давайце мы там адзначым 300-годдзя Сібіры. Ну, гэта юбілей, круто, давайце, адпразнуем, як бы, свята, ура. Але, ну, каб зладзіць свята, трэба грошы. Таму яны пачалі збор сродкаў. І ввогуле яны там сабралі, там, ім патрэбна 10 там было 1000 рублёў, яны там каля сотні збіралі. Таму ім патрэбна было звяртацца да адміністрацыі горада, каб яны ім выдзелілі грошы, каб яны на гэтыя грошы ўжо потым зладзілі гэтае свята. То есть, здаецца, адзін з самых галоўных палітычных святаў увогуле ва ўсёй Сібіры 300-годдзя, таму што, ну, сябе грамадства асэнсоўвала як частка расійскай імперіі, суадносна, ну, гэта вельмі крута азначаць, што яны частка расійскай імперіі. Але нават, ну, проста насельніцтву гэта было нецікава, яно не займалася вельмі культурным жыццём. І гэта якраз такі інтэлігенцыю вельмі турбавала, таму што яна не ждала, яна бачыла, як там азначаць святы ў расійскай імперыі і ў Еўропе. Яна хацела быць такім жа, і яна мала правы быць такой жа, таму што, ну, па пракламацыі, што Еўропа, еўрапейскія дзяржавы нясуць прасветніцтва, акрамя яшчэ фактычнага фізічнага факта належання тэрыторыі ў складзе дзяржавы, дзяржава яшчэ мае мала развіваць гэтай тэрыторыі. Што расійская імперыя ці не рабіла увогуле, ці рабіла, але недастаткова. У Сібіры пакуль было занадта мала праслойку адукаваных людзей, якія былі здольны падтрымліваць інтэлектуальнае жыццё. Таму так, ядрынцаў пасля такой сваёй палітычнай кар'еры і шэрага няўдач у ёй, ён потым звярнуўся да археалогіі. І вось тут Сібір нам падарыла такога другога Шлімана, я лічу. Бо ён, ну, якраз у сваім жыцці яшчэ славуты не толькі як палітычны дзейніч, але яшчэ як такі археолог, які ўнёс аграменны ўклад у сусветную навуку. Напрыклад, у 1989 годзе, падчас экспедыцыі ў Манголіі, менавіта ядрынцаў, а ніхто іншы, вынайшаў руіны такога горада, як Каракарум. Гэта што? Гэта тая самая сталіца велізарнай імперыі Чынгісхана, таго самага. Той самай імперыі, якая была імперыя номер 1 увогуле кантынентальна за ўсю гісторыю чалавецтва. Я там потым пераплюнула толькі брытанская імперыя, а расійская імперыя не здольная была пераплюнуць. І то, як бы брытанская імперыя мала тэрыторыя мае што на ўсіх кантынентах, ну там акрамя Антарктыды, таму так. Але вось Манголія, яна там толькі амаль што ўсю Еўразію захапіла. Але сталіца, ну, зноў жа, сталіца была, там так, калі Монгольская імперыя, яна узнікла, Чынгісхан так зразумеў, ага, тыпу, у нас там ёсць вельмі шмат вялікіх у нашым падчыненні падданых, якія там любяць гандляваць, любяць тое сёння, мы ж гэта зрабілі пакс Манголіку, мы гэта уключылі ў склад сваёй імперыі вельмі шмат розных палітэяў, суадносна між імі трэба уладкаваць гандлёвыя шляхі, а суадносна гэтыя гандлёвыя шляхі можна перанакіраваць у іншы накірунак, напрыклад, у нашу Манголію, і ў Манголіі магчыма зрабіць гандлёвыя посты і суадносна сталіцу нашай імперыі, вялікай мангольскай. І таму так, Чынгісхан там фінансуе там будаўніцтва сталіцы, там наймае рамёснікаў, наймае гандляроў, яны там будуюць яму сталіцу прыкольную, але ж, ну,
Манголы гэта народ качавы, таму так у сталіцы жылі толькі, так бы мовіць, гастарбайтары і гандляры, а потым калі імперыя пачала развальвацца, то ўвогуле яна таксама згубіла сваё значэнне, і яна потым перайшла ў склад, ну як уся Манголія, ў склад такога нашчадка мангольскай імперыі, як імперыя Юань. Это такое монгольская, китайская часть монгольской империи, и там столица перенеслася ў город Ханбалык, сучасны Пекін. Тому так, нават калі яго быў вялікі старт з вялікай літары, з велічайшай літары, як сталіца велічайшая там імперія номер 2 по тэрыторыі ва ўсім свеце, то так, суадносна за такіх культурных прычынаў, тому што качэўнікі не жывуць у гарадах, нічога ж сабе такое, яна потым просто опустела, і аб ёй усе забыліся. І толькі ў 19 стагоддзі, ну, чаму патрэбна было перачыняць? Менавіта ядрынцаў адчыніў, гэта такое адкрыццё стала мировой сенсацыяй, сусветнай. Просто, ну, уяўляеце, да гэтага, ну, здаецца, там былі ў нейкіх хроніках каракаром, гэта што такое? А ў выніку там табе кажа нейкі там чалавек Сібіра, а ты ведаеш, а вось гэта, і ён як бы все такое гістарычнае грамадства Еўропе казаў, ну як бы, ну нічога ж сабе, ну ты маладзец, канешне. Тому так, ну гэта выбачайце, гэта так, сапраўды, амаль што ўзровень трое, але ж як бы пра Шлімана мы ведаем шмат, а вось пра Ядрынцава не шмат. Ну, зараз вы ведаеце. Акрамя гэтага, археалагічная кар'ера Ядрынцава яна не скончылася, але працягнулася далей. Яго таксама было другое такое, таксама адкрыццё, якое патрэсла еўрапейскую увогуле агульнасусветную гістарычную супольнасць, гэта адкрыццё тюркскай пісьменнасці. Вось такая вось. Ну, гэта помнік, дзе гэта такія былі вялікія стаўбы, на якіх гэта нацарапаны. Гэта вось. Гэта тюркскія руны. Як бы ён іх знайшоў у такой даліне Архон. Гэта каля возера Байкалу. Зараз каля возера Байкала жывуць мангольскія народы, там буряты, раней там манголы тусаваліся. Але ж да манголаў там вельмі моцна тусаваліся тюркі, там, ну, па сутнасці продкі казахаў, там, продкі якутаў, там, штось такое. Дык вось, у гэтых тюркаў была вельмі вялікая тюркская імперыя, гоктюркскі каганат. І вось, гэтая імперыя, яе там раней лічылі, ну што, ну імперыя, качавая імперыя, ну як там, як бы, качавая імперыя, гэта, ну, такі быў погляд, што гэта там нейкія варвары, якія прыхадзілі, нашы еўрапейскія добрыя грамадствы рабавалі, гунны, развалілі Рымскую імперію, там тюркі там весь час рабавалі Кітай, і ўвогуле яны, канешне, былі моцныя, крутыя, але а што яны там прынеслі карыснага? То есть такі вобраз літаральных варвараў склаўся аб качавых імперыях. Але гэтае вынаходніцтва, яно змяніла гэты вобраз. Таму, ну што, на гэта магчыма зразумець, што так. Ну, знаеш, калі гэта варвары, калі ў нас аб качавых імперах напісана толькі ў хроніках земляробцаў, а земляробцы яны будуць пісаць дрэнна аб іх, таму што яны прыходзілі да іх і рабавалі. Таму у нас гэта у пазнанні нашым сазнанні таксама вобраз складаецца дрэнны, таму што мы глядзім на іх не праз кропку гледжання саміх тюркаў, не праз кропку гледжання агульна нейтральна, бо такое не існуе, але менавіта праз кропку гледжання тых, хто іх не любіў, таму аб іх напісана дрэнна. Але не было такой крыніцы, дзе аб іх было б напісана нармалёва. Але ядрынцаў яе знаходзіць. І гэта проста патрашае мировую сенсацыю, таму што дагэтуль лічылася, што тюркі гэта нейкія варвары, вікінгі, якія там типу усіх рабуць забіваць, а тут не. Ніхто ўвогуле як бы, ну і падумаць не мог, што ў тюркаў у раннім сярэднявеччы у 7 стагоддзі была свая пісьменнасць, а гэта на хвіліначку раней за славянаў, там за кіруліцу, за алгаголіцу і так далей. У не земляробчага грамадства была свая пісьменнасць. Гэта ўвогуле сенсацыя нейкая. Вы разумееце? Але ж так, гэта проста цалкам перагарнула прадстаўленне гістарычнай супольнасці аб качавых імперыях. Так, былі вядомыя і пісьменнасці качавыя дагэтуль. Напрыклад, мангольскае пісьмо, таксама ад яго там аднавалася манджурскае пісьмо, бурацкая пісьменнасць, яе потым распавядаць буду. Буряты гэта
жыхары Сібіры. Але ж, ну, як бы яны, тыпу, літаральна развіваліся. Ну, добра, там, спачатку у нас там было пісьмо ў Цэнтральнай Азіі, потым яно там перадалося праз гандаль там у ўсходні Туркестан, уйгурам, а ад уйгураў як бы ўзялі манголы і там потым яго ўсюль распаўсюдзілі. Але гэта калі было? Гэта было там, ну, 10 стагоддзя, 13, во штосьці такое. А гэта помнік 7 стагоддзя. 7. Гэта што там? У Еўропе там каралі ручайкоў змагаецца, хто там мацней за каго ўвогуле. Рым пал цэнтурыёна, ўвогуле ў Еўропе нейкі жах, а ў цюркаў свая пісьменнасць. Таму гэта абсалютна перагортвае сазнанне. І гэта вынашыў наш, як бы, чалавек ядрынцаў, сібірак. І таму так, Сібір, яна вось таксама непасрэдна зрабіла ўклад у сусветную навуку. Менавіта праз такіх сваіх дзеячаў, як Нікалай Ядрынцаў. Таму так, потым ён катаўся па Еўропе, даказваў, ён казаў, што вось распавядаў пра ўсе гэта, напрыклад, вось перадаў гэта там дацкаму навукоўцу, ён гэта расшыфраваў, яны там пісалі, што пісалі тюркі. Калі вам цікава, што тут напісана прапаганда, типа, мы самыя крутыя тюркі, мы там гэта, мы легітымныя, вы нам маеце падчыняцца, таму што калі вы нам не падчыніце, сюды прыйдуць злыя кітайцы. Ну, як бы, што там, 13 стагоддзяў прайшло, нічога не змянілася. Дык вось, але вось гэта адчыненне таксама, адкрыццё архонскіх надпісаў, яно дало нам зразумець, што ў степных імперыяў, дзе мы раней гэта прадстаўлялі як проста нейкія орды, гэта яны малі развітую адміністрацыю, афіцыяльнае справавядзенне і таксама складаныя палітычныя сістэмы. То есть, вось менавіта тое, аб чым гэта ўсё сведчыць. Тое, аб чым раней не ведалі. І вось такім шляхам Ядрынцаў стаў не толькі ідэолагам Сібіры, але і чалавекам, які цалкам, ну, змяніў сусветную гістарычную навуку у некаторых аспектах. І вось у выніку Нікалай Ядрынцаў пасля сябе пакінуў адразу два такіх вялікіх і значных спадчыны. Па-першае, гэта палітычная ідэя о том, што Сібір з'яўляецца такім асабовым рэгіёнам са сваімі цікавасцямі, асабовай ідэнтычнасцю, аб якім трэба супакоіцца. То есть ён казаў, што мы, калі ласка, вы сібірякі, вы інтэлігенты, нам не трэба сядзець, заткнуўшы рот там трапачкамі і там нічога не рабіць. Не, мы маем штосьці рабіць. Адміністрацыя мае нас супакоіцца. Мы чагосьці вартыя. То есть, ну, як бы, гэта мог казаць і не толькі Ядрынцаў, але ж, ну, гістарычна так склалася, што гэта казаў менавіта ён, амаль адзін з першых. Таксама, другое спадчына, яго навуковае, вось якраз такі адкрыцці, якія заўсёды змянілі нашы прадстаўленні аб гісторыі Цэнтральнай Азіі, качавых імперый. Ну, але Ядрынцаў вось пераважна прадстаўляў новую сібірскую інтэлігенцыю, менавіта патомкаў рускіх перасяленцаў, ну, не толькі рускіх, проста ў ўсходняй Еўропе, якія тут размаўлялі на рускай мове і лічылі ўсё ж такі сябе блізкімі да Санкт-Петербургу там і да Масквы. Але як ўсё ж такі на сваё месца ў свеце глядзелі карэнныя жыхары Сібіры, якія тут жылі на працягу тысячаў гадоў, як яны сабе асэнсоўвалі і які яны малі адносіны якраз царскай адміністрацыяй. Таму так, наступны блок гэтага відэа, ён будзе прысвечаны нацыянальным ідэям мясцовых народаў Сібіры, якраз эвалюцыя гэтых народаў у нацыі. Бо у нас жа 19 стагоддзе гэта стагоддзе нацыянальных ідэй, калі вось сярод мясцовых, так бы мовіць, новых сібірякоў, нашчадкаў перасяленцаў, гэта так вось маніфеставалася добра у прамовах Ядрынцава, то таксама мясцовыя народы, яны таксама падвяргаліся гэтаму нацыянальнаму самаадчуванню, таму што 19 стагоддзе, вясна народаў, самаасэнсаванне. Паэты пішуць, хто мы такія, што мы не проста народы, што мы нацыі, што ў нас ёсць нейкія нацыянальныя ідэі. Нейкая гісторыя, пачынаецца стварэнне нацыянальных міфаў, пераасэнсаванне гісторыі і з'яўляецца нейкі ідэалізм. Людзі пачынаюцца ганарыцца менавіта не проста належнасцю да культуры, рэлігіі там або размаўляюць на нейкай мове. Яны вось менавіта з'яўляецца новы канцэпт нацыя.
нацыяналізм. Па ўсёй Еўропе пачалі народы задавацца пытаннямі, хто мы такія, чым мы адрознімся ад іншых, як нам захаваць сваю культуру і чаму наша культура такая вельмі крутая, вельмі вялікая. Гэта хваля дайшла да Сібіры, таму што калі мы пабачым, што, напрыклад, у астатняй Азіі, там у паўднёва-ўсходняй Азіі ці проста ў паўднёвай Азіі нацыянальнае самаасазнанне адбудзецца ўжо ў 20 стагоддзі, то ўжо ў Сібіры, напрыклад, яна была культурна інтэгравана ў расійскую імперыю, значыць, ну, не той, каб інтэгравана, а прыяднаная культурна да расійскай імперыі, значыцца, да яе дайшлі, як ва ўсёй Еўропе, ідэі не ў 20 стагоддзі, не праз непасрэдны еўрапейскае каланізатарства, вось праз такі, праз культурны абмен, вось нацыянальнай ідэі ўвогуле нацыяналізму. Яна ў Сібіры развілася менавіта ў 19 стагоддзі, ну, пачалася. Сам у 20 стагоддзі пачало далейшае развіццё, у адрозненні, напрыклад, ад іншай Азіі. Таму вось Сібір яна была такое адной з першых власцей у Азіі, дзе пачалося гэтае нацыянальнае самаасазнанне. Так вось. І гэтая хваля дайшла непасрэдна да Сібіры. Вось таму так, тут была вялікая тройка, я так і магу называць еўрасібірскіх народаў, гэта якуты, буряты і алтайцы. У іх там яны там былі амаль што самымі першымі сярод іншых астатніх народаў па свайму нацыянальнаму самаасэнсаванню. І менавіта іх такая інтэлігенцыя была адной з самых развітых сярод іншых нацыянальных інтэлігенцый ва ўсёй Сібіры. А іх таксама вось менавіта былі розныя культурныя дзеячы, іх там росквіт прыйшоў на 19 стагоддзе, там, напрыклад, у тых жа эвенкаў, ці там чукчаў, аб якіх мы абмяркоўвалі, ці там вось менавіта фіна-вугорскіх, самаеды, усякія там ханты-манці, у іх ўсё ж такі будзе нацыянальнае падняццё больш у 20 стагоддзе. А вось менавіта тройка, алтайцы, гэта зараз гэта Рэспубліка Алтай, буряты, манголы і якуты, у іх менавіта будзе ў 19 стагоддзе. Вось. І вось, якуты. Я зараз буду размаўляць пра якуту, потым пра буряту, потым пра алтайцу. Вось, якуты. У іх менавіта такім бацькам якуцкай нацыянальнай ідэі лічыцца такі чалавек, як Кулакоўскі, Алексей Кулакоўскі. Ну, так-то у яго фамілія па-якуцкі, па-саха гучыць як секулях. Гэта азначае, што сын двухгаловага арла, але не расійскага. Просто у якутаў у фальклоры ёсць такі міфічны арол, птушка, якая прыносіць удачу. Яе ёсць две галавы. Так вось, секулях азначае менавіта такі нашчадак патомай. І так, ён не Алексей, а больш такі Елексей, калі размаўляць такі на якуцкі лад. Але ж так, менавіта яго фамілію прыняла яшчэ яго там прапрадзед, ён там, ну ці там проста прадзед, які ўстаў на службу расійскай імперыі і суадносна такі атрымаў стандартызацыю сваёй фаміліі, так бы мовіць. Таму што так, ну навошта расійскім чыноўнікам ламаць свой язык, там казаць ексеку, што. Таму вось, запішам проста Кулакоўскі. Ну, як бы, не тое, каб гэтая гісторыя унікальная з такім про, так мовіць, русіфікацыю фаміліяў, так, як бы, там, напрыклад, кітайскія мігранцы, якія там потым прыязджалі ў З'яднаныя Штаты, іх таксама фаміліі спрошваліся, каб іх магчыма было там выгаворваць больш лёгка там на ангельскай мове, але, так, Сібір, ну, яна, зноў жа, прынцыпы былі прыкладна тыя самыя, як і ў іншым. І вось, Алексей Кулакоўскі, гэта паэт, пісьменнік, этнограф і мыслитель, ды таксама грамадскі дзейнічар. Ён як бы жыў на рубяжы 19 і 20 стагоддзя, і вось для якуты яго там гэтыя такія якуцкія, ну што магчыма казаць, там Чаўчавадзе для картвелаў, для грузінаў, там Богданович для беларусаў, Йонас Басанавічус для літоўцаў, ды там таксама як бы Шэўчэнка для украінцаў, то есть такі адзін просто амаль што бацька ўсёй якуцкай нацыянальнай ідэі, то есть менавіта ад яго пачынаецца яе развіццё, і ўжо потым іншыя дзеячы таксама падхопяць яго хвалю, але ж ён такі першапачынальнік менавіта ўсёй ідэі. Вось. То яго адрозніваецца логіка таго ж Ядрынцева, таму што там Ядрынцев ён такое задаваў пытанне, якой павінна быць Сібір, але Кулакоўскі ён такі пытаў у сваіх творах, як выжыць нашаму якуцкаму народу ў змяняючымся свеце. Таму што ён, Кулакоўскі, быў супакойны тым, што якуты могуць проста паступова знікнуць як такі асэнсаваны народ.
Ён бачыў некалькі прычын на гэта. Па-першае, гэта самая галоўная асіміляцыя, як знікаюць самі якуты. Дык вось, ён пісаў, што мы зараз, якуты, сутыкнуліся з больш такой моцнай культурай. І калі так, то мы разумеем, што ў нашым свеце працуе права моцнага, і калі так слабое сутыкаецца з моцным, пачынаецца паступовая інтэграцыя слабога, таму што гэта магчыма. І таму так, ён апісваў, што гэта можа прывесці да страты нашай мовы, традыцый, самаасэнсавання. Ён якраз такі і пачаў праводзіць такую паралель між станам якутаў і лёсам карэнных народаў Паўночнай Амерыкі. Ён казаў, што вы бачыце, што з індейцамі стварылася, іх там увогуле загналі у вельмі неспрыяльныя для жыцця тэрыторыі, нейкі проста пустэчы абсалютна, і увогуле іх проста абмежавалі ад іншага развітога грамадства. Мы не хацім так, мы хацім і жыць нармалёва, як паўнавартасныя члены, а не проста жыць там за заборчыкам, як у зоапарке. Абсалютна не. І таму ён, напрыклад, асуджаў, ён пісаў, што царскія чыноўнікі, што вы ўвогуле робіце? Вы выціснаеце якутаў ўсё больш і больш на поўнач, на ўсё больш і больш такіх не прыгодных для жыцця земляў, а вы вось пачынаеце ўсё нас далей і далей выпіхваеце на менш добрыя землі. Я разумею, вы просто хочаце вышчыміць наш этнас. Што вы робіце? Калі ласка, не рабіце так. Таксама ён пісаў, што асіміляцыя магчыма з-за нізкага ўзроўня адукацыі. Што ён казаў, што абсалютна большасць насельніцтва яна была неграмотнай з якутаў. А ён пісаў, што народ без сваёй адукаванай эліты, ён проста яго лёс залежыць ад другіх. Ён казаў, што калі мы зараз не разаўем сваю нармалёвую нацыянальную эліту, якая будзе асэнсаванай, якая будзе, зноў жа, паказваць, што наш народ гэта не проста нейкія аленеводы, качэўнікі, людзі, якія не думаюць ад высокам, то, канешне, ён будзе ўвесь час залежыць ад больш развітой культуры, таму што гэты людзі ёсць. Ёсць вялікія пісьменнікі, паэты, літаратары, музыканты, мастакі. Яны вось якраз паказваюць веліч развітой культуры. А калі ў нас такога не будзе, то на нас будуць глядзець звыш. І таму разумела, што каб гэта выправіць, каб у нас таксама былі ж такія ж разназначныя людзі, таксама, якія прасоўвалі культуру наперад, людзі вялікай культуры, нам патрэбна, па-першае, развіваць адукацыю. У нас гэтага зараз няма, і гэта мае быць наш такі вектор працы. І таксама ён яшчэ адзначаў праблему, якая была звязаная з гэтай вобласцю. Гэта эканамічная слабасць. Кулакоўскі лічыў, што бедны народ не можа захаваць сваю культуру, бо зноў, калі народ бедны, у яго менш магчымасцяў для адукацыі, для падтрымання развіцця, і калі ён, зноў жа, эканамічна залежыць ад іншых народаў. Ён непасрэдна бачыў, хто багацей жыве: расейцы, перасяленцы, ці яго якуты, аленеводы. Ён пісаў, што калі народ эканамічна, зноў жа, ён у завісімасці, у залежнасці ад іншых, то ён паступова страчвае сваю самастойнасць, суадносна нацыянальнае самаасэнсаванне. Ён казаў, што калі мы зараз не возьмемся выпраўляць гэтай праблемы, то народ якуты, народ Саха, вось народ, які пражывае на ўсей гэтай вялікай тэрыторыі, вось якая жоўценькім абазначана, то ён можа проста стаць паступовай часткай расійскага народа. І вось ён пісаў, а што нам рабіць для таго, каб нам не знікнуць як этнас, як нацыя. Ён прапанаваў такую праграму нацыянальнага выжывання, каб проста выйсці з пазіцыі таго, каб проста не памерці нам як народу, з пазіцыі народа квітнейшага ў далейшае развіццё. Па-першае, ён выступаў, нам трэба асветніцтва. Ён выступаў за масавае адкрыццё школ, за стварэнне якуцкай пісьменнасці стандартызаванай, таму што ў 19 стагоддзі яшчэ не было. То есть, хацеў ты, па-першае, быў адукаваным і хацеў запісаць штосьці на якуцкай мове, а ў цябе няма проста нармалёвага алфабету, якое ведаюць там шмат якутаў. Няма кансэнсусу, трэба гэта зрабіць. Таксама трэба развіваць нацыянальную літаратуру. Абсалютна, трэба распаўсюджваць граматнасць. Ён лічыў, што вось менавіта адукацыя галоўны інструмент выратавання народа і яго самаасэнсавання. Па-другое, гэта захаванне культуры. Кулакоўскі ён разумеў, што традыцыйны гэта наш уклад жыцця, ён будзе мяняцца, не залежыць ад таго, ці хочам мы яго, ці не так. Поэтому нам патрэбна
захаваць ну хаця бы мову, фальклор, эпас, народнае вераванне і гістарычную памяць. І ён гэта не проста гаворыў, ён таксама рабіў непасрэдна ў гэтай сферы. Напрыклад, ён збіраў легенды, прадання, песні і міты. Ну гэта якраз такі і ёсць захаванне культуры. Каб гэта не проста, каб было вось у памяці менавіта народа, каб яно было ўжо запісаным, напячатаным і выданым, каб проста з фізічнай смерцю народа чалавек, які гэта памятаў, не знікла таксама і памяць культурная, а каб яна ўвогуле яна была увекавечана якраз такі у надрукаваным выглядзе. І вось таксама ён пісаў, вось перасэнсоўваў народныя якуцкія легенды і запісваў іх у выглядзе кніг. І, напрыклад, яго вельмі такое твор, вельмі знаяміты «Сон шамана», ён стаў адным з проста з важнейшых увогуле твораў якуцкай літаратуры. Таксама вельмі такі твор «Благословлення Баяная». І ў гэтых творах, акрамя проста літаральнага збірання вось культурных вобразаў, культурнага эпаса, фальклору, асэнсавання мінулага, ён таксама прасоўваў туды і сацыяльныя праблемы, і свой погляд на іх. Напрыклад, ён пісаў: ведаеце, у нас як бы так, жанчыны ў грамадстве непаўнавартасныя. Гэта не прыкольна. Уяўляеце, як бы проста 19 стагоддзе гэта піша якут, там не просветлены англічанін, не немец, не швейцарец, не расеец у Петербургу, але менавіта чалавек, які нарадзіўся і вырас у Якуты. Ён піша пра неабходнасць сацыяльнага равенства між мужчынамі і жанчынамі. Таму абсалютна, то есть гэта нейкі там адсталы сацыяльны народ. Вось. Ён імкнуўся зрабіць якуцкую культуру часткай сусветнай культуры. Не ў выглядзе выключна такога народнага выгляду, а ўжо ў выглядзе такога высокага, баемнага. То есть ён перафарматыраваў такія проста звычайныя казкі, басні, эпас, легенды, якія вы бы маглі бы паслухаць толькі выключна ў якуцкім шатры. Ён зрабіў гэта магчыма, каб вы маглі іх паспрабаваць, пачуць, пачытаць і ўявіць, і зразумець якуцкую культуру не толькі праз непасрэдны практычны кантакт, у якім яно было на працягу тысячагоддзяў, але ж менавіта праз кнігу і праз высокую культуру. Вось, менавіта дзякуючы гэтаму ён хацеў паказаць, што якуты гэта не нейкі адсталы народ, які не мае культуры. Вось якраз не маеце культуры, не маеце культуры. Вось это, вы не друкуеце, у вас нічога развітога няма, вы там толькі ваша культура базуецца толькі на традыцыйным укладзе жыцця, як бы адны яго і вы хто. А вось Кулакоўскі пісаў, як бы это там філантроп мільянер. Калі у нас адняць нават традыцыйны ўклад жыцця, і калі нават эканамічна наш сусвет нас ад гэтага робіць, гэта паступова робіць, то ў нас застанецца памяць аб нашай культуры, і мы будзем яе практыкаваць. Будзем размаўляць на якуцкай мове, пісаць на якуцкай мове і чытаць на якуцкай мове. Гэта і ёсць наша нацыя і нацыянальная ідэя. Таксама трэцяе гэта мадэрнізацыя. Вось трэці яго крок, таксама накірунак для выратавання якуцкай нацыі. Ён адрозненне ад рамантыкаў, які там увогуле марылі захаваць мінулае без змянення, каб мы вось тысячагоддзямі качавалі ў Сібіры, пасвілі аленяў, так мы будзем яшчэ тысячагоддзямі качаваць і пасці аленяў. Не. Кулакоўскі, ён быў рэалістам, ён разумеў, што вернуцца назад ужо немагчыма. Адбываецца змена ў свеце, індустрыяльная рэвалюцыя, урбанізацыя, і што калі ты сам да гэтага не далучышся, ты будзеш прайграўшым ва ўсіх гэтай сістэме. І ён казаў, што нам таксама трэба мадэрнізавацца. Нам, па-першае, трэба адысці ад нашага качавога традыцыйнага вобраза жыцця да земляробчага. Нічога сабе, да? То есть ён казаў, што нават калі мы адыдзем, здаецца, што культура, яна якраз такі, яе фундамент і ёсць традыцыйны вобраз жыцця, і калі яго змяненне, ты знікнеш як народ. Ён казаў, што не, што пры мадэрнізацыі мы якраз такі, дзякуючы намаганням захавання культуры, захаваем сваю культуру, і мы суадносна эвалюцыянуем, але застанемся якутамі, застанемся сахой. Ён таму выступаў за пераход да аседлага вобраза жыцця, таму што, як мы ведаем, гэта, па-першае, па яго меркаванням, гэта палепшыць эканамічны стан народа, і таму, зноў жа, адсуне яго татальнай асіміляцыі. Ён лічыў, што калі мы перайдзем да аседлага вобраза жыцця, нас стане больш, гэта сапраўды так, земляробчых народаў, яны гістарычна больш такія
шматлікавыя, чым народы качавыя. І суадносна лічыў, што калі мы вось ужо асядзем, то мы можам, як і расейцы, далей ужо ісці ў індустрыялізацыю. І таму вось таксама станем нават не толькі культурна, але ж ужо і эканамічна багатымі. Вось так вось. Таксама ён казаў, што добра, нават калі не проста асядаць на зямлі, каб стаць эканамічна больш развітымі. Нам патрэбна мадэрнізаваць скатаводства, каб мы сталі зноў больш эканамічна багатымі. Мы маем выкарыстоўваць навуковыя метады ў нашай гаспадарцы, каб зноў зрабіць яе больш эфектыўнай і вывесці нас з той бедноты. Таму што так, сапраўды, Сібір гэта было аднім з самых неразвітых эканамічна бедных рэгіёнаў з усёй расійскай імперыі. І Кулакоўскі гэта такімі намаганнямі такімі ідэямі намагаўся гэта змяніць. І таксама ён падтрымліваў менавіта шмат асабовых ініцыятыў і якраз такі ініцыятыў, каб зрабіць больш гандлю, напрыклад, у рэгіёне. Вось яго логіка ітогавая была простай. Ці мы зменімся самі, ці мы самі вось перайдзем ад нашага традыцыйнага вобраза жыцця у такі склад вобраз жыцця земляробчы, а потым індустрыяльны, і мы з гэтага выйграем. Так, мы зменімся. Мы не будзем тымі ж якутамі, якія мы былі 1000 год назад. Але ж мы хаця б якутамі застанемся, таму што калі мы гэта не зробім, калі мы зараз будзем нічога не рабіць, нас само жыццё ці выганяць на дальнюю поўнач, ці проста застанецца нас проста некалькі сот, і потым мы паступова знікнем як народ. Ці мы цалкам асімілюемся ў гарадах, таму што як-ніяк наше традыцыйнае скатаводства, наш традыцыйны ўклад жыцця, ён не выжыве новую эпоху. Эканоміка змяняецца, і ці мы зменімся разам з ёй па свайму жаданню, і мы выйдзем з гэтага пераможнымі, або ці мы адмовімся ад зменаў, і яна зменіць нас сама, і мы выйдзем прайграючымі. І таксама, зноў, ён казаў, што добра, нават калі ў нас зменіцца традыцыйны лад жыцця, то нам патрэбна, акрамя гэтага, захаваць яшчэ нашу народную культуру, мову, пісьменнасць і так далей. А хто за гэта адказны, пытанне? Кулакоўскі пісаў, што так, наша інтэлігенцыя, яна мае быць за гэта адказнай. Ён казаў, што інтэлігенцыя наша, адукаваная праслойка, адукаваная эліта грамадства, яна абавязана на сябе ўзяць адказнасць за лёс народа. Ён казаў, што менавіта інтэлігенцыя, яна павінна весці асветніцтва грамадства, ствараць літаратуру, развіваць навуку, ствараць пісьменнасць, абараняць мову і захоўваць гістарычную памяць. Так, народ, абавязак народа індустрыялізавацца эканамічна, а абавязак інтэлігенцыі яго ў гэтым накіроўваць і захоўваць культуру, каб мы не зніклі. Таму для яго гэта ўсё не было абсолютна нейкім пытаннем кар'еры, для яго гэта было пытаннем выжываннем народа. Ён казаў, што нам патрэбна змяніцца і тым самым яшчэ рабіць намаганні ў захаванні культуры. Нам патрэбна балансаваць і нашу культуру захаваць, і таксама змяніцца самім. І нам патрэбна, галоўнае, на гэта несці адказнасць, каб мы пачалі штосьці за гэта рабіць. Таксама адносіны да Расіі у Кулакоўскага былі такімі цікавымі. Бо Кулакоўскі, ён крытыкаваў царызм, царскую адміністрацыю, палітыку перасялення, зноў жа, ён такі быў апазіцыянерам у справах, што там якутаў пачалі перасяляць все далей на поўнач, там адбіралі ў них землю. Ён казаў, пацаны, што за справы? Увогуле, не прыкольна, не клас. Таксама ён асуджаў асіміляцыю, зноў, нават калі набіралі там дзяцей у школу, ён казаў, што калі ласка, вучыце таксама іх размаўляць граматна на якуцкай мове, калі ласка, проста не нагадвайце ім, не рабіце іх расейцамі, не асімілюйце іх. Таму што адукацыя гэта мае быць шлях не для асіміляцыі, але менавіта для нашага культурнага развіцця народа. Гэта ўжо потым атрымаецца ажыццявіць у савецкі час. У царскі час гэта было амаль што немагчыма. Так, ён асуджаў сацыяльную таксама адсталасць рэгіёна і контрспробы яго мадэрнізацыі. Але ён не выступаў цалкам за незалежнасць Якутыі. Ён лічыў, што якуты яны павінны захоўваць сваю культуру, мадэрнізоўвацца і развівацца таксама ўнутры агульнага расійскай прасторы. Бо ён лічыў, што калі мы зараз адсунемся ад Расіі, ад нас ніхто не адстане. Разам з намі ёсць побач Кітай і Японія, яны таксама маюць прэтэнзіі на гэты рэгіён.
Таму так, нам трэба з кімсьці дамовіцца, каб ён нас перастаў жаць. І вось Расіі у нас ужо ёсць досвед і гісторыя кантакту. З ёй, па яго меркаванню, было лягчэй дамовіцца, чым з іншымі. Ну і было больш рэальна, таму што якуты яна была ў складзе расійскай імперыі як-ніяк. Ён казаў, што як незалежнымі нас ніхто не пакіне, а калі нас ніхто не пакіне, то нам трэба дамаўляцца з гаспадаром гэтай тэрыторыі, каб ён даваў нам жыць культурна. Што потым і было. І таму так, для яго ідэалам было сяброўства народаў, культурнае і ўзаемадзейніца, супрацоўніцтва між гэтымі народамі, не іх узаемнае падаўленне. І вось, напрыклад, маніфестацыя гэтага было яго кніга, як ці маюць, з такой цікавай назвай, ці могуць рускія ганарыцца сваім імём. У ёй ён якраз такі падымаў праблемы царызма, ён казаў, што увогуле каланізаваць і асіміляваць народа гэта дрэнна. Рускія не маюць кічацца тым, як яны крута там задавілі адзін народ, задавілі іншага, надавалі сапагом па галаву гэтым, тым і ўвогуле самыя крутыя, ўсім могуць па галаве надаваць і ўсіх могуць асіміляваць. Ён казаў, што не, гэта не прыкольна. Гэта імперыялізм, царызм і ўвогуле фу. А вось рускія чым могуць ганарыцца, гэта сваёй вялікай культурай і таксама сваім жаданнем культурна супрацоўнічаць з іншымі народамі. Вось, таму за гэта ім рэспект, так бы мовіць. І у выніку кнігі ён падыходзіць да такога выніку, што рускія яны ў праве ганарыцца сваім імём, але ж яны павінны рабіць штосьці дзеля гэтага і перайсці больш такі гуманістычны вектар, каб яны і маглі таксама і далей у гісторыі гэтым ганарыцца. Вось так вось. Таму так, якуты яны, зноў жа, не былі у сваім кацялке без нікога яшчэ, яны таксама ўзаемадзейнічаюць, ён таксама бачыў якутую не як проста такую ізаляваную субстанцыю, але ж менавіта як частку сусвета. І таксама вось апісваў, як яна мае ўзаемадзейнічаць з гэтым сусветам. Таксама Кулакоўскі быў не толькі культурным дзеячом і ўвогуле ідэолагам усёй якуцкай нацыі, ён таксама быў навукоўцам. Напрыклад, ён быў адным з першых увогуле этнаграфічных і таксама фізічных даследнікаў Якутыі. Ён там увогуле за жыццё там наматаў нейкія дзікія дзесяткі тысяч кіламетраў па гэтай Якутыі. Там вось туды-сюды, назад, наперад, там у гэты чум прыехаць спытаць, у той чум, вось туды-сюды-сюды. Там увогуле ён шмат па Якутыі вандраваў і не дарма, а таму што ён як бы даследаваў усю Якутыю. Напрыклад, ён займаўся моваведаннем, этнаграфіяй, фалькларыстыкай, таксама сельскай гаспадаркай, ён даследаваў, што дзе ў Якутыі можна расціць, таксама экалогіяй і біялогіяй. І вось, напрыклад, ён збіраў якуцкія назвы раслін і жывёл, сістэмазаваў народныя веданні аб іх, ён даследаваў клімат і культуру Якутыі, і выніку з усяго гэтага ён таксама, дарэчы, латынь ведаў, там быў расійскі школе, навучаўся рускую мову таксама ведаў. Таму вось, якого такі вельмі добрай працы на гэты конт з'яўляецца такая кніга пад назвай «Віды жывёльнага і расліннага царства, вядомы якутам». І там што ён проста літаральна апісаў проста усе расліны і жывёлы на тэрыторыі Якутыі і нармалёвых тыпу распісаў. Так, па-лацінску гэта, па-руску гэта, па-якутску гэта. Якуты выкарыстоўваюць яго так і сяк. Бачайце, гэта ж проста літаральная энцыклапедыя. Бачайце, гэтым зноў жа займаецца нейкія сэры ў Англіі, ў Лондоне. Сістэматызуюць гэта там, Карл Ліней, літаральна, але ж якуцкі. Малайчына, во. Фактычна, Кулакоўскі ён пытаўся стварыць навуковае апісанне света свайго народа. Як суадносна фізічнае, прыроднае, так і этнаграфічнае. Гэта якраз такі і адпавядала яго мэтам захавання народа. Ён казаў, што нам патрэбна мадэрнізавацца, і гэта і ёсць мадэрнізацыя. Гэта стандартызацыя ведаў і культуры. Таму сваім ідэям ён цалкам адпавядаў. Таму вось, нацыянальную ідэю, якую сфармаваў Кулакоўскі, яна была такая: як якутам захаваць сябе ў эпоху мадэрнізацыі змену сусветаў. Праз мадэрнізацыю сабе, праз сістэматызацыю ведаў і праз захаванне сваёй гістарычнай памяці і самае галоўнае самаасэнсаванне. Каб якут заўсёды гаворыў, што ён, па-першае, якут, а па-другое, хтосьці іншы. Каб ён не адносіўся да ўсіх варожа, але каб ён жыў у свеце, судзейнічаючы з усімі. Вось, дзякуючы гэтаму, Кулакоўскі стаў
аднім з сімвалаў і адным з галоўных людзей увогуле всяго нацыянальнага адраджэння народу Сібіры. Таксама далей мы ўжо пабачылі некалькі варыянтаў адказу на пытанне, як народам Сібіры выжыць у новую эпоху. Вось на Ядрынцаў казаў, што праз рэгіяналізм і развіццё. Кулакоўскі нам адказаў, што праз асветніцтва, мову, мадэрнізацыю, захаванне культуры і сістэматызацыю. Але былі іншыя шляхі, па якім шлі іншыя народы. Напрыклад, магчыма было ствараць нацыянальную ідэю не толькі праз кнігі, праз сістэматызацыю фальклора, або, напрыклад, яе магчыма было сістэматызаваць праз рэлігію ці праз мастацтва выяўленчае. Вось зараз алтайцы. Як не толькі апісаць словамі нацыянальную ідэю, але ж і праз выявы. І гэтым чалавекам быў Нікалай Чарос-Гуркін. Вось пытанне, а што значыць увогуле адлюстраванне нацыянальнай ідэі? Гэта ўвогуле такое вельмі складана асэнсаваць, аформіць, бо у кожнага народа яна там фармавалася так і так, але ж вось я трошкі зараз распавяду, што такое ўвогуле нацыянальная ідэя. Гэта пераасэнсаванне, перафарматаванне культуры, быта народа, яго гістарычнай памяці і погляду на свет з яго традыцыйнага грамадства, сялянскага, там, земляробчага, або там, напрыклад, качавога, ці збіральна-паляўніцкага. Ужо гэта адбываецца перафарматаванне, каб для грамадства індустрыяльнага. Гэта што значыць? Напрыклад, вось у цябе ёсць вялікі там эпас і вялікі там фальклор нейкага там народа. А як яго магчыма пабачыць? Што ты маеш сабраць з сабой рэчкі і паехаць да гэтага народа там кудысьці вельмі далёка, пасябраваць і вось папрасіць менавіта вось прадстаўнікоў гэтага народа табе там распавесці, там напець нейкую казачку, легенду або эпас і фальклор. Так, добра. Але ж ці, напрыклад, каб зразумець там краявіда народа, яго разуменне прыгожым, ты маеш прыехаць у землю, дзе жыве гэты народ, і паглядзець найкрас на тое, што ён ліча прыгожым. То есть такі гэта вельмі лакальнае. Гэта разумела, бо свет не глобалізаваны, і народ ён бачыць свет праз сваю прызму. Але ж гэта ёсць, што мы называем зараз культурай, народам. Але што значыць увогуле нацыя? Нацыя гэта такое пытанне самавызначэння. У першую чаргу я лічу, што гэта таксама пытанне фарматавання, асэнсавання гэтай быта народу, але ж на індустрыяльных кладах. Гэта што такое? Гэта тое, што ты не прыходзіш проста і не слухаеш звычайны там эпас, там легенды не з вустаў там нейкага там чалавека з гэтай племені, а ўжо ты можаш там, звычайна ты жывеш у горадзе, так, твои продкі там жылі тысячагоддзямі на зямлі, але ж ты ўжо не жывеш. У цябе змянілася лад жыцця, ты вось твоё грамадства прайшло індустрыяльную рэвалюцыю, ты ўжо не пашаш землю, але ўжо ты працуеш на заводзе. Твой лад жыцця якраз такі, на яком і просто лад жыцця, на якому суадносна і будуецца культура, бо наше пазнанне і бачанне свету фармуецца нашым жыццём, а лад жыцця гэта ёсць наше жыццё. Вось калі ты змяняеш лад жыцця, суадносна, здаецца, ты маеш змяніць цалкам сваю культуру. А вось не, нацыя гэта і адказ. Як перанесці культуру з аднога грамадства, з аднога тыпу грамадства у іншае, але захаваць яе адметныя рысы. Гэта вось, напрыклад, стандартызацыя мовы, вывучэнне яго больш навуковае, таксама вось запіс, стварэнне алфавіту. Гэта што? Таксама ты вось гэта береш эпасы, якія ты там мог толькі услышаць у нейкай вёсцы, ты вось гэта бярэш, записываеш у кніжачку, гэта цікава фармуеш, калі яшчэ будзе вельмі крута, калі вось ты на заснаванні шматлікіх эпасаў, легенду ствараеш свой новы, ты гэта натхняешся і туды таксама укладаеш сваю ідэю, там сваю ідэю асэнсавання народа. Напрыклад, тое, што рабіў той самы Кулакоўскі, або там тое ж самае, што там рабіў Купала, ён асэнсоўваў гісторыю беларускага народа не проста праз успамін, а там, напрыклад, праз стварэнне п'ес, у якой будзе адлюстравана цэнтральная ідэя. Гэта ёсць нацыянальная ідэя. Гэта вось мы бярэм усё тое, што было у
нашага народа ў мінулым тыпе грамадства і яго пераносім ужо ў тып грамадства індустрыяльны. То есть мы там не пытаем дзядуль бабуль, як бы што ты бачыў у сваім жыцці, распавядзі мне калядскую казку, а мы записываем іх казкі, іх распавяданні пра мінулае мы як бы ставім у тэатрах і несем гэтую нейкую таксама укладаем гэта нейкі сэнс пра наше месца як народа ў гэтым свеце. То есть вось што гэта значыць, то там што, напрыклад, ты там ці народную музыку ты там слушаеш зноў жа там не ў чуме, не ў шатры традыцыйнага, а ты можаш там паехаць на нейкі канцэрт і там зноў жа таксама культурны дзеяч, які натхняецца сваёй культурай, а ён бярэ традыцыйныя нейкія матывы музычныя і з іх ужо робіць сучасную музыку, то есть якая заходзіць сучаснаму грамадству, але ён як бы яе пяе не ў чуме на дзясятак чалавек, а ўжо на 1000 чалавек на вялікай сцэне. Зноў жа, гэта ажыццяўленне індустрыяльнага грамадства, але ж база грамадства сялянскага, ну такого грамадства традыцыйнае сялянскага ці жывёлагадоўля, то есть гэта ідэя трансфармуецца дзеля імплементацыі ўжо на новы лад. То есть вось што значыць нацыянальная ідэя. Ну, у выніку, як бы ў гісторыі мы бачым, што ну, большасці сваю гэта робяць пісьменнікі. Напрыклад, там пісьменнікі, яны там структурызуюць фальклор, яны там эпасы, паэмы запісваюць і выдаюць у кнігах. Ну, это сапраўды лёгка, калі табе трэба сфармаваць нейкую ідэю, нейкі сэнс, нейкі нагад, і апісаць ввогуле, што ёсць твой народ, гэта лягчэй за ўсё зрабіць праз словы, праз кнігу, праз паэзію, ну або там праз тэатральныя пастаноўкі. Ну, або ты можаш гэта не толькі зрабіць праз тэкст, ты можаш гэта зрабіць і праз выяўленчае мастацтва. І вось мы зараз прасоўваемся назад ад лірычнае адступленне да нашага алтайца Нікалая Чароса Гуркіна. Чарос гэта яго племя, традыцыйна алтайскае, Гуркін гэта яго такая расійская фамілія, бо ён хрышчаны. І вось пытанне, а чаму ён хрышчаны? Здаецца, гэта ж ну, алтайцу, і ж там уже была рэлігія тэнгрызам. А вось гэта, да рэчы, ўсё звязана, што як бы нацыянальная эліта гэтых народаў, сібірскіх народаў, якія потым будуць фармаваць нацыянальныя ідэі сібірскіх народаў, вельмі шмат яе частка была хрышчанай, бо гэта былі дзеячы культуры. А што значыць быць дзеячым культуры? Гэта ў большасці сваёй быць багатым. Як бы мы бачым, што на працягу гісторыі людзі, якія займаліся філасофіяй, высокай культурай, раздумамі, яны ўсе у вялікай масе сваёй, ну, не абсалютна ўсе, але яны былі такімі людзьмі вельмі багатымі, якім не патрэбна было клапаціцца аб сваім кожнадзённым жыцці. То есть, як бы ты вось нейкі чалавек у древняй Грэцыі, ты вось хто больш будзе размышляць аб філасофіі, хто будзе больш гэта траціць на гэта когнітыўнага рэсурсу. Нейкі увогуле нашчадак вельмі крутога роду, у якога увогуле пастаўлена кожнадзённая здабыча золата, у якога ёсць свой асабняк, якому абсалютна не трэба працаваць дзеля таго, каб выжываць і забяспечваць сваю сям'ю. Або звычайны селянін, які там працуе кожны дзень на палі, каб пракарміць сябе і сваю сям'ю, і потым яшчэ дамой прыходзіць у яго там таксама дамашнія всякія абавязкі. Таму вось, у каго будзе больш свабоднага часу, якого патрэбна на якраз такі культурныя раздум'і наконт гэтых всякіх нацыянальных ідэй, філасофіі, культуры, напісанне вершаў, тэкстаў і так далей. Ці у каго будзе больш на гэта рэсурсаў? У багатага чалавека, якому не трэба працаваць, ці у такога чалавека звычайнага, якому трэба працаваць? Ну, як бы, адказ відавочна. Але, як бы, я не кажу, што ўсе, як бы, пагалоўна дзеячы культуры былі там багацеямі, як бы, паўсюду есть як бы там выключэнні, там всякие дыягенаў хапала ва ўсіх часах. Дык вось, таксама. Сярод сібірскай інтэлігенцыі гэта таксама правіла працуе. Больш з іх такія, яны выхадцы з багатых радоў, якім не трэба супакоіцца ў кожнадзённым жыцці, і якія якраз такі набіраюцца ідэю аб нацыянальным асветніцтве ў навучальных установах, элітных універсітэтах там ці ў каледжах. А зноў жа, каб туды патрапіць, трэба грошы, ды вялікія грошы. Як бы, як разумееце, бескаштоўных вузаў у расійскай імперыі 19 стагоддзя не было абсалютна. За іх трэба было плаціць вялікія грошы. Як плацілі вялікія грошы, трэба как бы багаты род. А вось, добра, мы усталявалі сувязь. Багаты род і інтэлігенцыя Сібіры. А чаму праваслаўны? А дык вось, далей, багаты род. Каб стаць багатым родам, трэба быць як бы лаяльным расійскай імперыі, бо калі ты расійская імперія не лаялен, то як бы доўга ў цябе багацце не працягне. Просто, ну, не тое, каб раскулачыць, але ж каб у твайго рода на працягу там некалькі дзесяцігоддзяў захоўвалася і акумулявалася гэтае багацце, трэба, каб ты там
ніхто з вашых там радоў ніхто там з вашых людзей у ссылку там не патрапіў, каб у вас там не аджымалі землі, каб у вас былі знаёмыя ў кіраўніцтве, якія бы за вас заступіліся у выпадку чаго, а дзеля гэтага ўсяго трэба мінімальная лаяльнасць уладзе, і гістарычна дае прыхіленасць. А што спрыяе гэтай прыхільнасці і лаяльнасць уладзе? Менавіта прыняццё праваслаўя. Гэта было апцыянальным, але ж гэта давала такія вялікія бенефіты. То есть так, былі і нацыянальныя дзеячы, якія былі з багатых радоў, якія былі не праваслаўны. То есть тут няма знака роўнасці. Інтэлігент сібірскі значыць праваслаўны, значыць там багаты. Не, былі розныя выключэнні, але ж калі ты быў праваслаўным багатым, то ты мог вельмі трапіць у інтэлігенцыю. Калі ты быў праваслаўным сібіраком і быў блізкім да ўладзе, то суадносна ты мог быць багатым, а калі ты быў багатым сібіраком, то ты мог быць інтэлігентам. Вось такая, спадзяюся, зразумелі, такі лагічны ланцужок ад інтэлігента да багацця, да лаяльнасці, да рэлігіі. І вось, менавіта, рэлігія ў нашым выпадку праваслаўная, яна вельмі значыць у Чароса Гуркіна, таму што, дзякуючы з ёй, ён знаёміцца з выяўленчым мастацтвам, таму што яго аддалі ў кінапісную школу. Ён там павучыўся трошкі, ўжо навучыўся пісаць іконы праваслаўныя, але потым ён знаёміцца праз такія багатыя кантакты сваіх знаёмых, сваіх родзічаў з такім чалавекам, як Шышкінам. І вось Шышкін бачыць у ім вялікі патэнцыял. І ён вучыць яго свецкай жывапісі, не той, каб вучыць яго, Чарос Гуркін да гэтага пісаў свецкую такую жывапіс, і таксама Шышкін проста ў ім бачыць нейкі патэнцыял, спрыяе яму, дапамагае, але там літаральна праз некалькі гадоў іх, так мовіць, сяброўства, знаёмства, Шышкін памірае, і Чарос Гуркін далей едзе ў еўрапейскую частку Расіі навучацца. Дык вось, і таму так, ён у расійскай частцы імперыі навучаецца, становіцца такім вельмі добрым мастаком, і вось што ён далей робіць са сваім мастацкім талантам. Ён яго пускае ў тое русла, у якое не пускаў да яго ніхто іншы. Ён пачынае маляваць традыцыйнае жыццё свайго народа. І гэта якраз такі і ёсць тое, аб чым я казаў раней, гэта перанос культуры і быта традыцыйнага грамадства ў грамадства індустрыяльнае. Вось, ён выяўляе быт і прыгажосці сваіх родных краёў такім образом, вось глядзіш, прыгажосць жа, ляпота. Вось ён проста паказвае звычайных качэўнікаў, звычайныя горы, звычайныя прыгажосць свайго роднага алтайскага края, але ён так гэта паказвае, што гэта было б не сорамна паставіць у царскую галерэю, і што тады прыхадзілася там прыхадзіла глядзець багема і казала: блін, якія лініі, які план, прям белісіма. Таму так, ён зноў жа робіць так, каб культура нізоў, каб тое, што бачыць нізы, суадносна яго нацыя, звычайна народ у сваёй большасці, каб гэта стала цікавым для вярхоў, для багем. Ён зноў жа пераносіць прыгажосць, якую бачыць яго звычайнае грамадства жывёлагадоўля, якое займаецца жывёлагадоўляй, у грамадства індустрыяльнае. То есть ён гэта выяўляе так, каб гэта магчыма было павесці ў рамачку і павесці там у нейкім палацы імперскім або там у нейкую галерэю. Таму так, да яго гэта ніхто не рабіў. Таму што, а навошта? Таму што, большасці мастакоў расійскай імперыі, дзе знаходзіўся Алтай, яны ім было нецікава. Яны, па-першае, былі рускімі, а навошта рускаму там ехаць на нейкі Алтай маляваць. Так, там па размовам на Алтаі прыгожа, але ж, выбачайце, ён там можа маляваць звычайны жывапіс, так мовіць, звычайнага рускага пейзажу. Навошта яму там ехаць на Алтай? А вось Чарос Гуркін, ён сам алтаец і сам мастак. І вось так супала, што ён такі быў першы, літаральна першы алтаец, хто выяўляе, пачынае сярод Алтая, і практычна сярод усёй сібірскай інтэлігенцыі нацыянальнай. І вось так. Таму ён паказвае, што гэты вось пераход, трансфармацыя народа ў нацыю можа адбывацца не толькі праз вершы, праз паэмы, праз структурызацыю фальклора і мовы, праз выражэнне нацыянальнай гісторыі, праз тэатральныя пастаноўкі, якія ставяцца ў гарадах вялікіх, у тэатрах, якраз сведчымі рэчы высокай культуры. Не толькі праз гэта магчыма трансфармаваць нацыянальную народ у нацыю, не толькі праз гэта магчыма стварыць нацыянальную ідэю, але ж таксама і праз выяўленне, праз мастацтва выяўленчае, што нацыянальную ідэю магчыма не толькі зразумець словам, але ж і вокам. Таму вось, так цікава.
бо ён не проста малюе цікавыя краявіды, але ж ён таксама ставіць вялікі акцэнт на качэўніцтва, на адлюстраванне звычайнага вобраза жыцця, бо якраз такі гэта з'яўляецца коранем быта народа Алтая, суадносна з гэтага вынікае яго культура, нацыянальная ідэя. Ён паказвае, што вось мы алтайцы, мы качэўнікі, але мы качэўнікі не ў стэпах, а вось у гарах, і вось таму мы алтайцы. Вось, ён паказваў паўсядзённае жыццё вёскі свайго народа, ну і звычайны быт. І вось, таму так, ён структураваў пейзаж, паўсядзённасць, памяць свайго народа і прыгажосць роднага края. І таму так, ён ствараў нацыянальную ідэю. Не праз фальклор, не праз словы, але ж праз фарбы і карціны. Ну, акрамя гэтага, вы вось пабачылі, як у Сібіры цікава адлюстроўваецца, як у Сібіры проста разнастайна, па-першае, узнікае нацыянальнае самаасэнсаванне народаў у 19 стагоддзі. Не толькі праз слова, але ж і праз ваяўленчае мастацтва. І вось цікава, што таксама ў Сібіры я хачу распавесці пра тое, што таксама у іншага народа, у бурят, яны паказваюць яшчэ трэці шлях, што магчыма не толькі праз фальклор ці прыгажосць, але ж таксама і пра рэлігію, якая шмат чаго ўнесла ў буряцкую культуру. Вось таму далей я буду распавядаць пра нацыянальную ідэю, пра нацыянальных дзеячаў буряты і пра тое, чаго яны намагаліся. Вось, каб нам правільна зразумець гэтых нацыянальных дзеячоў, трэба таксама зразумець тую глебу, на якой яны з'явіліся. І вось тут якраз выходзіць рэлігія, аб якой я казаў дагэтуль. Бо якраз такі рэлігія ў нашым выпадку і сфармуе той самае асяроддзе, у якім узнікне інтэлігенцыі, будзе асэнсоўваць бурацкую нацыянальную ідэю. Бо гэта была не проста там нейкая рэлігія, як мы вось да гэтага гаварылі, вось тут як бы там быў тэнгрызм, шаманізм, усё, але гэта быў будызм. Будызм, як ён сюды прыйшоў, ён сюды прыйшоў праз манголаў. Бо, як мы памятаем, бураты, яны з такой монгольскай макрасям'і, там культурнай таксама моўнай. Ну, як гэта увогуле адбылося? Ну, была такая вось вялікая монгольская імперыя, монголы, яны вось традыцыйна былі качэўнікі, і суадносна у іх такая была рэлігія паганская, называлася тэнгрыянства. Але так, вось ужо потым у 13 стагоддзі Чынгісхан, ён, па-першае, загляджваўся там у будызм, а ўжо потым яго ўнук Хубілай-хан, ён прымае вось таксама будызм, адну з яго плыняў. Ну і ўвогуле, сярод менавіта кітайскіх уладанняў падчас кіравання імперыі Юань, якая якраз такі ўключае сабе ў Кітай і вобласць Бураты, у гэты час прыходзіць спачатку да манголаў будызм, і вось мы зараз ведам таксама Манголія як такую будыйскую краіну, і таксама потым праходзіць будызм і да Бурату. То есть, па-першае, такі праз вялікую мангольскую імперыю, то есть Манголія уключылася тотальна да ўсяго света, у якім быў будызм, а потым менавіта яшчэ праз Кітай ён сюды прыйшоў. І вось так, здесь быў такі будызм цэнтралізаванага тыпу, які там прайшоў праз Кітай, праз Тыбет, гэта ўжо там не першапачатковы і будызм, так мовіць, выключна ідэйны, які там быў Індыі, але ж гэта ўжо будызм як адміністратыўная моц. У яго ўжо ёсць канцэпт сетак манастыроў, што ёсць такое пісьмо, то есть гэта больш всего будызм падобнае тут на, як, напрыклад, на хрысціянства ў ранняй сярэднявечнай Еўропе. Гэта такая была адміністратыўная моц. І вось, што зрабіў будызм гэтай асяроддзі, ён зрабіў тут увогуле вялікую такую сетку манастыроў, называліся яны дацанамі. І гэта не проста былі сеткі манастыроў, дзе практыкавалі будызм. Больш за гэтага, там, па-першае, гэта былі манастыры, у якіх ведалі пісьменнасць. І ажно две. Па-першае, гэта санскрыт, такая мова літургічная, ну, так, як бы, як латыні для каталікоў, там, як бы, царкоўнаславянская там для славянаў, там, для православных, усходніх і так далей. Таксама вось менавіта тыбецкая санскрыт, але ён запісваўся там не індыйскімі пісьменнасці, але вось менавіта тыбецкімі літарамі, бо як бы сюды ён прыйшоў туды будызм менавіта з Тыбету. Таму вось. І па-другое, тут таксама пісалі яшчэ мангольскім пісьмом, яно вывучалася, але ж яго там адаптавалі пад буратскую мову, і таму вось тут з'явілася буратскае пісьмо. Таму так, у выніку
тыбецкая мова яна выкарыстоўваецца часткова для адміністрацыі, ну, это санскрыт часткова для адміністрацыі, часткова і выключна для літургіі. Таксама бурацкаму таксама часткова для адміністрацыі, часткова з такіх у культурна каждадзённым карыстанні. Таму так, у выніку, па-першае, две сістэмы пісьменнасці, не просто две мовы, две менавіта розных сістэмы пісьменнасцяў. І акрамя гэтага таксама развіваецца, па-першае, у позняй часы друк гэтымі у манастырах, і ў выніку манастыры становяцца мясцовымі цэнтрамі асветніцтва. Ну, як я раней казаў, такія паралелі з царквой у заходняй Еўропе ў раннім сярэднявеччы. То есть менавіта тут нават без прысутнасці дзяржавы, як нейкі на гэтай тэрыторыі, так, былі там степныя каганаты, тое-сё, але ж яны страцілі пасля, па-першае, падзення імперыі Юань у Кітаі, вось прыйшла імперыя Мін, і таму як бы Кітай падчас гэтага ён страчвае кантроль над Прыбайкаллем, дзе якраз такі і жылі бураты. А потым таксама і тут трошкі патусілі над гэтай малі кантроль степны каганат, але яшчэ мы абмяркоўвалі, які быў гэты кантроль на мінулым стрыме, то есть ён такі быў, ну, такім намінальным, ён выражаўся там у рэгулярным збору даніны. А потым ужо ён таксама спаў, і здаецца, дзяржавы на гэтай тэрыторыі не было, але у нас ужо была сетка менавіта адміністрацыі і сетка адукацыі, збору падаткаў, і ў выніку тут вельмі такі развітое грамадства было, нават без нейкага там афіцыйнага прысутнасці дзяржавы на гэтай тэрыторыі. І вось, калі сюда ўжо прыйшла расійская імперыя ў 17 стагоддзі, яна зразумела, што гэта не нейкі там дзікія плямёны, які там проста жывуць аленеводствам, не, гэта менавіта цэнтры культуры. І культуры не горш за расійскую, рускую. Таксама яна адукаваная, яна, па-першае, будызм, гэта рэлігія цэнтралізаваная, так, яна здавалася трошкі цікавай, іншай для расійскіх казакоў і для расійскай дзяржавы, але ж у выніку яе як бы прынялі і афіцыйна прызналі ў 17 стагоддзі. Як бы Расія зразумела, што гэта там не нейкія степныя каганаты неадукаваны, не нейкія там зноў жа варвары, так бы мовіць, ну, як расійская імперыя адносілася там да мясцовага там недзяржаўнага насельніцтва. Але так, гэта было, ну, так бы мовіць, дзяржаўнасць без дзяржавы. Таму што гэта была цэнтралізаваная сістэма адміністрацыі і адукацыі на гэтай тэрыторыі. Ну вось, і менавіта гэтая праслойка, дзякуючы рэлігіі, вось рэлігійная арганізацыя, яна нават стварыла палітычную дзейнасць, таму што вось усе гэтыя манастыры, усе гэтыя дацаны, яны супернічалі між сабой, напрыклад, за статус самага галоўнага манастыра. То есть нават, зноў жа, дзяржава не было, было палітыка, адукацыя, адміністрацыя і нават нейкае супрадзеянне. Таму вось, буряты 19 стагоддзя, гэта адміністрацыя, палітыка, толькі без прысутнасці дзяржавы. Таму што, Расія сюды прыйшла на гэтую тэрыторыю, што яна бачыць? Каб збіраць падаткі, ёй не трэба там сюды слаць сваіх чыноўнікаў, там, зноў жа, рабіць увесь адміністрацыйны апарат. Не, яна проста можа дамовіцца там з гэтай сеткай манастыроў, таму што яны цэнтралізаваны, і казаць: добра, вы вось раней збіралі падаткі, каб будаваць манастыры, а вось, калі ласка, давайце нам вот это 10% ад вашых падаткаў, і мы іх таксама будзем далей ўжо ў Петербург ссылаць. Лады? Добра, лады, окей. Таму вось, прызнанне будызма легітымна ў бураты было як бы ў цікаўнасцях дзяржавы, і таму як бы яна яго прызнала даволі лёгка. Нават ужо ў 17 стагоддзі, то есть 18 будызм там не працісняўся моцна асабова, наадварот, дзяржава, як бы так мовіць, яму давала рэспект. Дык вось, і менавіта дзякуючы гэтаму у буратаў там у адным з першых увогуле ва ўсім рэгіёне расійскім, сібірскім, узнікае свой нацыянальны рух, таму што ў нас ужо ёсць нейкая праслойка адукаваных людзей, якія ўмеюць чытаць, пісаць, зноў жа думаць, разважаць, але ўжо яны могуць пускаць свае разважэнні толькі ў тэалагічны бок, але ж зноў жа і ў бок нацыянальны, светскі. І таксама гэтыя манастыры, ну, яны такія даволі багатыя, таму яны зноў жа могуць падтрымліваць гэту праслойку элітнай інтэлігенцыі, у якой суносна і з'яўляецца ўсякія гэтыя нацыянальныя ідэі. Вось. Іх там нават быў свой друк на бурацкай мове. Дык вось. Напрыклад, добра, людзі, адным з найважнейшых увогуле дзеячоў становіцца такі чалавек, як Базар Барадын. Яго ідэі, яны вельмі цікавыя, таму што яны звязаны з будызмам і з левымі рухамі. Ён пытаўся аб'яднаць у выніку, як у бурацкай нацыянальнай ідэі, будызм, сацыялізм, еўрапейскія філасофскія плыні і як бы дасягненні сучаснай навукі. Ён быў такім староннікам абнаўленчага будызма, тое, што потым складзецца ў такі рух, як называецца будысцкі сацыялізм. Такое. Я шчыра не чуў
ніводнага разу пра будысцкі сацыялізм увогуле як пра такую з'яву да таго, як я пачаў вывучаць гісторыю гэтага рэгіёна. Ну, я думаю, вы таксама. Таму так, гэтая плыня сапраўды існавала, і якраз такі бурацкія нацыянальныя дзеячы 19 стагоддзя яны бачылі ў гэтым бурацкую нацыянальную ідэю, што гэта будызм, гэта таксама уплыў шаманізма, бураты яны таксама шаманізм, ён быў змяніўся, таму што ён бачыў, што значыць такая арганізаваная цэнтралізаваная рэлігія, і ён таксама сінкрэтызавана змяніўся, ну, таму што вось у вас побач развіты сусед, і вы не такі развіты, як ваш сусед, але ж вы яго там час ад часу падглядаеце і там робіце, але ж ужо на свой лад, але прынцыпы як бы вы ў суседа бачыце, якія ёсць. То есть гэта, ну, не тое, каб я кажу, што бурацкі шаманізм, ён пад капірку там з будызма. Не, але ён такі змяніўся моцна пад яго ўплывам, і таму ён такі вельмі асабовы, і ён не знішчыўся, напрыклад, падчас таго ж часу савецкага кіравання над гэтай зямлёю, і вось зараз ён таксама такі адзін з самых знаменітых увогуле будызмаў якраз ва ўсёй Сібіры. І гэты Базар Баратын менавіта бачыў ідэю бурацкага народа, якраз гэта нейкую мяшанку, ну, не бачайце, мяшанка гэта так, не просто гучыць, нейкае змяшэнне і сінкрэтызм вось менавіта сацыялізма, будызма, традыцыйнага руха і навуковага прагрэсу, таму што бураты якраз сабе бачылі як такімі навуковымі прадвінутымі людзьмі. Таму так, ідэі бураты, яны вось трошкі па-іншаму. Бураты ўжо, так, яны змагаліся за сваё існаванне, якраз таксама былі трошкі абеспакоены тым, каб не знікнуць, каб не асімілявацца, але ж гэта ім гразіла менш, чым, напрыклад, тым жа якутам. Таму так, Кулакоўскі паставіў свой фокус менавіта на захаванне, на выжыванне якутаў як этнаса, але ж бураты яны дзейнічалі трошкі па-іншаму. Таксама, і вось менавіта пры састаўленні гэтай нацыянальнай ідэі яны, зноў жа, было вельмі цікавы досвед, і яны глядзелі не толькі на Петербург, не толькі на сацыяльныя рухі унутры расійскай імперыі, і потым таксама пад уплывам іх стваралі свае сацыяльныя рухі, але ж таксама ў заходнюю Еўропу, на Маркса, на Энгельса і на іншых філосафаў. Таксама такі чалавек, як быў Цыбен Жамцарана, ну, бачайце, што вас груджу фаміліямі, а потым не буду. Просто зараз хачу растлумачыць менавіта, як адрозніваліся нацыянальныя рухі ў розных народаў. Таму так, ён таксама арганізоўваў, так, зноў жа, хачу нагадаць, што гэта зноў нацыяналізм, эвалюцыя народа ў нацыю, тут буратаў праходзіла менавіта праз ідэалогію. Вось мы там як бы возьмем будызм, сацыялізм, навуковыя дасягненні, вось мы ў гэтым бачым сваю будучыню, зноў жа, адаптацыя традыцыйнага уклада у індустрыяльнае грамадства ў сучасны перыяд. І таксама Цыбен Жамцараноў, ён таксама робіць гэтую трансфармацыю. Ён, напрыклад, бачыць шаманскія практыкі, ён прапануе расійскаму этнаграфічнаму музею Петербургу казаць, што давайце я зараз езжу у экспедыцыю, я вось такі, зноў жа, адукаваны чалавек, я там гэта этнаграфічную экспедыцыю пазбіравым экспанату і адпраўлю вам у музей. Зноў жа, каб пабачыць элементы бурацкай культуры, не трэба ехаць у Буратыю і там жыць і, зноў жа, камунікаваць з мясцовымі людзьмі, а магчыма, нават калі ты бураты жывеш у Петербургу, ты можаш дакрануцца да сапраўды спадчыны і жыцця, быта свайго народа, сходзячы ў музей, якраз такі дасягнення, прадмет, які асабовы індустрыяльнаму грамадству. І зноў, фарматаванне праходзіць. І вось цікава, што ў розных народаў гэтае перафарматаванне, фармаванне з народа ў нацыю праходзіла па-рознаму. Хтосьці гэта структураванне фальклора і народных ведаў, як якуты, хтосьці гэта рабіў праз менавіта выяўленчае мастацтва, якое потым дасылалася ў музей, як алтайцы. Гэта не абмяжоўся гэтым, але ж я гэта выбіраю як такі адны з галоўных вектараў. А хтосьці, наадварот, праз такое ідэалогію і матэрыяльную культуру, як бураты. І вось, такім чынам, у канцы 20-го стагоддзя мы бачым вось некалькі мадэляў развіцця ўнутры Сібіры нацыянальных ідэяў. Так, амаль што вось у нас у авангардзе ішлі вось вялікая тройка: бураты, якуты, саха і алтайцы. Астатнія таксама пацягнуцца, я буду распавядаць пра іх, але ўжо ў 20-м стагоддзя. Таму так.
І, дарэчы, вось уся гэта інтэлігенцыя, яна была вялікая, ну, як бы, не большасць інтэлігенцыя, але вялікая частка ў ёй цягнулася ўсё ж такі да сацыялізма, як і іншая таксама інтэлігенцыю расійскай імперыі. Таму, напрыклад, і змены, якія адбудуцца ў 20 стагоддзі, яны будуць прыймацца на месцах і імі будуць актыўна карыстацца інтэлігенты. Таму, напрыклад, калі сюды прыйдзе савецкая ўлада, нацыянальныя дзеячы 19 стагоддзя таксама будуць узаемадзейнічаць актыўна і з імі таксама. І вось, гэтай ідэі пакуль што існуюць лишь у галовах інтэлектуалаў, і сапраўдныя яны жадаюць нейкага люфта, нейкай рэчы, каб ажыццявіць свае ідэі. Таму што зараз статус-кво. Калі ты штосьці зробіш, вось, калі ты захочаш ажыццявіць свае ідэі, там, будысцкі сацыялізм пабудаваць, або там даць больш аўтаноміі народу саха, народу якутаў, калі ты захочаш там штосьці, або там займацца сібірскім вабласнічствам як ядрынцаў, то хутчэй за ўсё, то табе хуценька пагрукаюцца ў дзверы царскія жандармы. Пакуль што ажыццяўленне гэтых ідэяў немагчыма, але яны з'яўляюцца. І з'яўляецца такое чаканне люфту, які б дазволіць ажыццявіць усе гэтыя ідэі. Ён пакуль што немагчымы. Але ўж цікава, а што будзе тады, калі ты зможаш напечатаць сваю газетку, у якой будзе штосьці напісана, якое не будзе падабацца царскім уладам, ну, зноў жа, пра нацыянальнае развіццё, але да цябе не прыедуць у той жа час царскія жандармы. Ці будзе такая магчымасць, калі гэты стары імперскі строй, які не дазваляе моцным зменам, нават пад уплывам, пад ціскам інтэлектуалаў да змяненняў, вось ці будзе той момант, калі гэты царскі імперыялістычны строй зменіцца, ці будзе такі люфт, які дазволіць ажыццявіць мары аб аўтаноміі мясцовых народаў, мары не толькі аб ажыццяўленні культурнага развіцця народу, але ж таксама палітычным. Ці будзе такое магчыма? Ну і зараз мы пераходзім, таму што ў нас адбываецца 20 стагоддзя, акрамя Кітая далучаецца яшчэ Японія, і мы бачым, што вялікая імперская расійская машына трошкі пачынае трашчаць. Не па швам, але ж трошкі год за годам ўсё ж такі разумела яе неўстойлівасць. Спачатку гэта правяраюць японцы, што важна, і заяўляюцца ў сваіх прэтэнзіях на гэты рэгіён. Спачатку яны, зноў жа, адбываецца руска-японская вайна, і сібірякі бачаць, што зараз ужо з'яўляецца новы гулец на гэтай палітычнай арэне, які мае прэтэнзіі на гэта. Гэта Японія. Японія, яна надае расійскай імперыі і замовіць з ёй мірную дамову. І мясцовыя бачаць, што магчыма. Расійская імперыя, яна не ўсёмагутная. Зараз ёй надавалі японцы башмаком. Вось цікава, калі хтосьці іншы надае, ці яна можа разваліцца, ці яна можа змяніцца? Спачатку гэта праверылі японцы. Ці будзе потым тое, што даканае імперыю канчаткова. Мы яшчэ паглядзім, але ж давайте параўнаем, з чым прыйшла Сібір у 19 стагоддзе і якой яна выйшла. Спачатку 19 стагоддзя Сібір яна была такой жа, як у 18, ну і прыклад нават як у другой палове 17 стагоддзя. Просто сетка паселішчаў, якая вырасла з астрогаў, якая была цікавай расійскай імперыі толькі як месца ультарызатар для незручных ёй людзей і месца, якое пастаўляе скуркі. Больш нічога. Выйшла же яна з 19 стагоддзя з аб'ектам стратэгічнай важнасці для расійскай імперыі, транссібірскай чыгункі, з аб'ектам, з тэрыторыі, дзе мясцовыя народы сабе ўжо пачалі асэнсоўваць і маць прэтэнзіі на аўтаномію ў складзе расійскай імперыі. Выйшла яна месцам, дзе ўжо сфармаваўся вялікая прастойка інтэлектуалаў, якім не задавальняў статус-кво, якія хацелі таксама не толькі культурна, не толькі на словах, але яшчэ палітычна змяніць увесь пазіцыю Сібіру ў расійскай імперыі. І таксама яна мадэрнізавалася. З'явіліся шахты, з'явіліся працоўныя. Сібір, яна
не тое, каб спраўдзіла мару Міколая Ядрынцева. Яна не стала такой жа паўнавартаснай часткай расійскай імперыі, як і ўсе іншыя. Так, яшчэ было куды ісці, але ж яна да гэтага наблізілася. Самае важнае тое, што яна пачала маць свае цікавасці ў гэтым рэгіёне, і што таксама я з'явілася сваё меркаванне на сваю будучыню, і з'явіліся нейкія мэты. А вось ці спраўдзіцца гэтыя мэты, ці гэтае меркаванне зменіцца, гэта праверыць ужо 20-е стагоддзе. І ў 20-м стагоддзі ажыццяўляюцца гэтыя мары, гэтыя ідэі аб нацыянальных сібірскіх дзяржавах. Але ж яны ажыццяўляюцца, як не то было б странна, не ў Расіі, не ў Японіі, таксама прэтэндэнту на сібірскі рэгіён, але ж менавіта ў Кітаі. Так, менавіта з кітайскіх тэрыторыях выходзяць першыя сібірскія дзяржавы. І вось пытанне, чаму? Ну, па-першае, Кітай, ён кантраляваў такую нармалёвую частку паўночнай Азіі, ну, якраз тое, што мы называем Сібір'ю, то есть, напрыклад, Урянхайскі край, Тува, ну, сучасная рэспубліка Тыва, таксама Манголія, знешняя і ўнутраня, ну так, гэта гістарычна там дыспутуецца, ці Сібір гэта ці не, але ж як бы ў нашым культурным кантэксце гэта важна. Таксама Маньчжурыя, вось гэта такі правы рукаўчык Кітая, вось якраз адкуль прыйшла якраз кітайская дынастыя Цын у Кітай, і таксама ўсходні Туркестан. Ну, ён не традыцыйна не адносіцца да Сібіры, але ж ён як бы з ёй мяжуе, і якраз з'яўляецца зонай уплыву Кітая на гэты рэгіён. Таму вось, Кітай кантраляваў такую нармалёвую буйную частку Сібіры. І вось цікава, што з усіх трох вялікіх прэтэндэнтаў на гэты рэгіён, Расійскай імперыі, Кітая і Японіі, Кітай менавіта першым пачынае трышчаць вось менавіта па швам. Таму што вось ужо ў пачатку 10-х гадоў, ну і ўвогуле, у пачатку 20-го стагоддзя у ім як бы адбываецца нейкі жах, як бы як казаў адзін гісторык, там рэгулярна ў Кітаі адчыняецца партал у пекла. Ну дык вось, ён адчыняецца ў гэты раз, гэта падзенне апошняй кітайскай імперыі Цын. Вось, там увогуле пачынаецца абсалютны разброд і шатанні. Там як бы людзі, якія там інтэлектуалы незадаволеныя еўрапейскім уплывам на Кітай, усе як бы патрабуюць перамен, Кітай тэхналагічна адстае відавочна да ўсяго свету, усіх, ну, большасці людзей у ім не задавальняе статус-кво. Ну, як бы, і як звычайна вырашаюцца такія праблемы ў Кітаі татальнай грамадзянскай вайной і паўстаннем. І таму так, цэнтральная адміністрацыя якраз у Пекіне, якая і трымала свой кантроль над гэтымі паўночнымі тэрыторыямі, яна трышыць па швам. Зараз у ёй не з'яўляецца, няма нейкага прыярытэту вось трымаць сваю зону ўплыву на паўночных рубежах і там супернічаць з Расіяй над імі. Зараз не, проста ў Кітаі зараз задача выжыць, з якой ён і так ужо не вельмі добра спраўляецца. Таму вось якраз у сібірскіх народах, якія жылі на паўночных тэрыторыях імперыі Цын, з'яўляецца шанец якраз такі выбіць сябе незалежнасць і суадносна стварыць свае нацыянальныя рэспублікі, таму што ідэі нацыяналізму прыйшлі і сюды. Ну, але ж так, тут моцна культурнага падняццё, напрыклад, у той жа Туве не было, я ўжо было там у 20-м стагоддзі будзе, але ж, ну, ідэі аб тым, што мясцовыя народы павінны маць сваю дзяржаву, яны ўжо былі і тады. І дык вось, акрамя гэтага, таму у нас аддзяляецца вось такі рэгіён ад Кітая, вось як мы бачым зараз, што б мы назвалі знешняй Манголіяй, і Урянхайскі край, зараз, ну, там гістарычна Тану Тува, зараз, ну, ўжо тэрыторыя Рэспублікі Тыва, яны аддзяляюцца ад Кітая, і таксама вось зараз што? Што мы бачым? Яны аддзяляюцца ад Кітая, выяўляюць сваёй незалежнасці, але што ім трэба зрабіць? Яны разумеюць, што калі яны зараз не знойдуць нейкага там унешняга сюзерэна, які б іх абараняў, насылаў бы войскі, абараняў іх незалежнасць, то зараз проста Кітай вось трошкі пераможа, перадыхне, і сюды прыйдзе проста кітайскі полк, які іх незалежныя рэспублікі цалкам увогуле там за пару дзён разграміць. Таму ім патрэбен нейкі абаронца знешні. Ну, як вы бачыце, тут варыянтаў вельмі няшмат. Тут Кітай, ад якога яны толькі што аддзяліліся, і, разумела, яны ў яго прасіць абарону свайго суверэнітэту не будуць, і Расійская імперія. Таму так, Мангольская народная рэспубліка, якая стварылася, і таксама Тувінская, ну, гэта зараз не зусім рэспублікі, у іх яшчэ няма там устойлівых там інстытутаў, але ж яны, ну, так сабе называюць.
і плануюць у выніку далейшым гэта развівацца, лишь проста гэта дзяржаўныя фармаванні, якія развіліся на тэрыторыі Манголіі і Тывы, яны запрашаюць падтрымкі ў Расіі, каб яны абаранілі іх суверэнітэт і не дазволілі кітайскім войскам сюды прыйсці і зноў захапіць. І таму так, гэты статус-кво захоўваецца на 10-е гады, пакуль яшчэ расійская імперыя стаіць. Што вось Кітай, ён фармальна заяўляе прэтэнзіі на гэтай тэрыторыі, як бы вось Кітай, ён вось малюе такую сваю мапу, як бы ад Тыбета да Маньчжурыі, ад Тывы там да Гуанчжоу. Ён кажа, што гэта ўсё тэрыторыя кітайскай імперыі, вось якая па дамовам была заключаная, але як бы расійская імперыя, у яе тут стаяць войскі, у яе тут ёсць адміністрацыя, яна як бы не збіраецца нейкія гэтыя народы аддаваць назад Кітай. Яна просто пашыла здесь зону сваю ўплыву. І так, міжнародна ўключаць з гэтай тэрыторыі ў свой склад, гэта будзе такі вялікі змяшчэнне балансу моцу. Еўрапейскія дзяржавы ёй гэтага не дадуць, нават пры такім вельмі сумным становішчы Кітая. Але ж яны тут маюць значны ўплыў, больш за кітайскі. І таму так, калі ўжо і расійская імперыя потым будзе трашчаць абсалютна, вось гэтай рэспублікі будуць ужо маць шанс на поўную незалежнасць. Але зараз, дзякуючы расійскай падтрымкі, яны так могуць захоўваць на час сваю незалежнасць ад Кітая. Вось такая мангольская і тывінская рэспублікі. Вось, гэта такія 10-е гады. І вось цікава, што Манголія, таксама, думаю, варта пагаварыць, якая была ідэалогія ў гэтых рэспублік. Таму што, напрыклад, Манголія, тая самая, яна зрабіла главой сваёй дзяржавы, зноў жа, вярхоўнага тыбецкага манаха, кіраўніка манастыром Бода Гэгена VIII. Гэта вышшы будыйскі такі іерарх Манголіі. Вось гэта вельмі характэрна для нашага рэгіёну будыйскай Азіі. Таму што здесь нацыянальны рух узнікаюць не з верхавенствам генералаў ці палітыкаў, але з верхавенствам будыйскага монаху. Таму што тут сітуацыя падобная да бурацкай, якую я ўжо растлумачыў раней, што тут як бы манастыры менавіта з'яўляюцца такім цэнтральным адміністратыўным такім восью у рэгіёне, на якой якраз толькі потым і наслаивалася такія нацыянальныя ідэі. І таму гэта лагічна, што потым яна ўзнікла нават як такая тэакратыя будыйская. Манголія аб сабе гэта заяўляла. Ужо потым яна стане больш рэспублікай, але зараз яна заяўляе сабе як аб будыйскай тэакратыі. Дык вось, гэта новая дзяржава, яна робіцца манархіяй і будыйскай дзяржавай. І зноў жа, але яе сюзерэн гэта Расія. Па тым жа прычынам, якія мы абмяркоўвалі дагэтуль. Ну і таксама Тыва, яна асвабаджаецца і становіцца пад кантролю Расіі. Потым, калі Расіі стане две, яны потым будуць вагацца, але гэта я ўжо трошкі забягаю наперад. Вось, ужо праз 10 гадоў, як з'явіўся шанец ужо ў сібірскіх народаў унутры Кітая, з'явіўся шанец і ў сібірскіх народаў унутры расійскай імперыі. З'явіўся гэты люфт, які яны так прагнулі. З'явілася гэтая магчымасць незалежнасці, гэтая магчымасць паслаблення ўлады цэнтру, аб якой яны так марылі. Ужо зараз, калі ты напечатаеш сваю газетку з прызывамі там аб незалежнасці Сібіры ці там аб пашырэнні аўтаноміі мясцовага карэннага насельніцтва, нацыянальнасці, табе зараз не пагрукае вось у той жа дзень, як бы у дзверы твоёй кватэры там царскі чыноўнік або там царскія войскі. Царскія войскі зараз ці пайшлі на фронт суадносна, як бы там, таму што выстрел Сараева, Першая светная вайна здараецца ў гэты момант. А таму яны пайшлі на фронт, на фронте яны расчараваліся у царскай уладзе, і таму яны пайшлі рэзаць і іншых царскіх жаўнераў. Таму так, у нас пачынаецца расійская грамадзянская вайна. Як бы я зараз моцна не буду удавацца у яе прычыны там, у яе вытокі, але ж, засяронімся на тым, што гэта значыла для нашай Сібіры. Дык вось, Сібір, яна становіцца таксама аднім з галоўных тэатраў вайны ў грамадзянскай вайне, і яна выключна на першы порах яна з'яўляецца такім базай белых, таму што менавіта ў еўрапейскую частку і таксама цэнтральную Азію белыя там прайграюць там з цягам часу. Вось Сібір стане такім апошняй цытадэллю для белых войскаў. Яны яе не хацяць ніяк аддаваць і пачынаюць суадносна там робіць свой галоўны генштаб. І пакуль яны робяць свой галоўны генштаб, яны ствараюць такую нават палітэю, як Сібірская рэспубліка. І вось
Цікава, што ў гэтай сібірскай рэспублікі яна была створана адначасова з двумя такімі палітычнымі плынямі ўнутры ёй, якія былі адзін аднаму такія супярэчлівыя. Таму што гэта было такое? Першае тут было меркаванне, што гэта якраз такі сапраўдныя нашчадкі Нікалая Ядрынцава. Яны казалі, што вось нарэшце наша ідэя сібірскага абласніцтва, яны спраўдзіліся. Вось па заветам Ядрынцава, Патаніна, мы Сібір, мы з'яўляемся такім суверэнным гістарычным суб'ектам. Мы не губернія, мы патэнцыяльная рэспубліка. Мы як бы не проста, вось зараз ёсць незалежная рэспубліка. Мы эканамічна самастойная сістэма. Сібір мае права быць дзяржавам, не толькі тэрыторыяй, падчыненай Масквою. Так, і таму яны з'яўляюцца такім ідэалагічным рухавіком у гэтай сібірскай рэспублікі. Але ж пытанне, хто тады яе абараняў і чаму яна таксама была створана? Таму што гэта такая была ідэалагічная падаплёка, чаму яна так называлася. Акрамя гэтага, быў такі галоўны ўсё такая плыня, гэта такі часовы праект белых войскаў, царыстаў, таму што так, яны бачаць, што ў Еўропе ў іх паразы, у Цэнтральнай Азіі ў іх паразы, і Сібір, па сутнасці, з'яўляецца іх апошнім такім цытадэлю, апошняй тэрыторыяй, якую яны кантралююць ва ўсёй расійскай імперыі. Яны кажуць, што добра, мы зараз перагрупуемся, мы зараз робім такую рэкаардынацыю з сучаснай палітычнай абстаноўкі, і мы вось робім такую сібірскую рэспубліку. Гэта рэсурсная база і фронт вайны. Гэта перадышка, не новая абсалютна краіна. Гэта такая часовая аўтаномія, а потым мы восстановім імперію. Зараз так, мы аб'яўляем, вось у нас побач вось такія вельмі ідэйныя людзі, яны там кажуць, што Сібіру патрэбна незалежнасць, тыры-пыры, ўсё такое, мы-то ведаем, што гэта байкі нейкія. Камон, якая незалежная Сібір? Як бы, божа цара храні, вы што такое? Калі ласка, мы вось зараз проста зробім сібірскую рэспубліку, каб вось заваяваць давер гэтых такіх чудакоў, якія там кажуць аб нейкім абласніцтве. Мы нармальна зараз перагрупуемся, зробім новыя франты, даб'ем назад еўрапейскую частку расійскай імперыі. Усё проста. Але зараз гэта проста такая рэкаардынацыя нашага палітычнае становішча. Мы прайгралі Еўропу, Цэнтральную Азію, добра, у нас засталась Сібір, будзем значыцца Сібір'ю. Але проста гэта такі фронт рэкламацыі, так мовіць. Потым у нас няма плану захоўваць гэтую сібірскую рэспубліку. Гэта не новая палітэя. Это плацдарм, каб потым назад усё захапіць. Ён такі вось быў падтрыманы менавіта такога погляду, менавіта атрымалася армія, якая якраз такі абараняла сібірскую рэспубліку, таму гэта такі быў падыход сапраўды фактычна пануючаму, адрозненне ад такога ідэалагічна пануючага такога падыходу сібірскага абласніцтва, які менавіта даў назву, даў ідэалагічную падаплёку гэтай рэспубліцы, але які не маў такога нармалёвага фактычнага моцнага ўплыву. Сапраўды моцны ўплыў мала армія, якая падтрымлівалася ідэяй, што гэта часовая аўтаномія якраз у главе з такім генералам Калчаком, і таксама якую падтрымліваў чэхаславацкі корпус, менавіта які пачаў сваё доўгае адступленне да Уладзівастока. Пакуль што яго не было, пакуль што яны думалі, што вось мы зараз усё адаб'ем. Ён кантролюе, дарэчы, частку сібірскай магістралі, і бачна, нарэшце, транссібірская чыгунка, яе сапраўды стратэгічны ўплыў на Сібір, бо як бы мы бачым, што хто кантралюе сібірскую чыгунку, той сапраўды кантралюе Сібір. Калі белыя кантралююць чыгунку, разумела, што там яны і лёгка могуць кантраляваць тыя ж паўночныя тэрыторыі, бо яны як бы кантралююць снабжэнне, пераброску войскаў і так далей. А калі чырвоныя пачнуць захопліваць гэтую магістраль, то бачна, што менавіта толькі на гэтай Сібіры без магістралі выжыць нельга. Калі вы згубілі магістраль, менавіта чыгунку сібірскую, то ўсё, у вас ўсё абсалютна знікла, ўсё прапала. І таму так, калі абарона белых пачне сыпецца, калі ў нас чырвоныя будуць займаць сібірскую магістраль, нават калі яны не дайдуць да той жа Камчаткі, да той жа Чукоткі, да берагоў Паўночнага акіяна, ўсё як бы стане зразумела. Чырвоныя захапілі чыгунку, а значыць гэта што? Значыць гэта адсутнасць снабжэння, адсутнасць нармальнай магчымасці пераброскі войскаў, адсутнасць нармальнай лагістыкі, таму ўсё пачне сыпацца ў белым ваенным тэатры. Вось так. Адначасова, дарэчы, успамінаем нашу Манголію. Што тут тварыцца? Калі ў нас пачалась уся гэтая заварушка, у Кітай адразу гэта пабачыў, нават гэтыя апошнія дабіткі ўжо там кітайскія ўлады
яны пасылаюць сюды войскі, каб вярнуць кантроль над мангольскай рэспублікай, над мангольскай тэрыторыяй, тывінскай таксама. Таму што у нас ужо ўсё, сінхайская рэвалюцыя адгрымела, у нас ужо кітайская рэспубліка, а не там нейкая імперыя Цин. А кітайская рэспубліка, яна як бы фармальна мае прэтэнзіі на ўсе гэтыя тэрыторыі, якая мала і імперыя Цин. Яна казала, што мы проста змянілі рэжым у краіне, гэта не значыць, што падчас змянення гэтага рэжыма вы ўсе еўрапейскія дзяржавы маеце адбіраць у нас усе ўладанні. Абсалютна не, гэта не прыкольна, гэта не па міжнароднаму праву, як бы супыніцеся. І таму, дарэчы, так, зараз нашчадак кітайскай рэспублікі арыгінальнай, такі, ну зараз што мы называем рэспубліка Тайвань, то есть у нас ёсць кітайская народная рэспубліка, якая якраз камуністычная, кантралюе асноўную частку Кітая, ёсць проста кітайская рэспубліка, якая знаходзіцца на Тайвані, якая фактычна з'яўляецца такім ідэалагічным наследнікам вось першапачатковай кітайскай рэспублікі, якая скінула імперію Цин, якая не была камуністычнай у першую пару. Вось гэты зараз Тайвань, ён мае прэтэнзіі на ўсю тэрыторыю імперыі Цин, на вось гэту, то есть і суадносна там мае прэтэнзіі да Афганістана, да Індыі, там да Расійскай Федэрацыі, кажа, што як бы Тыва, выбачайце, гэта была тэрыторыя імперыі Цин. А ну вярніце, калі ласка, там да Японіі, там абсалютна да ўсіх тэрыторый Кітайскай народнай рэспублікі, таму так. І вось просто цікавую мапу, бачыце, вось такі, здаецца, фактычна кантралюе Кітайская рэспубліка толькі маленькі Тайвань, а прэтэнзіі мае на ўсё гэта вось. Таму што так, ідэалагічна падаплёка, што ў нас проста змяніўся рэжым, і гэта не значыць, што іншыя дзяржавы маюць ад нас адымаць нейкія тэрыторыі. Ну, іншыя дзяржавы малі іншыя меркаванні на гэты повод. Таму так, калі сюды прыходзяць кітайскія войскі з Пекіну, сюды прыходзяць адразу белыя войскі, каб зноў жа засяродзіць сваю зону ўплыву. І там прыйшоў не абы хто, а вось такі легендарны чалавек, як барон Унгерн. Вось гэты барон Унгерн, Штернберг, ён такі вельмі чалавек эксцэнтрычны і запомніўся ў гісторыі Сібіры. Таму што, вось пытанне, здаецца, ну, звычайны генерал, якая там у яго можа быць свая ідэалогія. Але ён кажа, што, ведаеце, я так-то, нашадак Чынгісхана, і я маю установіць вялікую мангольскую імперію са сталіцай ў Каракарум. Ну і кажа, што адносна мангольская імперія без Манголіі. Таму так, ён выбівае адсюль кітайскія войскі, як бы, ну, як-неяк судзейнічае, канешне, з белымі, але ж потым яго выбівае чырвоныя, і ён сыходзіць адсюль. Але ж, ну, проста, у нас зато ёсць у гісторыі такі чалавек, які лічыў сабе нашчадкам Чынгісхана, які хацеў, вось гэты Роман фон Унгерн-Штернберг, узрадзіць імперыю Чынгісхана і якраз імкнуўся стварыць такую буддыйска-манархічную дзяржаву, якая будзе кантраляваць тэрыторыі там ад Чырвонага мора да Ціхага акіяна. Але ж у яго гэта не выйшла, як у нас паціхоньку не выходзіць і ў астатняй белай арміі. І вось так вось. У нас чырвоныя прыходзяць у гэты рэгіён, выбіваць белую армію, а пакуль яны яшчэ гэта не зрабілі, вось цікава, а як на гэта рэагавалі таксама наша мясцовая інтэлігенцыя. Яны ж таксама ўсе разумеюць, што ў нас як бы тут зараз ёсць люфт, і мы маем карыстацца. І, напрыклад, вось у нас ствараецца такая Каракарум-Алтайская аўтаномія. Это якраз тэрыторыя, дзе там наш быў вось мастак Чарос Гуркін. Яны разумеюць, што добра, у нас жа зараз ёсць Сібірская рэспубліка, і мы суадносна хацім быць аўтаноміяй у гэтай Сібірскай рэспубліцы. Бо як бы па заветам сібірскага абласніцтва, што там адзін з яго такіх пастулатаў, гэта раўназначная важнасць усіх народаў унутры Сібірскай рэспублікі. Яны кажуць, што мы не будзем такімі ж апрэсіўнымі, як Аб'яднаныя Штаты. Мы там не будем ушчымляць усякіх там народаў і выганяць іх куды не трэба. Калі яны хацяць аўтаномію, калі яны сапраўды жывуць на гэтай тэрыторыі, хацяць, каб гэтая тэрыторыя за імі закрэпілася, то, калі ласка, як бы стварайце, таму так. Ну, як мы памятаем, гэтай ідэалогіі трымалася такая інтэлектуальная падаплёка ў Сібірскай рэспублікі. А сапраўды моц стаяла за, ну, так бы мовіць, імперцамі, якія і трымалі армію і суадносна абяспечвалі незалежнасць гэтай Сібірскай рэспубліцы. Таму так, ну, першапачаткова нават імперская армія, яна дае як бы дабро на стварэнне гэтых аўтаномій, але калі прыйдзе час, яны хуценька ліквідуюць, бо яны кажуць, што ўвогуле не раскачвайце, калі ласка, лодку, мы як бы тут зараз чырвоны наступаеце, яны зараз все отажмуць, а вы хто, вы будзеце калабарацыяністамі, Таму так, гэта пераіснавала трошкі такая спроба аўтаноміі
У ёй удзельнічалі мясцовыя лідары, і вось гэта такі караценькі перыяд, але ж усё ж такі нейкая палітычнай суб'ектнасці упершыню там за тысячагоддзі. Калі да гэтага тут была ці расійская імперыя, ці адсутнасць дзяржавы, ну ці степныя каганаты, то зараз вось першая спроба стварыць аўтаномію, яна была вось менавіта ў складзе такой гэтай белай сібірскай рэспублікі. Але ж яны былі хуценька ліквідаваны амаль што пры падыходзе савету, бо як мы бачым, сюды вось прыходзяць саветы, і армія, якая якраз такі трымала моц сібірскай рэспублікі, кажа, што ўвогуле што гэта за справы, якая каракару-малтайская аўтаномія, вы аб чым увогуле кажаце, калі ласка, сыходзьце адсюль, мы вось увогуле не час раскачваць лодку, нам не трэба тут нейкі там дысідэнты ці так далей. Гэта было цікава, прыкольна на першых парах, але зараз гэта не цікава, не прыкольна, таму так, пагуляліся і хопіць, усё. Вы нармалёвая частка расійскай імперыі, вы чаго? Але іх выбіваюць чырвоныя моцы, і вось, бальшавікі прыходзяць ужо на ўсю тэрыторыю Сібіры. Вось яны прыходзяць, але ж яны, напрыклад, там губляюць КВЖД японцаў, кітайскую усходнюю чыгунку, і таксама яны там выбіваюць белых там ажно вось дасюль. І вось цікава, што падчас гэтага, калі бальшавікі вось амаль што перамаглі, Японія таксама мала вялікія прэтэнзіі на гэты рэгіён. Яны там спрабавалі зрабіць там міратворчыя місіі, якраз вы тут бачыце, што Уладзівасток, ён знаходзіцца пад кантролем японцаў, КВЖД знаходзіцца пад кантролем японцаў, там Порт-Артур таксама, паўночны Сахалін. І вось тут узнікае такая напруга між гэтымі дзяржавамі ў гэтым раёне, таму што прэтэнзіі на рэгіён маюць дзве дзяржавы. Але ж ніводная з гэтых двух дзяржаў зараз адчыненую канфронтацыю ступаць не хоча. Японія разумее, што яна проста ўсю гэту вялікі там тэрыторыі Сібіры, нават невялікія проста да Байкала, яна можа і дойдзе, ці яна гэта будзе абараняць, а Савет разумее, што яны ўвогуле наўрад ці перамагуць японскую імперскую армію. Таму так, каб урэгуляваць гэтыя напругу, ствараецца такое Дальнеўсходняя рэспубліка са сталіцы ў Чыці. Гэта абсалютна буфернае государства, фактычна яно знаходзіцца пад кантролем саветаў, але ж у нас таксама была такая палітэя, такая дзяржава, ну хоць якая існавала і кароткі час, але ж якая трошкі нават на мапах праіснавала. Вось была такая Дальнеўсходняя народная рэспубліка. Таксама Тува, што ў нас з Тувой? Вось цікава, у нас такая ствараецца, вось пераабразуецца, у нас быў Урянхайскі край, зараз вось гэтых тюркскі народ урянхайцаў, іх пачынаюць называць тувінцы, і таму вось у нас рэспубліка перайменоўваецца ў Танну-Туву. І што гэта такое? Яна таксама падчас грамадзянскай вайны, калі мы пабачым, яна так вагалася між там вось белымі і чырвонымі. Але што значыць гэта было ваганне? Яны, канешне, там не былі ідэйна там за цара, за белых, там за рускі мір ці так далей. Не, ці там наадварот яны там вельмі ганарыліся там ідэямі камунізму ці штось такое. Не, яны проста шукалі лепшага вырашэння сітуацыі, у якой яны апынуліся. Яны як бы і астатнія мясцовыя інтэлігенцыі, яны шукалі проста лепшага выйсця. Яны карысталіся момантам. Калі ім былі гатовы прадаставіць аўтаномію ўзамен на падтрымку з іх боку, яны згаджаліся, бо як бы іх галоўная мэта была атрымаць аўтаномію, атрымаць нейкую незалежнасць, нейкае прызнанне. І таму так, калі гэта гатовы былі даць белыя ў складзе Сібірскай рэспублікі, то яны згаджаліся быць побач з белымі. Калі прыходзілі чырвоныя, каб не апынуцца на баку прайграўшых, яны адразу як бы мянялі бок і казалі: выбачайце, мы за чырвоных, як бы здароўе рэвалюцыі. Таму так, яны ў выніку апынуліся разам з чырвонымі. Чаму яны не выйшлі з гэтага зону кантролю, бо зноў жа на поўдні Кітай, ужо зараз там у дзічайшай эпохі варлардызму, але ўсё ж такі там суседні варлорд там нейкая усходняга Туркестана там або з цэнтральнай Кітай, калі ён захоча захапіць гэтую Манголію ці Туву, ён зможа гэта зрабіць. Таму так, Манголіі і Тыве, каб не страціць свой суверэнітэт, ім патрэбен быў нейкі зноў жа знешні абаронца. Гэтым абаронцам уступалі і саветы. Ну і так зноў жа гістарычна склалася. Таму так. І, дарэчы, таму так, у нас ствараецца сацыялістычная рэспубліка Танну-Тува, якая, дарэчы, праіснуе ажно да 1944 года. Ужо там падчас Другой светнай вайны яна будзе ўключана ў склад РСФСР, суадносна Савецкага звязу. Але ж да гэтага яна будзе на мапах вызначацца як такая незалежная рэспубліка. Таму так, дзякуючы ёй у нас зараз ёсць шмат якіх цікавых
рэчаў. І таму таксама акрамя гэтага у нас ствараецца такая Мангольская Народная Рэспубліка. І вось цікава, так, Манголія, дарэчы, яна не моцна так важалася між белымі і чырвонымі, тут усё ж такі яна больш такая атрымалася сацыялізму, бо после таго, як Роман Унгерн яго выбілі, камуністы з гэтай тэрыторыі, яна адразу вось падняла чырвоныя сцягі. І вось у нас такая прыходзіць цікавы люфт, такая цікавая сітуацыя, аб якой бы я хацеў распавесці. Таму што, як мы памятаем, Манголія заснавалась, ну, як і Бурятыя, як такая тэакратыя буддыйская. І ў главе дзяржавы ставаў судосна буддыйскі монарх. Але, ну добра, яна заснавалася як бы ў 10-х годах, тады гэта было разумела. Але зараз сюды прыйшлі сацыялісты і камуністы. Левыя. Як бы, ну, мы памятаем, што чырвоны зрабілі там з царскай сям'ёй расійскай імперыі. Але тут, калі ў 21 годзе прыходзяць камуністы і аб'яўляюць Мангольскую Народную Рэспубліку, яны не змяшчаюць монарха, просто робяць яго такой менш уплывовай фігурай, ну, фактычна такой сімвалічнай. І таму у нас на працягу з 21 года па 24 год, ну, 20-го стагоддзя, у нас такая цікавая сітуацыя. У нас Манголія адначасова з'яўляецца тэакратыяй, у главе якой стаіць буддыйскі монарх Бодо-Ген VIII, і адначасова яна з'яўляецца камуністычнай дзяржавай, як бы там судносна, яна там вельмі моцна сябруе з савецкім звязам, там яна там вельмі моцна там падтрымлівае, там уся інтэлігенцыя, там яна там чырвоная абсалютна. І таму цікава, на працягу 3 гадоў нас у свеце існавала камуністычная тэакратыя. Ну, як бы, ці вы можете, па-першае, уявіць, што гэты рэч можа існаваць. Па-другое, ці ведаеце вы нейкі іншы такую сітуацыю абсалютна нейкім іншым перыядзе гісторыі чалавецтва. Вось я не ведаю, дзе яшчэ ў свеце была камуністычная тэакратыя. Але вось у Манголіі яна была. Вось такі Сібір, край аксюмаронаў. Вось. Таму так. Але ж так, у 24 годзе наш Бодо-Ген VIII памірае, і яго ўжо робіцца такая сапраўдная Мангольская Народная Рэспубліка. Манголія, яна застаецца незалежнай дзяржавай, але яна сацыялістычны саюзнік СССР, і яна таксама застаецца важнейшым проста буферам паміж савецкім звязам, Кітаем і Японіяй. Таму вось цікава, такі ўстае пытанне. Чаму там савецкі звяз не далучаў да сябе Туву і Мангольскую Народную Рэспубліку, там, калі ён ужо там уключыў свой састаў там і Рэспублікі Каўказа, Грузію, там, Арменію, Азербайджан, там, і ўсходнюю Еўропу, там, і там таксама шмат якіх тэрыторый. Чаму ён вырашыў іх пакінуць не ў стане такіх рэспублік у складзе СССР? Чаму яны, ну, не фактычна не ўвайшлі ў Рэспубліку СССР? Таму што вось астатнія рэспублікі, яны таксама былі ў звязе, то есть это яны фактычна незалежныя, маюць сваё кіраўніцтва, але ж яны такім палітычным блоке, так бы мовіць. Ну, фактычна гэта было не так, але ж, ну, юрыдычна гэта было так. Ну і фактычна тут таксама цалкам падавалі як бы савецкія цікавасці ў гэтым рэгіёне. Але ж ўсё ж такі пытанне, чаму яны нават фармальна не ўвайшлі ў гэты звяз? А таму што савецкай дзяржаве трэба было нейкі буферная зона ў гэтай тэрыторыі. Таму што ў нас на поўдні там ідзе эра кітайскага варлардызма. Калі сюды вось па межам Мангольскай Народнай Рэспублікі будзе праходжа межа савецкага звязу, то ён будзе мяжаваць з такім вельмі нестабільным рэгіёнам. Тут паўсюль ідзе па сутнасці грамадзянская вайна, рэйды, рабаванні, там усякія кампаніі. І гэтыя кітайскія варлорды таксама засматриваецца на паўночнай тэрыторыі Мангольскай Рэспублікі. І савецкі зараз разумее, што зараз гэта праблема Мангольскай Рэспублікі. Але калі мы яе ў свой склад уключым, нам патрэба будзе тут дзяржаць увесь час нейкі такі сур'ёзны ваенны кантынгент на гэтай тэрыторыі. І гэта будзе, ну, невыгадна і, ну, літаральна апасна. Таму таксама Японія таксама з'яўляецца, вось я тут, гэта побач ёсць дзяржава Манчжурыя, яна вось кантралюе такое Манчжуго, называецца, і таксама дзяржава Мэньцзян, суадносна гэта Манголія, але так па-японску, Мэньцзян, Манголія. Дык вось, яна таксама мае вялікія прэтэнзіі на гэты рэгіён, і на мяжы з Японіяй трэба дзяржаць таксама кантынгент войскаў. Таму так, савецкаму звязу, ну, проста выгадней з такімі цяжкімі суседзямі, так мовіць, трымаць буферныя зоны,
над якімі ён фактычна мае ўплыў вялікі, а не проста маць прамую палітычную мяжу. Таму гэта менавіта і ёсць адказ, чаму Манголія ці Тува не ўвайшлі ў склад Савецкага звязу. Ну і менавіта дзякуючы гэтым вырашэнням зараз Манголія з'яўляецца незалежнай рэспублікай, а не там аўтаномнай рэспублікай у складзе Расійскай Федэрацыі. Дык вось, акрамя гэтага, што ў нас з мясцовымі інтэлігенцыямі, як яны адрэагавалі на прыход чырвоных, на прыход Савету ў гэты рэгіён, што яны з гэтым рабілі і як яны працавалі разам з новай уладай. Вось. Нават нягледзячы на тое, што Сібір заставалася такім апошнім з аплотаў белых менавіта падчас грамадзянскай вайны, ну па такім прычынам, як, напрыклад, нізкая урбанізацыя насельніцтва, якраз малая такая база для ідэалагічных бальшавікоў тых же самых, бо яны камуністы, яны там называліся там на пралетарыят, у асноўным толькі потым пацянуліся, напрыклад, тыя ж сяляне у агульнай ідэалогіі. Спачатку, мы ведаем, камунізм, ён планаваў развіцца у індустрыялізаваных краінах увогуле заходняй Еўропы, то есть гэта такі было нечаканасцю, што ён менавіта выбухнуў такую у аграрнай расійскай імперыі. Таму так, менавіта Еўропа хуценька пала бальшавікам, таму што іх там вельмі падтрымлівалі. Там сапраўды там былі ваенныя заводы, прадпрыемствы, якраз урбанізаваны клас, які падтрымліваў бальшавікоў. Сібір жа, яна за сваёй такой эканамічнай неразвітасці ў адносінах з Еўропай, яна там так ўсё 19 стагоддзя падцягвалася, лишь не дацягнулася. Потым таксама у 20 стагоддзі будзе пацягвацца, яна не дацягнула да такого ж узроўню урбанізацыі, як у Еўропе. Таму так, у ёй ўсё ж такі больш была такая мэтавая база белых сярод насельніцтва, то есть адсутнасць такіх пралетарыяту, больш сяляне, суадносна больш там прыхільнікі старога рэжыму царскага. Таму так, нават нягледзячы на гэта, што там Сібір, яна там у асноўным была за белых, мясцовыя нацыянальныя рэспублікі, яны вельмі добра ўзаемадзейнічаюць з новай савецкай уладай. Таму што? Па-першае, Саветам яны зараз знаходзяцца такім у вельмі шаткім стане, таму што яны вось толькі скончылі цяжкую грамадзянскую вайну. Яны вось толькі усталявалі гэты кантроль. Нават калі ўспыхне зараз жа паўстане ці там недабіты ачаг белых, гэта будзе яшчэ нам далей працяг гэтай цяжкай вайны. Яны вельмі стаміліся, у іх зараз няма рэсурсу, каб усіх там менавіта моцай кантраляваць. Калі магчыма у кагосьці проста атрымаць давер і сапраўды жаданне супрацьваць зараз з савецкай улады, а не проста прымушаць усіх быць пад кантролем, то гэта болей пажаданы сыход развіцця падзеяў. Таму так, савецкая ўлада шукала сабе на новых тэрыторыях менавіта падтрымліваючы іх людзей, якія будуць супрацоўнічаць і суадносна ставіць мясцовае насельніцтва на бок Савету. Савецкай уладзе яна зараз не мала рэсурсу ўсім надаваць сапагом па галаве і прымусіць усіх, але ж яна зараз шукала сабе нейкіх саюзнікаў і супрацоўнікаў, каб яны ўжо жылі зараз мірна разам, каб не трэба было марнаваць і так ужо не хапаючы рэсурсу кантролю і ваеннай моцы. Ну і больш за гэта, ранні камунізм, ён засноўваўся таксама на антыцарызме і антыімперыялізме. Яны казалі, што вось, падчас панавання цара тут усё прыніжалі там мясцовае насельніцтва. А ў камунізме ж, такім класічным, увогуле не важна нам, якой вы нацыянальнасці, там, на якой мове гаворыце, якая у вас там нацыянальная ідэя, калі ласка. Калі вы нас падтрымліваеце, калі вы падтрымліваеце там ідэі сацыялізма і камунізма, то вы наш найлепшы сябра, рабіце што хацеце. Мы не будзем прыгнятаць, забараняць там вашы газеты нацыянальныя, нам увогуле ўсё роўна. Раней там да вас прыходзілі царысты і казалі, вы што тут спадар там Васількай нейкую там газету пячатаеце там о развіцці якуцкай нацыянальнай ідэі, вы што там не хацеце ці там у Сібір пайсці на руднікі, то зараз нам абсолютно ўсё роўна. Магчыма развіваць сваю нацыю. Вы можете асэнсоўваць свае нацыянальнасць у складзе нашай вялікай сацыялістычнай рэспублікі. Таму што нас ідэя не ўсіх падпарадкоўваць, як гэта было на працягу мінулых 300-400 гадоў. Мы не імперыя, мы асвабаджальнікі ад імперыі, мы антыімперыялісты. Таму так, мы будзем наадварот судзейнічаць развіццю мясцовых нацыянальных ідэй. Бо гэта таксама і наша ідэя.
І таму так, 20-е годы гэта становіцца такое залатое дзесяцігоддзе для мясцовых аўтаномій. Вось калі да гэтага мясцовыя людзі, інтэлігенты, яны шукалі нейкі такі люфт, каб ажыццявіць свае ідэі, то ён здарыўся і не проста прадліўся некалькі гадоў, калі там была нейкая там нестабільнасць унутры дзяржавы. Не, ён працягваўся далей. Ён стварыў такую базу, што, магчыма, далей было проста спакойна жыць. Не проста люфт, каб існаваць, а люфт, каб проста зрабіць умовы для існавання, каб яно ўжо аўтаномна магло жыць далей. Вось, новая ўлада гэтаму судзейнічае. Таму так, новая ўладзе, наадварот, всякія гэтыя старыя ідэі, яны ажыццяўляюць. Напрыклад, вось наша Каракарум-Алтайская аўтаномія, праект, які там ажыццяўляўся там у Сібірскай рэспублікі, які там потым белыя войскі разагналі, ён зноў ужо перараджаецца, але што такую айрацкую аўтаномную вобласць. Ну вось так. Ну таму, што так, насельніцтва там называлася по-рознаму. Айраты, алтайцы, але ўсё ж такі так. Гэта просто край са сваёй нацыянальнай свядомасцю, якраз такі ў яго там чале становіцца там вельмі такі культурны дзеяч Чорос Гуркін, і там ён просто, зноў жа, зараз гэта новае залатое дзесяцігоддзе, росквіт культуры, адчыняюцца розныя тэатры, і тут там і бураты, і якуты, і пачынаецца просто росквіт нацыянальнай культуры. Про гэта трошкі потым. Таксама Бурацкая народная рэспубліка, АССР, але ж, як вы бачыце, ён у складзе не проста Савецкага звязу, але менавіта ў складзе РСФСР. Вось пытанне, а чаму так? Вось на Бурацкая, Якутская народныя рэспублікі, як бы, таму што пытанне, чаму не аддзяліліся? Чаму вось у нас зноў жа, я распавядаў да гэтага пра ідэю Савецкага звязу, што вось у нас усе рэспублікі, яны раўнавартасныя між сабой, і беларуская, украінская, і расійская там, і грузінская там, і туркменская, яны там усе адзін аднаму роўныя. Мы проста ў звязе, таму што у нас агульная ідэалогія, але ж мы палітычна, ну, дэ юрэ, абсалютна незалежныя. У нас проста агульная мэта, і таму мы на мапе склаліся ў адзін такі вялікі Савецкі Саюз. А вось пытанне, а чаму беларуская, яна мае назву БССР, ці там УССР, а вось, напрыклад, бурацкая, гэта бурацкая АССР, то есть бурацкая аўтаномная Савецкая сацыялістычная рэспубліка. Вось пытанне, чаму яна аўтаномная, а там беларуская ці украінская, яна звычайна? Таму што яна ў складзе РСФСР. А чаму яна ў складзе РСФСР? Вось тут бальшавікі, яны вось думаюць, што так, добра, калі мы зараз аддзелім ад нас гэтай рэспублікі, вось Каракарум-Алтайскую аўтаномію, яна вось тут, вось, напрыклад, ці там казахскую аўтаномію, таксама яна вось у складзе ты там каракалпакскую, гэта зараз частку Узбекістана, ці там кіргізскую, ці якутскую, у нас, па-першае, з'явяцца праблемы, а як гэта ўсё дзяліць? Таму што, як бы, на Каўказе, па-першае, гэта было вельмі цяжка даліць, там увогуле Ферганская даліна гэта нейкі кашмар, а вось тут пытанне, а як мы гэта ўвогуле будзем дзяліць? Таму што, разумела, там, з рэспублікамі, так мовіць, на акраіне дзяржавы, ну, так не ў палітычным сэнсе, але ж менавіта такім у геаграфічным. У іх все разумела. У іх ёсць вобласці, дзе нацыянальная такая першая група, яна дамінуючая. Там, напрыклад, у Магілёўскай вобласці там большасць беларусаў, там у Алешня, там не веду, Валагодскай вобласці большасць рускіх, там у Кіеўскай вобласці большасць украінцаў. І вось так разумела. А вось у Сібіры, як мы памятаем, вялікія індустрыяльныя цэнтры, яны заселеныя рускімі пераважна. І вось пытанне. Вось у нас на мапе ёсць Якутская АССР. І вось прыгожа, але ж тут ёсць такія палёсачкі і кропачкі, дзе жывуць больш свае не якуты, а рускія. І вось пытанне. А калі мы гэта зробім сваёй незалежнай рэспублікай, то што мы будзем рабіць з гэтымі анклавамі? Ці мы іх будзем захоўваць у складзе РСФСР? Ці мы аддадзім якутам? А калі мы аддадзім якутам, гэта чаму так? Гэта ж падтрымоўваецца, тыпу, тытульная нацыя якутскай будзе рэспублікі якуты, але ж, як бы, будуць там рэгіёны з большасцю насельніцтва не якутаў. Чаму? Таму вось з гэтых пытанняў проста геаграфічных, якія складаліся гістарычных, што вось менавіта у ёсць такія кропкі насельніцтва расійскага і вельмі шмат, таму што гэта вобласці урбанізаваны, там жыве даволі шмат людзей, от розні ад, напрыклад, тых жа, ну, на мапе гэта выглядае так неяк непамерна, але што насамрэч разумееце, там плотнасць насельніцтва там
часцей за ўсё менш за аднаго чалавека на квадратны кіламетр. Ну вось, гэта просто вельмі цяжка, вельмі пытальна, па-першае, зрабіць межы, па-другое, гэта таксама робіць такія геапалітычныя брэшы і праблемы, таму што вось калі мы зараз Сібір, на яе пакладзе вока зараз Японія і таксама Кітай. Яе трэба актыўна абараняць. І калі мы зараз дадзім мясцовым народам аўтаномію, у нас і зробім іх незалежнымі рэспублікамі, у нас актыўна зменшыцца магчымасці па абароне гэтага рэгіёна, чаго нам вельмі не хочацца. Таму што гэта ўсё трэба абараняць. Вось добра, дадзім мы яку там аўтаномію, а іх там прыйдуць і захопяць японцы, умоўна. І што? Калі б яны былі ў нашым складзе, у нас бы тут ўжо была б інфраструктура па военнай абароне. А калі яны не ў нашым складзе, то што? І прыйдуць і ўсё захопяць. Мы гэтага не хацім. Таму так, мы робім такі кампраміс. Яны абсалютна не нашы падданы, не людзі другога сорта, не, у іх ёсць аўтаномія. Яны атрымаюць статус рэспублікі. То есть не ўсе народы ў складзе РСФСР, якія не з'яўляюцца рускімі, маюць статус рэспублікі. Але ж, напрыклад, якуты, бураты, яны атрымоўваюць сабе статус рэспублікі, бо яны такія культурна развітыя, культурна крутыя, як бы мы іх паважаем, нам патрэбна іх падтрымка. Але з-за геапалітычных прычын і за складанасцяў геаграфіі мы не будзем даваць статус незалежнай рэспублікі. Такі кампраміс задавальнівых. Дарэчы, па такой жа цікавай мадэлі, напрыклад, казахская, яна была таксама ў складзе РСФСР, каракалпакская і кіргізская, але ж потым яны аддзяліліся. Ўсё ж такі геаграфічна, геапалітычна там было прасцей. Не ведаю, ці там, што прасцей. Вызначаць межы, хто жыве ў ферганскай даліне, ці там рабіць этнічныя межы якутаў. Паглядзім. Але ж вось так вось. У выніку у нас такі кампраміс. Што у вас ёсць ёсць тытульная мова, вы можете адукавацца на сваёй мове, у вас ёсць фармальныя правы, але у вас, дарэчы, няма права выхаду Савецкага звязу, якое ёсць у саюзных рэспублік, там грузінская, армянская, азербайджанская, там беларуская, украінская і там туркменская. У вас няма такога выхаду. Як мы памятаем, фармальна гэта саюз, і суадносна, калі дзяржава, па нейкай неразумелай прычыне захоча выйсці, так, мы нікога не трымаем, мы не тюрьма народу, так бы мовіць. Мы не каты, таму, калі ласка, хацеце выйти, выходите. Як мы разумеем, фактычна гэтага не было, але ж фармальна малі права. А у аўтаномных рэспубліках такого права не было. І таксама іх не было права на самастойную знешнюю палітыку. Ці было такое фактычнае права ў саюзных рэспубліках, таксама пытанне вельмі пытальнае, выбачайце за таўталогію. Дык вось так. І таксама добра. Таму так, фармальна атрымоўваецца росквіт. Вось гэтая мара аб аўтаноміі, яна нарэшце задавальняецца. Таксама, акрамя гэтага, узнікае такае развіццё вельмі культурна. Яшчэ забыў. Таксама ствараецца, напрыклад, такі камітэт поўначы. Вось таксама Савецкі Саюз разумее, так, у нас ёсць якуты, у нас ёсць буряты, але ж у нас таксама ёсць на поўначы там всякія там самаеды, ханты, манці, чукчы, там эвенкі, вены, вось тут у нас таксама у еўрапейскай часткі там шмат людзей жыве, і яны на поўначы, зноў жа, поўнач, гэта, як мы памятаем з часоў расійскай імперыі, гэта такая самая труднадасягальная ўвогуле вобласць на ўсёй тэрыторыі гэтай расійскай імперыі, потым Савецкага звязу. І таму так, Савецкі звяз вырашае гэтым штосьці рабіць, і ён робіць такі камітэт поўначы. Чым займаецца гэты камітэт? Ён такі займаецца якраз такі развіццём эканомікі, па-першае, па-другое, там, зноў жа, снабжае інструментамі і так далее. Па-другое, стварэнне сувязі, там пытанне, калі, вось, там, не ведаю, нейкі эвенк, ён мог і не ведаць за сваё жыццё, што ён у складзе там нейкага Савецкага звязу. Там яму там сябра мог распавядаць, што ты ведаеш, а мяне там вынудзілі плаціць ясак. А мой дзед распавядае, што там ён кудысьці хадзіў, ён бачыў нейкага казака, увогуле. Але зараз Савецкі звяз такі расклад не задавальняе, таму ён як бы хоча просто нарэшце уключыць тэрыторыю ў свой склад. І нарэшце робіцца экспедыцыя, якая сапраўды даследуе берагі Паўночнага мора, і нарэшце іх карэктна наносіць на мапу. Гэта ў Савецкім звязе, не ў расійскай імперыі. Хаця ў расійскай імперыі на мапах, калі вы паглядзім, там 300 гадоў было, дзе там яно прыгожа замалёвана, але насамрэч вось.
якія былі маштабы кантролю, што толькі ў савецкім звязе наносіць нармальна на мапу паўночнай берагі. Таксама акрамя гэтага медыцыну развіваюць і робяць адукацыю і культурнае развіццё. Там займаюцца стварэннем, напрыклад, алфавіту і пісьменнасцю для паўночных народаў. Ну, па сутнасці, гэта такая была першая ўвогуле ў гісторыі спроба масава мадэрнізаваць народы Паўночнай Азіі. Ну, што з гэтага выліцца далей, мы абмяркуем з вамі трошкі пазней, а зараз я прапаную вяртацца да нашых паўднёвай тройкі і іншых таксама народаў. Таму што так, у нас у гэты час, па сутнасці, з'яўляецца такі, я гэта называю гэты перыяд такі залатыя 20-е. Просто ввогуле залаты час развіцця ўсіх нацыянальных культур унутры Сібірах. Бо ў рэспубліках актыўна развіваецца літаратура, тэатр, нацыянальны друк, адукацыя, навуковыя даследаванні, фалькларыстыка, мовазнанне. Увогуле, ва ўсіх галінах культурнай і навукі і суадносна нацыянальнага развіцця ідзе нейкі бум, таму што калі да гэтага царская імперыя, яна ўсё ж такі трымала, казала, нельга, не хачу, не тое, але ўсё ж такі ідэі накопліваліся, то зараз зноў, калі да гэтага гэты шланг трымалі, у якім цекла гэты поток, нейкі прамень з ідэяў і праекту, трымалі, яны скопліваліся, зараз яго бальшавікі аджалі, яны ўсе а адзін момант паліліся, і таму так, гэта просто нейкі бум і развіццё нацыянальных ідэяў, і бо яны упершыню атрымоўваюць не толькі на сваім энтузіазме, але яны таксама атрымоўваюць дзяржаўную падтрымку, бо ім таксама трэба лаяльныя адміністратары, лаяльная інтэлігенцыя. Савецкай дзяржаве трэба падтрымка на месцах, і яна бачыць у гэтым цудоўную магчымасць. Напрыклад, зараз разбярэм менавіта падрабязней, што значыць увогуле гэта нацыянальнае развіццё. Напрыклад, у нас аднім з найважнейшых дзічоў становіцца такі чалавек, як Платон Аюнскі. Это такі пісьменнік, паэт, рэвалюцыянер, дарэчы, адзін увогуле са стварацелей Якуцкай сацыялістычнай рэспублікі. Бо, дарэчы, тут не было размежавання, як і ў іншых да гэтага ў царызме, бо напрыклад, у нас там раней было такі пласт багемы і пласт інтэлігенцыі. Зараз ён зліваецца ў адзін. Пласт багемы і пласт адміністрацыі. Зараз няма. Зараз все. Нацыянальная інтэлігенцыя, якая ўвесь гэты час развівалася, ей даюць шанец стаць на пост адміністратара. І яна гэтым шансам актыўна карыстаецца. Бо ён актыўна развівае якуцкую культуру, ён стварае нацыянальны тэатр, ён актыўна развівае адукацыю, там стварае школкі і так далей, прасветніцтва. Ён кажа якутам: вы якуты, вы разумныя, вы малайцы, ганарыцеся тым, што вы якуты, і ганарыцеся, што вы жыве такой добрай дзяржаве, якая вам дала гэтую магчымасць. Ну так. Таксама, напрыклад, ён сістэмазуе і запісвае такі эпас нацыянальны якуцкі цэнтральны Оланхо, вось такі цікавы, калі будзе, там магчыма прачытаць, такі прыкольны. І таксама ён стварае літаратурную якуцкую мову. І вось такі ён, па сутнасці, свой нашчаднік нашага і бацькі якуцкай нацыянальнай ідэі, вось Алексея Яксікуляха, Алексея Кулакоўскага. Бо калі ён увогуле заклаў такую базу, аснову нацыянальнага вось такога самавызначэння, то вось Платон Аюнскі, ён ператварыў гэтыя ідэі ў такую суцэльную культурную сістэму. Таксама, акрамя гэтага, Бурятыя, нацыянальнае адраджэнне атрымаецца. У Бурятыі таксама сапраўдны культурны пад'ём. Будызм не давіць, вось нашыя дзеячы, напрыклад, які мы памятаем, Цыбенджам Шарано і там таксама Базар Барадын, яны там актыўна карыстаюцца шансам, яны там вывучаюць будызм, збіраюць фальклор, там вывучаюць культуру, ствараюць школьныя праграмы, увогуле. Все добра, і гэта крута. Нарэшце, супалі магчымасці, людзі і дазвол і час. Нарэшце, Сібір гэтага чакала амаль што стагоддзя, і яна атрымала такую магчымасць. І вось гэтую магчымасць, дарэчы, і ствараюць менавіта тыя людзі 19 стагоддзя. Калі раней гэта былі толькі энтузіасты, то зараз гэта ўжо людзі, якія сапраўды ператвараюць свае мары у рэальнасць. Але ж не трэба, дарэчы, казаць, акрамя гэтага яшчэ не праводзіцца, што таксама дадатна адлюстроўваецца там на эканамічнае становішча рэгіёна, яшчэ там не будзе калектывізацыі, пра яе трошкі потым. Таму так, увогуле, эканамічна, культурна, ўсё вельмі добра.
Але не трэба казаць, што усе былі задаволены такім раскладам падзей. Не трэба казаць, што вось прыйшлі саветы, у нас гэта адразу хмаркі разышліся, неба стала зеляней, трава блакітней, там сонечка там вельмі стала добра жаць увогуле, там алені самі сталі плясаць якуцкія народныя танцы і так далей. Не, таксама былі незадаволены, таксама былі тыя людзі, якія не проста ой, я не хачу, я нічога не хачу і савету не хачу. Не, яны сапраўды таксама бачылі новыя праблемы, якія ўзніклі, і заклікалі да іх вырашэння. І таму так, калі праблемы не вырашаліся мірным шляхом, таксама пачаліся ўжо і больш гвалтоўныя незадавальненні. Вось менавіта пра гэта, пра супраціў савецкай уладзе ў 20-х гадах я зараз і буду распавядаць. Залатыя 20-е, але не для ўсіх. Бо так, калі на пачатку ўсе большасць інтэлігенцыі сустракала бальшавікоў як якраз такіх людзей, якія прынеслі нарэшце асвабаджэнне ад гэтага прыгнятальнага царскага строю, ужо праз некалькі гадоў у некаторых людзей пачалі з'яўляцца пытанні, калі пасля адной адмовы за іншай не задавальнялі іх патрэбы. Ужо там, напрыклад, на канец 20-х шмат ужо прадстаўнікоў нацыянальнай інтэлігенцыі пачалі заўважаць, напрыклад, нейкія трывожныя такія тэндэнцыі. Напрыклад, кантроль цэнтра умацняўся. Калі да гэтага саветы яны імкнуліся замовіць саюз, такі звяз сяброўства з местнай інтэлігенцыі, то потым ужо, як час ішоў, яны ўсё менш і менш гэтым займаліся, і мясцовыя ініцыятывы шлі на інерцыі. Мясцовыя разумелі, што вось цэнтр ён восстанаўлівае ўладу. І як ён потым будзе усталёўваць сваю ўладу моцай ці зноў сяброўствай, ужо не так зразумела, як дагэтуль. Таксама перасяленчая палітыка праводзілася, якая не падабалася ўсім мясцовым людзям. Таксама быў нейкі там умешванне ў традыцыйны ўклад жыцця і быт, які таксама не падабаўся інтэлігенцыі, падаткавае даўленне, падаткавы ціск таксама падымаўся, і таксама былі спробы такой перастройкі быта без уліку мясцовай спецыфікі, якія праводзілі ўвогуле, нікога не спытаўшыся. Як мы потым зразумеем, увогуле таксама калектывізацыя была як такой маніфестацыяй, апагеем гэтага ўсяго. Таму так, на чале з культурным росквітам таксама існавала і супраціў. Напрыклад, адзін такім з яркіх яго прадстаўнікоў, амаль што якім сімвалам стаў такі чалавек, як Павел Ксенафонтаў. Спачатку ён падтрымліваў савету, калі яны прыйшлі, ён увогуле актыўна ўдзельнічаў якуцкай АССР, быў там яе элітай, але ён паступова год за годам праходзіў да такога выніка, што новая ўлада пачынае патрохі, але ж нагадваць і ўвогуле таксама рабіць так жа сама, як і да гэтага царскія людзі рабілі, але ўжо не пад трыкалорам, а з чырвоным сцягам. Вось, ён і казаў, што думаў, што вось зноў восстанавліваецца каланіяльны парадак. Проста перадышка угасае і угасае. І вось, у яго былі такія асноўныя прэтэнзіі. Напрыклад, ён казаў, што вы навошта перасяляеце вялікую колькасць рускіх сялян у Якутыю. Вы нас выганяеце з нашых пастбішчаў зноў жа ў нейкія паўночныя непладародныя землі. Калі ласка, супыніцеся так, нам гэта не падабаецца. Да гэтага так рабіла расійская імперыя, але вось вы зараз сёння кажаце, мы супраць імперыялізма, паважаныя мясцовыя народы Сібіры, рабіце што хацеце, мы не будзем вас каланізаваць ці штосьці такое ўвогуле нядобрае рабіць, але той жа самы час вы сюды засылаеце рускіх сялян, якія адымаюць на зямлю і выганяюць нас на поўнач. Гэтак жа сама, як і рабіла расійская імперыя. Вы гэта так не знаходзіце? Таксама вы павялічваеце свой кантроль над гэтым рэгіёнам, і вы калі да гэтага апіраць, што вось мы выключна трымаемся на сяброўстве, ніякага гвалту, ніякага ціску, то зараз, выбачайце, я бачу ўсе вашы інстытуцыі, якія нарастаюць дзеля того, каб нас кантраляваць моцай, мне гэта не падабаецца. Таксама мясцовая інтэлігенцыя казала вам шмат разоў, які трэба менавіта імплементаваць рэформы. У іх было шмат патрэбу, шмат просьбаў, але ж яны не задавальняліся. І ён казаў, што мяне ўсё ўжо гэта дастала. Я калі ласка, ці рабіце нармалёвыя рэформы, або я буду супраць вас. За такія словы яго, канешне, выгналі абсалютна з кіраўніцтва якуцкай АССР, прызналі нейкім бандітам, разбойнікам і казалі, ідзі адсюль, або мы цябе арыштуем, і таму ён збяжаў якраз у
дзікія землі якуты. Бо зноў жа, як мы памятаем, як у, там, не ведаю, у Беларусі там колькі хаваліся ў балотах, вы ўявіце, колькі магчыма хавацца ў балотах якуты. Дык вось, Ксенофонт увогуле прыйшоў да такого выніку, што савецкая ўлада зноў такую вядзе палітыку для таго, каб паступова асіміляваць і аслабіць якуцкі народ. Ён пасля свайго расчаравання і сыхода перайшоў да адкрытага супраціўлення, у тым ліку і гвалтоўнага. Напрыклад, ён як бы ведаў, што ў гэтых месцах існуюць такія рэмнанты, так мовіць, недабіткі белых моцаў, таму што яны таксама пасля паражэння, пасля сваёй паразы ў грамадзянскай вайне, яны не ўсе збежалі праз Уладзівасток, але ж некаторыя з іх таксама працягвалі сваю партызанскую дзейнасць. Бо зноў ж, як бы, я думаю, вы разумееце, чаму нельга абсолютно там на кожным десяткі квадратных кіламетраў усталяваць як бы нейкі КПП і сачыць, каб ввогуле, каб у вас на сёй тэрыторыі быў кантроль. Як бы так, кантроль ёсць савецкі над галоўнымі гарадамі, але ж у лесе няма. Таму так, у лес, у балота ты туды можаш збяжаць, карміцца і жыць колькі хочаш. Да цябе ніхто не дойдзе. Ну таму так, сітуацыя падобная як бы там на беларускіх партызанаў таксама, якія там існавалі. То што там да якіх 50-х гадоў. Дык вось. Так, таму так, яны працягвалі дзейнічаць, вось, таксама. Антыбальшавіцы, партызаны, антыбальшавікі існавалі, вось, таксама узброеныя групы нацыянальных рухаў і зноў жа такія астаткі белых атрадаў. Вось, менавіта з такімі групамі пачаў судзейнічаць Ксенафонту. Таксама, тут была такая рэч, як Тунгусскае паўстанне. У 24-м годзе яшчэ такі быў адзін прыклад, што вось менавіта яго удзельнікамі выступілі вось у галоўным радзе такія эвенкі, это, тунгусы, якія вось такі экзонім для них рускі, якія былі зноў жа прычыны паўстання. Казалі, што вы выбачаеце, вы сюды прыйшлі і вы пачалі абкладаць нам падаткамі нават горш, чым былі пры царыстах. Таксама вы пачалі у нас рэквізаваць аленей і нашу маёмасць. Вы ўвогуле не паважаеце наш народ, вы там ўвогуле забіваеце нашых людзей, калі мы вам там не павінуемся. Вы ўмешваецеся ў нас традыцыйны быт жыцця, нават не спытаўшыся. І таксама потым пачала эскалацыя суадносна і таксама ўзброеныя сутыкненні былі з прадстаўнікамі ўлады. І потым паўстанцы, яны зрабілі собственную сваю палітычнае абразаванне, дзяржаву, Тунгусскую рэспубліку. Яна так праіснавала, нават проста яна фактычна не кантралявала ўсе тэрыторыі, гэта былі яе менавіта прэтэнзіі, як бы яе кантроль у асноўным распосцірджваўся менавіта на гэтай тэрыторыі не гарадскія, дзе не было савецкай улады, але ж яна праіснавала і мала прэтэнзій. Нікога як бы не турбавала, нікога ў свеце не прызнаў, але ўсё ж такі, калі вы прыходзілі на гэтую тэрыторыю, тут былі тэрыторыі, дзе быў менавіта кантроль не саветаў, але ж Тунгусскай рэспублікі у некаторы час. З гэтым трэба было лічыцца. І вось потым яны ў 20-х гадах, вось гэта удзельнікі Тунгусскага паўстання, яны ўсе сабраліся, арганізаваліся і пайшлі апошнім маршам на Якуцк. Ксенафонтаў, мясцовая, як бы расчараваўшаяся інтэлігенцыя, проста незадаволеныя нацыяналісты, таксама астаткі белых атрадаў, проста антыбальшавікі, яны сабраліся ў такую кааліцыю і пайшлі ў паход на Якуцк, суадносна сталіцу рэспублікі АССР Якутскай. Яны казалі, што ўсё, хопіць, мы пачынаем сваё паўстанне. Якутскае паўстанне, наш якуцкі супраціў. Яны паспрабавалі як бы сарганізавацца і захапіць Якуцк. Але яны пайшлі маршам і у іх нічога не атрымалася, іх абсалютна разбілі. Так, як бы Ксенафонтава арыштавалі і потым хуценька забілі. Таксама іншыя лідары іх арыштавалі, некаторых рэпрэсавалі, вельмі змачную часць рэпрэсіравалі зараз жа, а потым яшчэ пасля 10 гадоў ўжо 30-х. Таму так, гэта ўвогуле падзеі, што важнае, што гэта, ёсць такі апошні бой, апошняя частка расійскай грамадзянскай вайны. Таму што так, менавіта не з сыходам белых войскаў з Уладзівастока, калі туды пачалі падыходзіць бальшавікі, але вось менавіта з гэтым апошнім маршам да Якуцк, апошні вось генерал белай арміі працярпеў паразу перад чырвонымі. Вось менавіта так, менавіта вось у сібірскай глушы, калі гэта так магчыма назваць,
і пацярпела канчатковую паразу вялікая расійская імперыя, якая калісьці тут панавала. Дык вось, лідар быў такі палкоўнік Пепеляю. Дык вось, гэтыя падзеі паказалі, што ўжо да канца дзесяцігоддзя савецкая ўласць, калі яна спачатку была такая хіленькая, казала, давайте ўсе сябраваць, калі вы зараз падымеце паўстанне, мне кірдык абсалютна, давайте ўсе сябраваць тыры-пыры, вось савецкую ўладу ўсім, рабіце што хаціце. Вось ужо зараз яно было здольна падавіць масавае ваеннае паўстанне супраць яе. І яна ўжо укрупілася, яна была гатова менавіта жорстка падаўляць і любое ўзброены супраціў. Таму так, ужо былі бачныя тэндэнцыі. Калі раней уладзе трэба было сябраваць з інтэлігенцыяй, то зараз гэта было ўжо апцыянальнай. Яно асэнсавала, што ўладу магчыма было трымаць не толькі праз сяброўства і праз непасрэдную падтрымку насельніцтва, але і праз штыкі, так бы мовіць. І гэта было яшчэ не апошняе паўстанне, таму што, напрыклад, не ўсе паўстанні малі такую афарбоўку нацыянальную, вызваленчую, ці там, напрыклад, імперскую, таму што вось гэта якуцкае паўстанне, яно вось я, канешне, распавёў, што там зараз апошні перыяд грамадзянскай вайны, але не трэба лічыць, што гэта такі быў апошні паход белых. Не, гэта была такая вялікая канфедэрацыя, так мовіць, войскаў, то есть там кожны з іх преследаваў там сваю мэту, і просто так атрымалася, што там адзін з генерал на чале быў белы, то есть вось. Але гэта было не апошняе паўстанне, потому што, напрыклад, яшчэ ў нас было заходнесібірскае паўстанне. Калі да гэтага калі ў нас на поўнач, на ўсходзе Сібіры гэты супраціў маў нацыянальную афарбоўку, то ў заходняй Сібіры гэта такі носіў пераважна сацыяльна-эканамічны характар. Вось, якія былі прычыны паўстання, і, па-першае, гэта дзе было? Гэта вось было ў Тобольскай губерніі, гэта, калі мы вось паглядзім на вялікай мапе Сібіры, то гэта вось тут вось. Так. І пытанне, што там здарылася, чаму людзі паўнялі паўстанне? Вось, гэта галоўнай прычынай стала вось палітыка такога ваеннага камунізма. Што гэта было такое? Вось, камуністы паглядзелі, у вас, вельмі добра вырошчваеце хлеб, вельмі вялікі у вас излишкі хлеба. А можете, калі ласка, гэта падзяліцца? У нас жа гэта ўсё наше, так бы мовіць. Таму так, у нас праводзіцца гвалтоўнае изыманне хлеба, продразвёрстка, добра, усталявалі, значыць, мы ж камуністы, нам патрэбен план. Забярыце, калі ласка, вось, ад Тобольскай губерніі вось такую вось колькасць хлеба. Добра, але ж пайшлі забіраць, зрабілася вельмі дрэннае надвор'е, вельмі размылася інфраструктура і казалі, навошта нам ісці ў тыле аддаленыя рэгіёны, давайте мы вось адбярэм у гэтых людзей, якіх ужо мы забралі хлеба трошкі, каб нам выканаць план. Суадносна з'яўляецца незадавальненне, таксама мабілізацыя гвалтоўная, канфіскуецца скот, таксама гвалтоўна, і абмяжоўваецца свабодны гандаль. Вось, асабліва цяжкай сітуацыі з усім гэтым апынулася ў Тобольскай губерніі, там у Ішымскім уездзе, гэта вось тут на поўдні. І вось у раёнах таксама пражывання Ханты і Маці, то есть ва ўсей вось гэтай Тобольскай губерніі быў такі хлебны бунт, як яно называецца. Ён у тыя часы хлебныя бунты былі на ўсёй тэрыторыі Савецкага Звязу, але ж такі бунт тут, ён такі быў аднім з самых такіх выяўленчых і такіх прыкладных. Вось, маштаб, адзін з крупнейшых увогуле антыбальшавіцкіх выступлений ва ўсёй савецкай Расіі за ўсю гісторыю. У нём удзельнічалі дзесяткі тысяч чалавек, пераважна звычайныя сяляне. І таксама да іх падлучылася, дарэчы, мясцовая інтэлігенцыя і адміністрацыя, вось. Ужо да пачатку 1921 года ўжо сялянскія паўстанні, як я казаў, хлебныя бунты былі па ўсёй краіне, бо гэтая палітыка, гэта не проста менавіта ў гэтай вобласці, але яна вялася і паўсюль. І паўсюль яна не падабалася. А вось Сібір, яна таксама стала часткай гэтага агульнасавецкага крызіса. І вось пытанне. Таксама гэта не проста быў нейкі бунт галодных галадранцаў, так мовіць. У гэтага паўстання была яшчэ ідэалогія. Паўстанцы, яны не выступалі зноў жа за нейкае вяртанне монархіі, там за цара, божа цара храні, там тыры-пыры. Не, яны уступалі супраць канкрэтнай палітыкі бальшавікоў. Іх галоўным лозунгам было за саветы без камуністаў. То есть яны казалі, што добра, нам агульна падабаецца ваш курс, але ж менавіта гэтая палітыка, яны там поўная
Таму калі ласка, не трэба гэта так рабіць, мы вас скінем і мы як бы працягнем ваш курс, але як бы з рукамі, якія растуць адкуль трэба. Таму так, у іх былі асноўныя патрабаванні. Нам патрэбна ліквідаваць хлебную манаполію, бо як бы немагчыма. Таксама нам патрэбна свабодны гандаль, свабода слова, свабода сабраній. У нас мае быць права менавіта маць свабоду карыстацца з рэзультатамі сваёй працы, а не проста излишак, маладзец, адпраўляйся, як бы адпраўляю цэнтр. Не, мы хацім маць, калі мы працуем больш, чым трэба, і зарабляем больш, чым мы патрабуем і спажываем, то дайце нам гэта як бы у профіт ператварыць. А чаму, дарэчы, чаму? Я працаваў дзеля што? Каб мне зараз гэты прыйшоў чалавек вось з фурашай і казаў: малайчына, таварыш, а давай цяпер, калі ласка, аддавай мне хлеб, таму што Маскве патрэбны грошы. І што? Не хачу так. Як бы увогуле пры цары жылося лепш, ведаеце ці. Таксама мы хацім супыніць дыктатуру партыі. І вось, дарэчы, гэтае паўстанне, яно было такім масавым, у нават быў свой штаб, ён распалагаўся ў Тобольске. І вось ён казаў: мы дабіваемся сапраўднай сялянскай улады, а не улады камуністычнай. Яны казалі, што вы, канешне, кажаце вось землю сялянным, заводы рабочым, але ж вось пытанне, вы апелявалі весь гэты час да сялян, а што вы ім даеце ўзамен? Да нічога, дайце нармальную ўладу нармальным сялянам, і тады мы спакойна зажывем. А вы, невядома хто. Таму так. І вось пытанне, хто паўставаў? Гэта паўставалі больш сваёй людзі, якіх я назваў стомленымі у сваёй прыродзе. Гэтыя людзі, яны перажылі рэвалюцыі, першую сусветную вайну, грамадзянскую вайну, шматлікія эканамічныя крызісы, голады, пастаянныя рэквізіцыі, іх проста ўсё задзяўбала. І тут крызіс, і тут крызіс. Дайце спажыць, калі ласка, спакойна. Не хацім мы так. Вось вы скінулі цара, нарэшце, скінулі гэты ненавісны статус-кво, скарыстайцеся вы ж гэтым для лепшага. Што вы робіце яшчэ горш? Сяляне лічылі, што як бы ўвогуле абяцанні, з якімі бальшавікі прыйшлі, лозунгі, яны былі парушаны. Словы-то былі прыгожыя, але ж нічога з гэтага не выконвалася. Гэта патрэбна было мяняць. Таму сваім паўстаннем яны імкнуліся не зніштожыць сістэму савету як такавую і зрабіць абсалютна нешта новае ці вярнуць абсалютна нешта старое, а вярнуць ёй, як ім здавалася, першапачатковы сэнс, то есть ачысціць яе ад такіх загнаенняў, якія там былі. А што ў нас у ітозе? Як і большасць такіх антыбальшавіцкіх выступлений, як бы ў 20-х годах заходнесібірскае паўстанне было тотальна падаўлена. Што там? Добра, якую класіку, якую мы ўсе любім. Масавыя арэсты, рэпрэсіі, расстрэлы, як бы таксама вялікая частка удзельнікаў сышла ў падполле ці эміграцыю. У Кітаі, дарэчы, шмат да белых камунаў. І ўсё, як бы вялікае пачынанне, але ж як все бесслаўна скончылася. Дык вось, але што, якая гэта у нас зараз спадчына, што яна паказала, гэтае паўстанне? А шмат што, па-першае, гэтае паўстанне яны паказвалі, што савецкая ўлада ў рэгіёне, яна сцвярджалася далёка не бесканфліктна. Я не казаў, у нас, канешне, ёсць вялікая спадчына савецкіх часоў, дзе якраз такі гэтыя рэчы змоўчваліся, што вось заўсёды саветы прыйшлі, і ўсё крута было, усе з кветкамі ўстрычалі, там кідалі гэта броневікі на кветках, на якіх там прыязджалі бальшавікі, але не. Заўсёды змены малі людзі, якія падтрымлівалі змены, якія расчароўваліся ў зменах, якія былі супраць зменаў. Гэта ўсё было. Нельга проста выкрэсліваць гэтыя главы з гісторыі. Яны адбыліся, і мы маем аб гэтым ведаць. Таксама, нацыянальная інтэлігенцыя, яна не заўсёды падтрымлівала палітыку Масквы, нават у такім шансе, які Масква дала ў 20-х годах, таму што Масква таксама не цалкам все развернула. Таксама эканамічныя рэформы, яны часцей вызывалі масавае незадавальненне, асабліва ў 30-х годах, аб якіх я буду потым распавядаць. І нават ужо ў канцы 20-х годоў Масква, яна паступова пачынае пераход ад палітыкі супрацоўніцтва да палітыкі жорсткага кантроля. І вось мы пераходзім к 30-м годам. Гэтыя гады, яны будуць кардынальна іншымі для ўсёй Сібіры.
Бо у нас на рубяжы 20-х і 30-х гадоў адбываецца такая вельмі значная падзея, змяняецца кіраўніцтва ўлады ў Савецкім Звязе, памірае чалавек Ільіч, той самы, які там яшчэ малады, вось Ленін, ён запамірае, і замест яго становіцца новы чалавек, які мае іншыя погляды на палітыку і на ажыццяўленне жыццядзейнасці Савецкага Звязу. Гэта вось такі, так, гэта Виссарион Ильич Сталін, і ён пачынае праводзіць новую спачатку палітычную, эканамічную, потым ужо і палітычную палітыку ва ўсім Савецкім Звязе. Вось, па-першае, калектывізацыя. Яна здараецца не толькі ў Беларусі, в усходняй Еўропе, не толькі ў Расіі, але ж як бы і ў Сібіры ў тым жа ліку. І яна таксама даволі такі б'е па Сібіры. Дык вось, навошта калектывізацыя, што гэта ўвогуле было такое? Савецкая ўлада, яна як бы паставіла таксама сабе мэту індустрыялізаваць і тэрыторыі, як бы пабудаваць больш заводаў, як бы зноў жа дагнаць і перагнаць Еўропу, так мовіць, і таксама развіць у тым жа ліку Сібіры. Бо як бы бачыш, што там, напрыклад, шмат руду Сібіры, іх трэба развіваць. Але на гэта ўсё трэба грошы. А што? Савецкі Звяз гэта такая краіна аграрная ў большасці сваёй ліку. Значыць, што? Значыць, трэба павысіць эфектыўнасць аграрнасці нашай, каб мы на тых же самых ресурсах, які мы затрачваем, там чалавечыя, зямля і так далей, мы атрымоўвалі больш рэсурсаў, суадносна больш профіту, больш прыбытку, і тады ў нас з'явяцца нейкія сродкі на якраз ажыццяўленне нашых індустрыяльных мэтаў. Дык вось, таму так, індустрыялізацыя, гэта калектывізацыя, гэта што? Гэта, стварэнне калгасу. Гэта што ў нас раней было? Там у Беларусі было там шмат хутараў, не вёсак, там адзін хутар, там адна ці там некалькі сем'яў жывуць там на адным ганку і там разам трудзяцца. Савецкая ўлада говорыць, што гэта ўвогуле такое, вы трудзіце неэфектыўна, калі ласка, ідзіце ўсе там у адну вёсачку, мы вас гонім, і вы там будзеце ўсе разам працаваць. І што гэта значыць, што у вас тут у кожнага ёсць там свой паўнавартасны інвентар. Так, давайте, вам не трэба кожнаму там асабовы інвентар, вы можете як бы трудзіцца таксама адным інвентаром там на некалькі сем'яў, і гэта таксама будзе нармалёва добра працаваць. Таму так, усякія ізлішкі, як гэта там называла савецкая ўлада, мы у вас адбярэм зноў жа на патрэбы Савецкага Звязу. Там зерне, лішняе, давай сюды, там карова, а навошта табе карова, давай сюды корову і так далей. Коса, навошта там вось два хазяйства, две гаспадаркі, две косы, две козы дайце, одну косу таксама дайце, адной косой будете поля косіць і так далей. І вось так вось. Зразумела, што як бы гэтая палітыка людзям не падабалася, але ж Савецкі Звяз ужо успеў замацавацца, і ў яго ўжо быў досвед падаўлення бунтоў. Таму так, людзі асабліва нават і не спрабавалі супраць гэтага вельмі моцна паўставаць, як бы паўнамаштабна па ўсяму Савецкаму Звязу. І гэта таксама закранула і Сібір. Дык вось, таму так, арганізуюцца калгасы ў Сібіры, і праводзіцца калектывізацыя не толькі сярод, напрыклад, земляробчых камунаў, земляробчых гаспадарак, земляробчых суполак, але ж таксама і сярод, напрыклад, скатаводчыцкіх. То есть, вось так, як мы памятаем, там традыцыйны ўклад жыцця алтайцаў, гэта што там качэўі, традыцыйны ўклад там якутаў, эвенкаў, тунгусаў, гэта таксама качэўі. Савецкі ўлад таксама на гэта глядзіць, кажа, як жа неэфектыўна, таварышы мае. І пачынае гэта ўсё таксама калектывізировать. Таму так, калектывізацыя не абышла нават і народы Сібіры. Разумела, што гэта зачастую праводзілася менавіта гвалтоўнымі метадамі. І людзей прынуджалі ўступаць калгасы, іх як бы канфіскавалі маёмасць, яны як бы улады знішчажалі традыцыйныя формы гаспадаркі. Канешне, гэта вызывала супраціў як сярод такіх звычайных сялян і рускіх, і проста патомкаў перасяленцаў іншых нацыянальнасцяў Сібіры, так і сярод карэнных народаў Сібіры. Вось так вось. Якая мэта? Індустрыялізацыя. Як бы так, сапраўды, дарэчы, індустрыялізацыя спраўдзілася ў Сібіры як-ніяк там на пачатку, але ж там потым будзе мацней у 40-х годах, але ж, напрыклад, там распрацоўваецца нармалёва там всякія месторождения вугля і жалеза, якіх я казаў дагэтуль. То есть, калі дагэтуль у расійскай імперыі гэта была там больш свой такая асабовая ініцыятыва, то зараз за гэтую справу бярэцца дзяржава. Добра. Я вось гэта упамянуў такія качавыя суполкі. Што з імі?
Вось для Сібіры гэта такая на з цэнтральных тэм, вось калектывізацыя качэўнікаў. А ў іх быў свой традыцыйны уклад жыцця, там у большасці там ханты, мансі, ненцы, венкі, алтайцы, тувінцы, буряты. Абсалютна большасць, просто не абсалютна, просто большасць. Гэта там у іх былі ці качавое, ці паўкачавое скатаводства, жывёлагадоўля, аленеводствам займаліся, паляванне, сезонныя перакачоўкі, паляванне збіральна. Але ж савецкая ўлада, яна на гэта паглядзела, казала: блин, а давайте вы будете оседлыми. Что это увогуле? У нас тут социалистичная краіна. У социалистичной краіне мы не можем здесь, як тут нейкія адсталыя дыкары, як там нейкія монголы сярэднявечныя качаваць. Вы что такое? Вы суперлюдзі. Давайте, як все нормальные суперлюдзі, социалистичного прыкладу, вы будете оседлыми. Таму ствараліся нацыянальныя калгасы, культурныя базы, інтэрнаты, напрыклад, для дзяцей, каб іх нармальна, навошта вы давайте нам, ласка, дзяцей, мы будем адукоўваць у інтэрнатах, там іх забяспечваць ежай і так далей. І, канешне, будзем ім прывіваць сапраўдныя сацыялістычныя каштоўнасці, камуністычныя. Ці згаджаліся некаторыя народы, каб у іх адпраўлялі дзяцей у інтэрнаты, казалі: а мы вас, мы разам з вашымі дзецьмі таксама вас у калгасы загонім. І таксама засноўваліся пастаянныя пасяленні, дзе жылі і працавалі вось гэтыя качавыя народы. Шматлікія людзі гэта ўспрымалі як парушэнне традыцыйнага ўклада жыцця. Гэта што такое? Дзяды маіх прадзедаў, яны качавалі. Чаму я зараз тут маю там дзесьці штосьці там сапаць, гэтую бульбу вырошчваць? Навошта? Разумела, што савецкая ўлада зрабіла тут шэраг няправільных вырашэнняў, і таму так, нядарам на гэтых тэрыторыях практыкавалі гэта жывёлагадоўля, таму што савецкая ўлада казала: добра, мы ж бачым, што аседлыя грамадствы, у іх большасць колькасць насельніцтва, яны эканамічна болей развітыя. Але нават калі і вяліся нейкі ўлік кліматычных асаблівасцяў, усё роўна там культуры, якія былі пасаджаныя, не далі вельмі шмат нейкага ўраджаю суадносна. Было выраблена менш ежы, чым патрэбна для забеспячэння вось гэтых людзей, таму што яны да гэтага карміліся жывёлагадоўляй. Вось зараз іх перасадзілі, засадзілі культуры, якія дрэнна растуць у гэтых месцах, суадносна маленькі ўраджай. І што? І, канешне, голад пачаўся. Шматлікіх раёнах Сібіры, што, канешне, нейкіх ачкоў поінтаў там савецкай уладзе, яе папулярнасці сярод мясцовых людзей не дало. Таму так, пачынаецца голад. І разам з голадам таксама вось у пачатку 30-х гадоў была такая справа, як Кызымскае паўстанне. Зноў жа, не ўсе там паўстанні вось гэта нават такое змешанае, калі там мы да гэта абмяркоўвалі выключна сацыяльна-эканамічныя, выключна такія нацыянальныя паўстанні, то гэта такі была сумесь. Гэта такі, зноў жа, і сацыяльна-эканамічнага, і нацыянальнага ў адным ліку. У які былі прычыны, зноў жа, калектывізацыя, барацьба з шаманізмам і з традыцыйным укладам. Савецкая ўлада казалі: гэта што ўвогуле такое, непрыкольна, супыніцеся. Яны зачынялі святыя месцы, гэта былі ў ханты-мансійскам, на землях, дзе жылі ханты і мансі, а яны шаманістыя ў сваёй традыцыйнай рэлігіі, таму так, саветы казалі: лол, нет, у нас атэістычная дзяржава, нельга так. Таксама, зноў жа, школы-інтэрнаты, куды забіралі дзяцей, і проста цалкам парушэнне традыцыйнага ўклада жыцця. Лёгка казаць, я не палітыцы, чырвоны, цар, імператар, увогуле зялёны, там, не ведаю, там, інапрышаленцы з набіру, там, всё. Калі вы ад мяне адстанеце, калі не будзеце трогаць маіх дзецяў, і калі будзеце забіраць нармалёвыя падаткі, я аб вас не супакоюся. Але савецкая ўлада, яна проста ўлязае і цалкам ламае традыцыйны ўклад жыцця. Качуеш, не будзеш качаваць. Ёсць такія эксцэсы ў тваёй гаспадаркі, а мы іх забіраем. Дзецюка сюда давай, інтэрнат пасадзім, хай ён будзе там адукоўвацца. Не згаджаешся, і для цябе ж дрэнна. Таму так, людзям гэта не падабаецца, і вось такім чынам арганізуецца адной з крупнейшых паўстанняў карэнных народаў поўначы супраць савецкай улады. Дык вось, і акрамя вось такога сацыяльна-эканамічнага змены Вялікай Сібіры, таму так, Сібір ўсё ж такі становіцца менш аграрнай, пачынаецца вялікі голад, таму так, зноў пачынаюцца такія цяжкія часы, пачынаюцца яшчэ цяжкія часы ў культурнай справе. Бо у нас таксама арганізуецца такая рэч, як
ГУЛАГі. Савецкая ўлада ў 30-х гадоў зноў вяртае такую ўжо даўнюю імперскую традыцыю выкарыстоўваць Сібір як месца утылізацыі нязручных людзей для савецкай улады. Ну, як бы пасля калектывізацыі і такі вельмі пытальных палітык партыі, такіх людзей становіцца вельмі шмат. І таксама пачынаюцца такія вялікія чысткі і як сярод эліт, таксама і сярод звычайных людзей. Таму так, вельмі незадаволеных людзей, такіх людзей праблемных для савецкай улады становіцца шмат, і суадносна пачынаюцца масавыя высылкі ў Сібір, як было раней. Але калі раней гэтыя высылкі праводзіліся такую паўднёвую Сібір, ну ці там у руднікі, там у такую больш паўночней, там казалі, што ладно, добра, адпрацуеш на рудніку, можаш там далей гэта проста ісці ў пасёлак, там жыві як хочаш, як бы там вось гэта сяляне есть, калі ласка, сам з імі стасуйся, жыві як хочаш, проста калі ласка, не бубні, мы цябе ад еўрапейскай частцы імперыі адсунем, каб ты ўвогуле ніякіх праблем не ствараў. Але мы як бы міласцівыя, жыві, проста ні на што не ўплывай, жыві ў Сібір. То зараз не, зараз менавіта пасылаецца не ў Сібір такую, не ў Сібір лайтовую, так бы мовіць, а ў такую Сібір хардкорную. Бо як бы здесь ўжо пачынаецца таксама праект асваення Сібіры і такой асваення не прасторы гаспадарчымі метадамі, якраз моцамі зэкаў, такіх заключоных. Таму так, арганізуюцца ўжо гэтыя гулагі, там не ў паўднёвай Сібір, а ў некай там абсалютна далечы, там Чукотка, поўнач, там Воркута, там вот усё гэта, там Сібір становіцца адным з асноўных месцаў, таму што так там. Ну так-то так, гулагі яны былі, ну, па тэрыторыі ўсяго Савецкага Звязу, калі вы там паглядзіце на карту гулагу, там вельмі абсалютна там большасць там на тэрыторыі, дарэчы, еўрапейскай частцы Расіі, але ж так, такім адних самых, так бы мовіць, папулярных курортных назначэнняў было якраз такі два. Паўночная частка еўрапейскай часткі Савецкага Звязу, там, то есть Беламор-канал, Салаўкі і таксама паўночная частка Сібіры, вось якраз такі, дзе тут, во. То есть Нарыльск, Нарылах, там Воркута, вось тут, вось, як вы бачыце, вось так, там где-то была тэрыторыя Тунгусскай рэспублікі, вось это Калыма, паўночна-ўсходні лагер, і вось усё тут. Галоўнае кіраванне лагероў арганізуе вялікія праекты. Што, як бы, яна кажа, што добра, нам сюды завезлі заключоных, як бы, яны правініліся, таму так. І яны ж не прутут проста, а што там? Ну, што робяць звычайныя зэкі ў турме? Да нічога яны там не робяць, праедаюць дзяржаўны бюджэт. А што, мы як-то савецкая ўлада, у нас, як бы, ёсць вялікія планы пра індустрыялізацыю нашай краіны. А таму так, таксама, поўнач Сібіры, гэта тэрыторыі такі досыць цікавыя, досыць, так бы, нават багатыя. Як бы ёсць вялікія залежы руды, вялікія цікавыя інфраструктурныя праекты, як той же Беламор-канал, мы хацім з'яднаць Белае мора з Балтыйскім морам. Прыкольна, прыкольна. Але ж гэта, ну, па-першае, у нейкіх, адных з самых суровых умоў на зямлі, і таму так, калі гэта рабіць нармалёвымі з наёмнымі працоўнымі, ты як бы выяўляеце, у якую проста капеечку гэта ўляцець. А калі ты гэта робіш з высокакваліфікаванай моцай зэкаў, то як бы гэта проста даў зэку там кілаграм, там, ну нічого там кілаграм, некалькі сот грам хлеба ў дзень і нармальна, як бы вадзічкі, і ўсё. Ты як бы і моцамі дзесяткамі тысяч заключоных будуеш новую цывілізацыю в гэтым свеце. Так, яна заснаваная на пакутах, але ж, ну што, не трэба было савецкую ўласць клейміць. Таму так. Вось. Дарэчы, таму так, Сібір становіцца адным з самых галоўных месцаў ссылкі. Таму так, напрыклад, што... І вось гэта якраз такі месца, дзе каранаецца гісторыя вось Беларусі і Сібіра, таму што я ўпэўнены, што там амаль што ў кожнага, у другога, калі там не ў кожнага, калі там парыцца, там пра дзеткі, пра бабкі, там проста дзеткі, бабкі, то хаця бы адзін знойдзецца там з продкаў, які там ўсё ж такі пакаштаваў сібірскія гулагі, які там не вернуўся, ці застаўся там, ці вернуўся. Вось. Так, але акрамя гэтага проста жудаснага праекта ён яшчэ маў такія пабочныя эфекты, так бы мовіць, бо як бы што, ну так, па-першае, дзякуючы гэтаму развіваецца шмат такіх інфраструктурных праектаў на поўначы, вось якраз распрацоўваюцца гэтыя труднадаступныя шахты і так далей, інфраструктурныя праекты, вось як бы, дзе тут,
выява. Вось. І таксама, акрамя гэтага, ён яшчэ ўплывае непасрэдна на абстаноўку, абставіны ў самым рэгіёне Сібіры. Напрыклад, ён як бы гулагам трэба зямля, і як бы раней ты вось звычайны там, не ведаю, івенк ці чукча, вось у цябе пасіўся алень, вось у цябе было цудоўнае стойбішча, там трава такая вельмі смачная, ажно самому есці хочацца ням-ням-ням, так алені такія тлустыя, просто прыйшлі там савецкія ўлады ў 30-х, набудавалі там всякіх сваіх рэчаў, там праклалі туды там чыгунку, зараз адпраўляеш аленя, ён як бы прыходзіць назад і молвіць табе чалавечым голасам, як бы туды ішоў, палянкі няма, як бы што там, бачыў толькі сумныя вочы заключоных, і цяпер у мяне таксама сумныя вочкі. Ну і ўсё, як бы. Таму так, адымаюць прастору для традыцыйнага ўкладу жыцця ў мясцовых людзей, а як бы, як вы ведаеце, у Сібіры такі край жорсткі, таму як бы і там так, і ўвогуле няшмат тэрыторый, дзе нармальна магчыма весці нават тое ж скатаводства, а становіцца зараз яшчэ менш. Акрамя гэтага таксама прывлекаліся да вось гэтых усіх інфраструктурных праектаў мясцовае насельніцтва, то есть там будуюць там нейкі інфраструктурны праект і кажа, типу, гулаг, блин, у нас як бы заключоных не хапае. А што, давайте мы зробім мабілізацыю працавую рэгіёну, як бы скажам, што вось нам ад гэтага рэгіёна не хапае яшчэ 1000 чалавек. І просто мясцовых івенкаў, чокчаў там просто хапаюць і кажа, ну выбачай, нам патрэбны працоўны, што ты мне зробіш, я зружу, а ты не, хы. І так працуюць, сапраўды. Гвалтоўна прыўлякалі, далучалі мясцовых жыхароў да гэтых праектаў гулага. Праз калхозную сістэму, праз дзяржаўныя павіннасці і праз такія пастаўкі прымушальныя. Дык вось, ну, як бы не тое, каб все было катастрафічна, ты просто быў звычайны чукча, побач з лагерам прахадзіў, да цябе падышоў камісар і казаў, калі ласка, таварыш, прайдземце, будзеш капаць, ну, але у іншых выглядах гэта таксама мала месца быць. Таму так. І зноў жа, таксама ў Сібір, людзі з Сібіры таксама адпраўляліся. Потым я распавяду, як гэта яшчэ адбілася менавіта на інтэлігенцыі. Таксама дэпартацыі масавыя народаў адбыліся, менавіта Сібір таксама была адным з такіх месцаў назначэння ўсіх гэтых народаў. Таму што так, савецкая ўлада набачыць, што, блин, не падабаецца нам вось гэтыя маленькія анклаўчыкі, там вось навошта нам гэтыя паволжныя немцы, там нейкія там этнічныя меншасці, там карэйцы на Дальнім Усходзе. Навошта, тыпу, яны замінаюць нам гэта будаваць сацыялізм, тыпу, у нас мы хацім гэта такі манаэтнічныя тэрыторыі, якімі лёгка кіраваць. І тут што там, тыпу, прыходзіш у вёску, а там і гэты свой нацыянальнасць мае, і гэту свою нацыянальнасць, і незразумела, гэты ўмоголь кіраваць. Тыпу, не марожце мне голову, калі ласка, мы вас хацім дэпартаваць там у Цэнтральную Азію або там у Сібір якраз такі. І таму так, у 30-х гадах якраз пры кіраванні Сталіна пачынаецца масавая дэпартацыя народаў. Вось. Прыбалтаў, просто, ну, народу Балтыі таксама пасля далучэння. І вот. Што там, з паўночнага Каўказа шмат каго дэпартуюць, там чеченцаў, карачаюць чэркесаў, тюркаў, месхетінцаў, якраз такі туркаў у Грузіі, там, ну, шмат каго там просто, магчыма, там спісак з дзесяткамі назваў розных народаў, але галоўнае, што такім галоўным пунктам назначэння іх было два, якраз такі Цэнтральная Азія, Казахстан, Узбекістан, вось, як вы тут бачыце, і таксама Сібір, вось якраз Прыбайкалле. І вось калі мы вось таксама пайдзем трошкі заходняй. Таму ж так, Савецкі Звяз бачыць, блин, так у нас у Сібіры недахоп людзей, малая колькасць насельніцтва, але амбіцыі у нас вялікія, таму што? Таму мы вось сюда будзем дэпартаваць людзей. А што, як бы, так бы мовіць, двумя зайцам аднім камісарскім выстралам. Таму так, мы гэта і незручных людзей дэпартуем адкуль яны нам незручныя, і заселім патрэбныя тэрыторыі. Таму так, гэта таксама вельмі ўплывае, зноў жа, адымае тэрыторыю мясцовых людзей, і таксама гэта вельмі так дэмаграфічна адбіваецца на этнічным складзе Сібіры. Таму так, зараз, напрыклад, у Сібіры і ці ў Цэнтральнай Азіі магчыма знайсці вельмі такія пёстрыя, разнастайныя малыя камуны вось гэтых розных нацыянальнасцей, якія сюды прыбылі, такія суполачкі, як бы так. Прыходзіш там у нейкі Новасібірск, там тыпу магчыма там знайсці сям'ю і карэйцаў, там і месхетінцаў, там і калмыкаў, і немцаў, што яны там забылі. Ну вось, нядобрага жыцця яны туды папалі.
Таксама акрамя гэтага яшчэ важная вельмі глава, гэта як рэпрэсіі таксама, бо як бы у нас патрошку надыходзіць 37 год. І гэта 37 год не абмінае і нашу сібірскую інтэлігенцыю, якая якраз такі будавала сібірскія аўтаноміі ў 20-е годы. Пачынаецца вялікі тэрор 1937 годзе, такі удар па нацыянальным элітам. Вось амаль што ва ўсіх нацыянальных рэспубліках Сібіры, просто ва ўсіх былі рэпрэсаваныя прадстаўнікі інтэлігенцыі. Напрыклад, нават тыя ж людзі, які ў 20-х годах жалі руку кіраўнікам з Масквы, казалі: «Дзякую вам вялікі, дзякую вам, ратаўнікі бальшавікі, вы на нас прыйшлі, асвабадзілі нас ад царскага гнёта, ад імперыялізму, далі нам магчымасць развіваць сваю культуру, далі нам магчымасць развіваць сваю аўтаномію. Дзякую вялікі». То есть гэтыя людзі, яны кіравалі. Вось Платон Аюнскі, ён быў на хвіліначку главой Якутскай аўтаномнай Савецкай Рэспублікі. Чарльз Гуркін быў такім самым амаль што паважаным членам Каракарум Ойрацкай аўтаномнай вобласці. Ён як бы так судносны. Яны ўсе, вось гэта ўсе людзі, яны вельмі моцна сябравалі з савецкай уладай. Яны там не выступалі там за аддзяленне, за сепаратызм, вось якраз такі не, яны проста займаліся развіццём сваіх культур. Як бы Базар Барадын, Цыбенджам Царано, Аюнскі якраз такі, і Чарльз Гуркін, ды і шматлікі яшчэ іншыя. Вось гэтыя людзі, якія стваралі нацыянальныя ідэі гэтых народаў, якія потым надзеяліся, спадзяваліся на савецкую ўладу, зараз атрымоўваюць гэтую ад савецкай улады пулю ў лоб або квіток у гулаг ці ў турму. Так, рэпрэсаваныя былі ўсе гэтыя людзі. Іх абвінавачваюць, напрыклад, у буржуазным нацыяналізме, сепаратызме, шпіянажы, нават, дарэчы, Манголь, і гэта толькі закранае не толькі, дарэчы, гэта тэрыторыю ў складзе Савецкага звяза. Як мы памятаем, у нас як бы ёсць такая рэспубліка Манголія народная і таксама Танну-Тува. Там фармальна незалежна, але ж фактычна зноў паказваецца іх сапраўдны статус. Таму што там увогуле там людзей з вышшых эшелонаў улады таксама бяруць, арыштуюць і дэпартуюць адтуль, таму што як бы бачыць іх як нелаяльнымі, як бы і як такімі патэнцыяльнымі зраднікамі савецкай улады. На хвіліначку, як бы Манголія, яна проста знаходзіцца там у звязе з савецкім звязам. Нават не ў фармальнай, як бы незалежная дзяржава. Але туды, зноў жа, прыходзяць савецкія камісары, кажуць, як бы, прайдземце, калі ласка, і ўсё, больш, як бы, там, мангольскую інтэлігенцыю ніхто не бачыць. Як бы фабрыкуюцца справы, там, кажуць, там, як бы, вялікая справа пан-мангалізма. Казалі, што вось вы, здраннікі радзімы, да вы там у сваіх кабінетах, на сваіх мангольскіх мовах абмяркоўвалі ідэю пан-мангалізма. Вы, як бы, думалі, што, да давайце, мы там калмыкі, бураты, манголы, мы ўсе аб'яднаемся ў адну краіну, скінем гэту ненавісную савецкую ўладу і сваю зробім пан-мангольскую краіну. Сапраўды, як бы, пытанне, ці сапраўды гэтай справы існавала, яно рытарычнае. Але ж так, па гэтым сфабрыкаваным справам асуджаны дзесяткі прадстаўнікоў інтэлігенцыі, нават сотні, а потым рэпрэсаваныя. Як бы Цыбенджам Царано памрэ ў 42-м годзе ў турме, як бы Чарльз Гуркін зловіць кулю ў 37-м годзе, Платон Аюнскі таксама яго не ратуе, яго пост главы Якутскай аўтаномнай рэспублікі. Яго таксама рэпрэсуюць, як і Барадзіна. Таму так, все. Гэта інтэлігенцыя, якая бачыла ў савецкім звязе ратаўніка, рэпрэсуецца тым жа савецкім звязем. Гэта цяжэйшы удар. Потым гэтыя нацыянальныя рэспублікі будуць доўга яго памятаць і пацерпіць вялікую шкоду ад гэтага ўсяго. Потым нацыянальныя кругі будуць выбудоўвацца наноў, але ж яны будуць захоўваць гэтую памяць і трошкі недавер і страх перад савецкай уладай. Таму так, і вось нават цікава, дарэчы, што нават у гэтыя цяжэйшыя часы, калі людзі, якія стваралі з гэтай рэспублікі, зараз ужо ляжаць у 6 метрах пад зямлёю, калі ці там яны трудзяцца на далёкім поўначы, ці там яны гніюць у турмах, у гэты же самы час ідзе і культурнае развіццё гэтых рэгіёнаў. Напрыклад, тыя ж 30-е годы развіваліся алфавіты, адчыняліся нацыянальныя школы,
выдаваліся словары на мясцовых мовах і вяліся этнаграфічныя даследаванні. Так, гэта было насамрэч зроблена, як, напрыклад, і рэформа там беларускай мовы, ну там тая самая норма падзяляе, як бы, збліжэння да рускай. Там, вось, напрыклад, усе новыя алфавіты, яны там большасць з іх кірыліцай напісана, хаця там існавалі варыянты якраз такі лацініцай, нават інтэрнацыянальным фанетычным альфабетам, і таксама на аснове традыцыйнага пісьма. Як мы памятаем, там у бурятаў яны там ёсць сваё мангольскае пісьмо. Але ўсё ж такі алфавіты яны сістэматызуюцца, рэгулююцца і пачынаюць выдавацца і вывучацца ў школах. Таму так. А вот у гэтыя цяжкія часы якуцкія, бурацкія, алтайскія, хакасскія, ненецкія, другія мовы атрымоўваюць такую значны буст у сваім нацыянальным развіцці. Але ж так, нават якія ітогі ў 30-х гадоў. Калі 20-й, вось параўнаем, што ў нас адбылося за гэты 20 гадоў. Пала гэта расійская імперыя, і усталяваўся Савецкі звяз, і вось што мы маем у 40-х гадах. Калі 20-е годы яны былі залатымі, яны былі такой эпохай надзей, культурнага адраджэння і судзеяння нацыянальных эліт з новай улады, то ўжо 30-е годы яны стварыліся ў эпоху татальнага страха, татальнага жаха. Людзі, якія стваралі нацыянальную аўтаномію, якія пісалі вось першыя падручнікі на родных мовах і якраз якія будавалі савецкую нацыянальную Сібір, яны самі апынуліся пад ударам гэтых савецкай улады, якому яны яшчэ нядаўна так самаадданна служылі. Шкода огромная, але ж гэта яшчэ не ўсе выпрабаванні для Сібіры. Бо ў нас надыходзяць 40-е гады. Напераду рэгіён яшчэ чакаў новы спыт. Бо ў Азіі умацнялася Японія, якая таксама мала імперыялістычнай амбіцыі на гэты рэгіён. А ў Германіі умацнялася новая моц нацысцкая Германія, Трэці рэйх. І зноў Сібір, яна апыняецца ў цэнтры падзеяў, але ж ужо з іншага боку. Бо за 20-30-е гады, калі там у Савецкім звязе там спытвала взлёты і спадзенне сібірскай нацыянальнай інтэлігенцыі і эканоміка, мір таксама на месцы не стаяў. Вось у Еўропе таксама пасля сканчання Першай сусветнай вайны пала не толькі імперыя расійская, але ж таксама імперыя германская. І вось там, як бы пасля там некалькіх палітычных крызісаў, прыходзіць такая экспансіянісцкая моц у главе з такім чалавекам, як Адольфам Гітлерам. І ён таксама вось мае прэтэнзіі вялікія на ўвесь еўрапейскі рэгіён, што потым таксама на Сібір паўплывае. І таксама ў гэтых жа час Японія, яна таксама пачынае сваю экспансію, бо версальская сістэма, якая вось будавалася і існавала ўсе там канец 10-х, 20-х гадах, яна пачынае трошкі слабець. Ну, як бы зараз трошкі растлумачу. Вось мы зараз жывем у такім часе, ну, у 10-х гадах жылі дакладна, калі дзяржавы вельмі паважаюць межы адзін аднаго. Тады вось, зараз там, не ведаю, нават незалежна, ці там Люксембург, там, ці там Ліхтэнштэйн мяжуе там з вялікай Аўстрыяй, ці там Люксембург мяжуе з вялікай Германіяй, там, ці там Індыя мяжуе, маленькі Бутан мяжуе з вялікай Індыі, у іх няма мэты там захапіць як мага больш там зафармаваць усю мапу. Не, зараз як бы вельмі там выгадней, там больш карысней гандляваць між сабой, паважаць межы адзін аднаго. А там калі адна дзяржава пачне там моцна зайгравацца з экспансіянізмам, то там у яе там адразу правядуць там спецыяльныя всякие меры, каб яна гэтым рабіць перастала. Там ці эканамічны ціск, або там ці сапраўды палітычны і ваенны нават. Дык вось, такую спробу паспрабавалі, ну зараз гэта працуе дакладна там больш ці менш. У 10-х, у 20-х гадах Еўропы гэта таксама працавала, але ж пасля таго, як у Германіі там надышоў спадар Адольф Гітлер і пачаў перакраваць мапу Еўропы, усе зразумелі, што ўсё гэта сусветная сістэма нерухомасці межаў, яна ўсё пачынае распадацца, як бы экспансіяністам рукі развязаныя. Калі вось раней ты там вось прыяднаў для сябе там нейкую новую тэрыторыю, табе там міровая супольнасць сказала: ну,
Так ты не рабі, так дрэнна, ну-ка, а ну Японія, пакінь Хоккайдо, пакінь Сахалін, там, пакінь Манчжуру, пакінь Японію, типу, ну, то зараз все, якби, і махаць пальчикам будуць, і што яны так зробяць? Галоўнае, каб, якби, эмбарга не наклалі, лишь нават калі яны накладуць эмбаргу, то можна просто захапіць істочнік, гэта, крыніцу патрэбных табе ресурсаў. Ну, вось, мір уваходзіць, якби, у 30-х годах у рэжым актыўнага перакраення мапы. Таму так, дзяржавам трэба абараняць тую тэрыторыю, якую яны ўжо занялі, у тым ліку Савецкім Звязе. У яго тэрыторыі ёсць такая вялікая Сібір, на якую мае вялікія прэтэнзіі Японія. Таму так, гэта пачынаецца тут такая вялікі ціск між гэтымі дзвюма дзяржавамі на гэтую тэрыторыю. Савецкі Звяз пытаецца абараніць гэтую сваю тэрыторыю, а Японія, наадварот, вядзе спробы неяк захапіць. Спачатку палітычна. Яна, як бы, вось, прашчупвае межы Савецкага Звязу. Ці ён тут прыярыхаў, ці ён там прыярыхаў, ці, магчыма, а калі мы вось так зробім? Таму так, яна пачынае шчупаць, што ёй можна зрабіць, а што ёй не варта рабіць, каб дасягнуць найбольшага результату. Вось такой, адна з такіх спробаў была такі рэч, як баі на Халхін-Голе. Гэта вось мангольская мяжа, якраз з японскай Манчжуры, это вось, ну, з японскай Манчжуры, па суці, гэта барацьба двух дзяржаў-сатэлітаў, але, як бы, усе разумеюць, што Манголія гэта, па сутнасці, марыянетка Савецкага Звяза, Манчжура гэта, па сутнасці, марыянетка Японіі. І там, па сутнасці, так, ваююць савецкі бок супраць японскага бока. Японія, яна прашчурпае межы СССР праз Манголію. Таму так, як бы, зноў, буферны статус Манголіі дапамог Савецкаму Звязу там цалкам не там развязаць вайну. Вось, Японія, яна так правярае хуткасць рэакцыі чырвонай арміі. Яна вось, як бы, прымерна так, тыпу, ну мы вось пачалі баі. Наколькі хутка сюды прыйдзе новы кантынгент? Наколькі ён будзе баяздольным? Тыпу, ага, такі вось. Пробны ўзровень. Тыпу, калі савецкая армія сябе пакажа дрэнна, яна, як бы, будзе ведаць, што ага, значыцца, калі мы там паспробуем захапіць Владзівасток, Прымор'е там і Камчатку, то, значыць, нам, як бы, нейкага супраціву моцнага не акажуць. Таму гэты варыянт магчымы. І таму так, у японскім кіраўніцтве ўзнікае такі варыянт паўночнага кірунку. Увогуле, Японія, она зараз была так у стане экспансіі. У яе там было некалькі галоўных суадносна экспансіянісцкіх накірункаў. Першы Кітай і суадносна другі Японія планавала адчыніць. Гэта там былі две галоўныя фракцыі, два галоўных кірунка. На поўнач ці на поўдзень. На поўдні там, як мы памятаем, Інданезія, Філіппіны, французскі Індакітай, вось паўднёва-ўсходняя Азія, якая багатая рэсурсамі, але абараняецца еўрапейскімі дзяржавамі. На поўначы таксама стратэгічна важныя рэчы, але яна абараняецца Савецкім Звязе. Вось Японія зараз вырашала, куды ёй зараз ісці. Ці на поўнач, ці на поўдні, дзе, як бы, вораг стане слабей. І вось так, яна пачала прашупваць тэрыторыю. Перш яна прашупвае Халхін-Гол, але там, як бы, Савецкі Звяз. І вось, здаецца, ну тут, як бы, відавочны канфлікт з двух сторон. Японскія салдаты там забіваюць савецкіх, савецкіх збіваюць японскіх. Чаму не адбылася вялікай вайны на два фронта? А вось таму, што гэта, вось, менавіта была, што спроба, вось такая квазі-спроба. Таму так, мы зараз вось існуем у такой рэальнасці, што вот, тыпу, ага, калі ў нас, вось, напрыклад, у відэагульнях там цывілізацыі, ці там Age of Empires, там Hearts of Iron, ну там ці нешта іншае. Калі мы вось там, калі твае юніты ваенныя нападаюць на ваенныя юніты іншай краіны, то ўсё, у вас аўтаматычна развязваецца вайна. Ну і гэта так, здаецца, было. Але вось пытанне, а калі вы не хаціце паўнавартасную вайну на адзін вялікі фронт між гэтымі вашымі дзяржавамі, але хаціце памерацца моцамі, хто з вас такі больш моцны, то гэта якраз такі можна ажыццявіць і паміжным канфліктам. Так, то ім будуць рэальныя згубы, але ж ён будзе маць іншае значэнне, чым проста захоп новых тэрыторый. Гэта менавіта праверка моцаў двух сторон, такая падрыхтоўка. Ці варта пачынаць новы канфлікт, і ці не варта? Ну і добра, вось пытанне, што здаралася на тым Халхін-Голе і хто перамог? І вось тут, дарэчы, перамог такі савецкі бок. І вось, тут, дарэчы, дэбютуе такі чалавек, як такі маршал нехта Георгій Жукаў. Гэта як становіцца такі яго дэбют, такая трэніроўка. І потым гэты Георгій Жукаў, гэта сапраўды той чалавек, які потым будзе кіраваць савецкім контрнаступам на Трэці рэйх, якраз такі, які там будзе потым весці кампанію ў Германіі, там у Польшы, вось менавіта дадаўліваць Трэці рэйх, які сапраўды будзе такі сімвалам савецкай перамогі
над трэцім рэйхам. Вось менавіта яго дэбют у другой светнай вайне ў сваёй такой ваеннай кар'еры здараецца менавіта ў Сібіры, на Халхін-Голе. Вось так. Гэта рэпетыцыя, яна была не проста такая, яна была на Халхін-Голе такой, здаецца, такую просто попытка, але ж якая была попытка. Тут была манеўрнасць, артылерыя, масавыя аперацыі, тут тысячы салдат з абодвух бакоў. Таму так, але у выніку, што мы атрымалі? Перамог Савецкі звяз, але ён не хацеў давіць на Японію. Суадносна, Японія таксама не хацела давіць на Савецкі звяз. Але яны разумелі, што паміж дзяржавамі ёсць нейкае супрадзеянне і нейкія такія напруга. Але ёсць таксама і цікавасці на іншых фронтах. Яны не могуць увесь час трымаць, глядзець адзін на аднога. І таму яны, дарэчы, замаўляюць пакт аб нейтралітэце. Яны кажуць, добра, мы памераліся моцамі, увогуле ніхто не перамог, таму давайце. Японія зараз занятая з Кітаем, Савецкі звяз бачыць, што штосьці ў Еўропе варацца, таму ім не да адзін аднаго, і таму яны кажуць адзін аднаму. Добра, давайце, мы зараз замовім пакт аб ненападзе, пакт нейтралітэце, мы зробім такую паузу ў нашых адносінах. Такое наше прагматычнае вырашэнне. Японія, ты можаш спакойна ісці там на юг, Інданезія, там Кітай, Ціхі акіян, Японія гэта сапраўды робіць, а Савецкі звяз проста адводзіць сваім такой вялікі кантынгент войскаў з усходняга фронту, якраз перабрасвае іх на Еўропу. Яны так, суадносна, усе выйгрышы, він-він. Проста на адну праблему абодвух бакоў менш. І гэта добра, дарэчы, потым ён толькі будзе парушаць. 45-м годзе, толькі пасля таго, як Савецкі звяз канчаткова пераможа ў Еўропе, потым зноў жа Чырвоная армія уводзіць якраз такі ў Манчжурыю, і поўнасцю асвабадзіць ад арміі квантунскай, японскай імперскай. Вось так вось. Да. І ў выніку вось так вось. Савецка-японскі пакт о нейтралітэце. Вось, дарэчы, менавіта дзякуючы гэтаму вырашэнню, у восені 41-га, калі будзе вельмі дрэнна под Москвой, у Еўропе, Савецкі Саюз, ён можа адбросіць адсюль войскі, ён будзе разумець, што Японія на нас не нападзе, у нас пакт аб нейтралітэце, і таму вось мы можам адсюль перабросіць войскі і напрыклад, абараніць Маскву. Таму менавіта так, здаецца, за сібірскі справу былі зроблены яшчэ абсалютна некалькі важных крокаў дзеля недапушчэння падзення Масквы. Вось так вось. Таксама. Добра, з японцамі мы скончылі, Савецкі Саюз атрымаў перадышку трошкі, але ж скончылі з японцамі, адразу ж напалі з захаду. Трэці рэйх пачынае свой напад. І пачынаецца такая вялікая чынная вайна працягнення вайны другой сусветнай. Дык вось. І гэта не проста вайна, не проста ваенны крызіс, ай-яй, нам трэба будзе зноў змагацца Еўропе, не, адбываецца проста катастрофа, дэфармацыя геаграфічнай дзяржавы. Таму што Савецкі звяз, па сутнасці, згубляе сваю такую адну з галоўных еўрапейскіх частак. Вось менавіта Беларусь, Украіна, вялікая частка Расіі, усю Балтыю, вось усё гэта пад кантролем Германіі. Вельмі балюча, але ж больш за таго, на гэтай тэрыторыі было вельмі шмат прамысловасці. То есть гэта і ёсць такая падкорка, якая і трымае армію, таму што якая якраз такі робіць танкі, самалёты, і так далей. Карабль і ўсё такое. Дык вось. Савецкі звяз гэта разумеў, і як толькі Германія пачала подступы, як ён зразумеў, што ўсё справа коціцца да вельмі дрэннага выніку, ён пачаў эвакуацыю гэтай ўсей прамысловасці. З гэтай еўрапейскай частцы ён думаў, што куды нам трэба эвакуіраваць? На Каўказ? Не, не варыянт. Сюды могуць хутенька прайсці немцы. На паўночную частку, зноў жа, незразумела, дайдуць яны да Масквы ці не дайдуць. Мы лепш за ўсё, ведаеце, перанесем іх у Сібір, і Сібір будзе нашым тылам, таму што мы з японцам дамовіліся, што каб яны да нас не напалі, а немцам да Сібіры як да Кітая пешу. Таму так, мы пераносім адсюль сваю прамысловасць у Сібір. Таму так, вось транспартныя вузлы, прамысловасць, вялікая частка насельніцтва, яна проста эвакуюецца ў Сібіры. Гэта адзін з такіх важных працэсаў вайны, які якраз такі не даў Савецкаму звязу цалкам калапсаваць перад такім вялікім націскам.
Таму так, у 41-42 годах масавы перанос прадпрыемстваў менавіта ў Сібір. Станкі, всякие заводы, інжынерныя кадры, то есть адукаваныя людзі, металургічныя моцы, яны ўсё пераносяцца. Вось менавіта куды? Вось зноў жа Новосібірск, Омск, Красноярск, Иркутск, Томск, Норильск. І вось Сібір, калі яна да гэтага была просто нейкай перыферыяй, просто яна зараз ужо становіцца менавіта стратэгічным пунктам краіны. Краіна на яе спадзяецца як на свой стратэгічны эканамічны тыл. Сібір становіцца сапраўды важнай. Не важнай таму, што там прыкольна чыгунка, не важнай таму, што вось гэта Сібір і яна Сібір. Не. У Сібіры ўжо ёсць моцы ўвогуле значэнне ўсяго краіны, а не проста для ўсёй Сібіры. І вось так, менавіта Сібір таксама, акрамя гэтага, пачынае там штампаваць танкі, самалёты, вось менавіта становіцца такім прамысловым тылам. І акрамя гэтага, дарэчы, Сібір становіцца не толькі крыніцай менавіта індустрыяльнай, але ж і толькі яшчэ дапамагае яна людзьмі ў вайне, таму што яна становіцца такім крыніцай дывізіі. Частка яна так была створана добраахвотна, а частка яна была сапраўды мабілізована. Вось так вось. Сібірскія з'яднанні, яны, напрыклад, загралі ролю ў абароне Масквы, таксама добра такім на заходнім фронце. Так вось, якуты, буряты, венкі, тувінцы, таксама рускія перасяленцы ў Сібіры і іншыя нацыянальнасці, яны ўсе былі мабілізаваныя, не ўсе цалкам, а кожны з іх прадстаўнікоў быў мабілізаваны ў чырвонай арміі. Таму так, у чырвонай арміі на заходнім фронце магчыма было знайсці, амаль што, калі проста не ўсіх прадстаўнікоў усіх сібірскіх этнасаў. Таму што так, у 30-х годах да іх дайшлі, ўжо не засталося венка, які б не ведаў, што ёсць савецкая ўлада. І таму так, калі венк ведаў аб савецкай уладзе аб венке, то яго магчыма было мабілізаваць. Што і рабіліся. Дык вось, таму так. Напрыклад, сталі вядомыя гэта якуцкія снайперы, ці таксама вось народы з поўначы, яны там, напрыклад, удзельнічалі ў паўночным ваенным тэатры супраць Фінляндіі, на карэльскім фронце, там, дарэчы, вось карысталіся такія лагістычныя аленьі ў пражкі, таму так, суадносна. І, дарэчы, вось гэта сібірскія народы, яны там за сваю стойкасць к холаду, дарэчы, добра таксама удзельнічалі ў абароне той жа Масквы. Таму так, зімой яны, так мовіць, як у гульнях, калі там у вас гэта сібірскі юніт, то яго там плюс 50 эфектыўнасці зімой, адрозненне ад іншых юнітаў, дзе там ёсць дэбафы. Так що, выбачаюся за такія шматлікія паралелі з камп'ютарнымі гульнямі. Так вось, акрамя гэтага, таксама, гулагі тыя ж самыя, яны нікуды не зніклі. Падчас вайны яны таксама шчыльна вельмі працавалі. Яна наадварот трансфармуецца. Напрыклад, у Норильске актыўна здабываецца нікель, вугаль, золата, будуецца інфраструктура даваенная якраз такі. Гэта становіцца паўнавартаснай часткай ваеннай эканомікі, таксама часткай ваенпрома, якая там працуе на перамогу на фронце заходнім. І ў выніку, дарэчы, і акрамя гэтага, мы разабралі, як Сібір дапамагала Савецкаму звязу, як Савецкі звяз карыстаўся Сібір'ю, каб выжыць. А вось пытанне. Калі мы вернемся да Японіі, то яна, акрамя Кітая, яна пайшла на поўдзень. І вось цікавы момант, калі яна пайшла на поўдзень, на еўрапейскія калоніі, дзе жылі мясцовае насельніцтва, там інданезійцы, в'етнамцы, там малайцы, насельніцтва Сінгапура і так далей, то яны сустрэлі японцаў як такіх асвабадзіцелей, якраз такі нейкіх, яны іх звольнілі ад еўрапейскага гнёта. Яны ім далі незалежнасць, таму карэнныя народы паўднёва-ўсходняй Азіі, да якіх прыйшлі японцы, спачатку іх бачылі якраз такі як добрых людзей. Вось пытанне, а ці было такое ў сібірцаў? Ці таксама сібірцы бачылі Японію, такую адзіную дзяржаву, якая дала адпор еўрапейскім каланізатарам? Ці яны бачылі Японію або Германію як іх таксама зваліцеля? Як таксама бачылі Японію суадносна тыя ж інданезійцы, да прыкладу? А вось справа ў тым, што не бачылі. Таму што, па-першае, вялікая частка інтэлігенцыі ўжо была рэпрэсавана, у адрозненне ад той жа Інданезіі. Па-другое, зноў жа, ўжо там былі створаны якуцкія аўтаноміі, буряцкія, алтайскія, ўжо там Савецкі звяз трошкі папрацаваў на гэтым накірунку.
Таму так, у адрозненне ад тых жа інданезійцаў, якія проста былі цалкам у статусе там калоніі ці там французскай Індакітая, то есть аб ніякай там інданезійскай рэспублікі там рэчы нават не ішло. Гэта проста быў рэсурсны прыдатак, таму суадносна, калі ласка, яны там ад японцаў бачылі хоць штосьці, а ўжо хоць штосьці нават у Сібіры ўжо атрымалі мясцовыя народы. Таму так. І таксама, Сібіры, яна не патурбавалася такой вялікай антыеўрапейскай моцы. Яны вось не бачылі, там, не раздзялялі такую вялікую ідэалогію пан-азіянізма. Непапулярна гэта проста было, там, у адрозненне той же, інтэлігенцыі паўднёва-ўсходняй Азіі. Таму так, у адрозненне там ад інданезійцаў, малайцаў, сібірцы яны не бачылі магчымасці там для сваёй свабоды у Японіі ці Германіі. Таму так, не было там масавага праяпонскага, прагерманскага руху, і супраціў і мабілізацыя, яны былі больш цэнтралізованыя, чым, напрыклад, еўрапейцы арганізоўвалі там у сваіх калоніях. Таму так. І вось, у ітоге у нас надыходзіць 45-й год, і нарэшце так, дзякуючы сібірскім намаганням, дзякуючы у тым ліку дывізіям, дзякуючы эвакуацыі, працы зэкаў у гулагах, дзякуючы ўсяму гэтаму, Савецкі Звяз перамагае, ён як бы выстойвае, і як бы зноў жа дзякуючы як бы намаганням маршала Жукава, і не толькі яго, які якраз такі пачынаў сваю кар'еру ў Сібіры, ён даходзіць да Германіі. І ўсё, нарэшце Сібір перамагла. Ура! І вось за вайну, дарэчы, Сібір яна вельмі змянілася. Нават за гэты 4 года, але ж яна проста кардынальна мяняе сваё значэнне. Таму што Сібір яна супыняецца быць як бы цэнтр, няўжо на яе не глядзіць як месца ссылкі, часовай перыферыі, як бы задворкі імперыі. Не, ужо Сібір гэта прамысловае ядро, рэсурсная база, лагістычны каркас дзяржавы. Калі раней гэта было зноў жа, і ваенны трафей, о, прыкольна, для нас золата здабываць, для нас вугаль здабываць, прыкольна. Але калі адрэзалі тую ж Сібір ад расійскай імперіі, то, канешне, непрыемна вельмі, але не крытычна. То зараз Савецкі Звяз, ён Сібір'ю вельмі даражыць. Калі яго адрэзаць яе, то яму будзе ўжо там вельмі балюча, гіпатэтычна. Таму так, Сібір яна за час вайны яна проста кардынальна змяняе сваю важнасць для Москвы. Яна становіцца такой жа важнай, як і суадносна астатнія часткі Савецкага Звязу. Вось вайна, яна змяніла геаграфію і важнасць Сібіры. Калі яна спачатку была як акраінай, яна зараз ужо адзін з галоўных апорных пунктаў страны. Таму вось. А разам з гэтым суадносна і будуць патрошкі ажыццяўляцца і тыя ж ідэі Ядрынцава аб не толькі эканамічнай і стратэгічнай інтэграцыі Сібіры, але ж таксама і культурнай і адміністратыўнай. Але ўжо пасляваенная Сібір я буду распавядаць потым. Вось. Але, дарэчы, перад тым, як дайсці да пасляваеннай Сібіры, яшчэ ж трэба ўпомніць, што вось у 44-м году, напрыклад, Тана Тува тая ж, яна ўвайшла ў склад Савецкага Звязу і стала якраз такі тоже аўтаномнай рэспублікай. Яна так актыўна дапамагала, нават лашадзьмі, дывізіямі, таму так, нават маленькія сатэліты таксама паўдзельнічалі ў вайне. І Манголія, і Тана Тува. Дык вось. Акрамя гэтага, пасляваенная. Адна з галоўных падзей пасляваеннай Савецкага Звязу, якая вельмі значыла для Сібіры, гэта вось. Карціна «Наеўся ды спіць» — гэта смерць Сталіна. Дык вось, Йосіф Сталін, чалавек, які якраз такі быў адказны за стварэнне сістэмы лагероў ГУЛАГ, якая вельмі моцна паўплывала на Сібір, які там вось стварыў такую вельмі вялікую сістэму жаху, і які там запугаў вельмі шмат людзей. Ён запугаў і заставіў як бы сябе не врубіць не толькі звычайнае насельніцтва Сібіры, якое, дзе правялася калектывізацыя, не толькі там інтэлігентаў, дзе больш за палову з іх проста расстралялі ці рэпрэсавалі, але ж таксама і высокае кіраўніцтва Савецкага Звязу. Таму так, пасля яго смерці новы генсек пачынае дэсталінізацыю, і яна ўжо праводзіцца на дзяржаўным узроўні. Таму так, всякі гэты лагеры ГУЛАГ зачыняюцца.
Таму так, все людзі, які ў іх там трымаліся, яны вяртаюцца ці дадому, ці яны застаюцца тут. Таму так, зноў жа, этнічны склад Сібіры яшчэ больш перамешваецца. Вось у гэты лагеры, якіх там на працягу там дзесяцігоддзяў там звазіліся людзі там з усяго Савецкага Звязу, яны так пачынаюць вяртацца на месца, лишь яны таксама асядаюць трошкі і ў Сібіры. Акрамя гэтага, яшчэ там правадзіліся масавыя амністыі. Вось дзе гэта расстраляная інтэлігенцыя, яе зноў жа амністуюць пасмертна, кажуць, блин, пацаны, выбачайце, мы ж тут не тое зрабілі, таму нет, вы аказаліся правы, гэта Сталін такі дрэнненькі, дрэнна зрабіў. Таму так, нашы вось Гуркін, Чорос, Жамцырано, Платона Юнскі, яны рэабілітуюцца. Таму так, зноў жа, адчыняюцца некаторыя тэатры, якія раней зачыніліся, супыняецца такі курс на забіццё буржуазнага нацыяналізма, але зноў жа такой цалкам свабоды не пачынаецца. Зноў жа існуюць нейкія рамкі, займацца нацыянальнай дзейнасцю можна, але зноў жа асцярожна, акуратненька. Дык вось, дзяржава прызнала, што вялікая частка працэсу 30-х гадоў яна была сфабрыкавана. Але так, засталася ўсё ж такі спадчына ад гэтага ўсяго. Этнічная карта Сібіры, мапа Сібіры нам вельмі моцна змянілася. Яе склад таксама. Асталася таксама інфраструктура з тых часоў. Гэтыя распрацаваныя руднікі, якія працаваліся рукамі зэкаў, яны таксама ўжо працягвалі існаваць і далей. Гэтыя інфраструктурныя праекты, яны засталіся. Індустрыялізацыя, якая прайшла ў Сібіры, таксама засталася, і вось жыве яна па сей дзень. Дык вось, таму так, гэты перыяд ён вельмі моцна змяніў Сібір. Нават калі яго асудзілі, ўжо удар па інтэлігенцыі быў нанесены, але ж яна таксама далей будзе як-нейк жыць. Таксама, акрамя гэтага, Сібір, яна становіцца цэнтрам новай авантюры. Гэта такая асваенне цэліны. У 50-е годы новы генсек Хрушчоў пачынае новую маштабную кампанію. Гэта засваенне цэліны. Аграмезныя прасторы поўдня Сібіры і таксама поўначы Казахстана прапанаваліся ператварыць у сельхозраёны. Яны казалі, што, а чаму тут стэпе? Чаму тут лес нейкі? Ведаеце, тут нармальная тэрыторыя, каб штосьці вырошчваць. Давайте мы тут будзем вырошчваць усе, кукуруза, яблыкі будзем вырошчваць. Чаму у нас вялікія тэрыторыі, якія могуць быць пладароднымі, якія могуць забяспечыць савецкага чалавека працай і жыллём? Чаму яны проста прастаюць? У нас такі велічэзны патэнцыял, яго трэба рэалізоўваць. Таму так, у 50-е годы сотні тысяч проста дабравольцаў адпраўляліся будаваць новыя пасёлкі, паднімаць сельскую гаспадарку і ствараць інфраструктуру. Таму вось так. Поўдзень Сібіры і поўнач Казахстана, не цалкам, але ўсё ж такі ў вялікіх частках ператвараецца ў сельгасгаспадаркі, калі да гэтага не было. Дарэчы, нават для гэтага ствараецца такі праект тэарэтычны. Кажа, што, ведаеце, вось дзеля ўсяго гэтага нам патрэбна таксама вялікая маса вады. Як вы ведаеце, што дзеля гаспадаркі штось вырошчваць трэба вадзічка. А таму так, стэпы у нас такія даволі сухія, тут рэдка калі выпадае дождж. Так, трава добра расце, але ж нам патрэбна яшчэ больш вады. А вось рэкі не задача, яны цякуць кудысьці на поўнач, у Арктычны акіян. Таму, гэта нерацыянальна, непрадуктыўна. А вось пытанне, а калі мы іх зробім так, калі мы іх вось павернем, калі яны будуць цекчы не на поўнач у Арктычны акіян, а на поўдзень, вось якраз у Азоўскае мора. І таму гэта ж проста геніяльная ідэя. Мы забяспечым такім вялікім водным прытокам, бо сапраўды сібірскія рэкі яны такія велічэзныя, аграменныя, і мы гэты проста ваду заставім працаваць, вымусім на нашу карысць, проста не на карысць там нейкага замерзлага Арктычнага акіяна. Хай яны будуць дапамагаць там расці нашым яблынькам, хай дапамагаць там расці сельгаскультурам у Казахстане, а не там проста кудысьці у Арктычны акіян. Вельмі добра, што гэты праект застаўся толькі на паперы, таму што нават чалавек не спецыяліст можа падумаць, што а ці не будзе гэта маць нейкі там вялікія
наступствы экалагічныя. І сапраўды так, калі б гэтыя рэкі перавернулі, вось у нас такая сібірская зона вечнай мерзлаты, яна б пайшла яшчэ далей на поўдзень. Таму што рэкі, яны вось такі, яе трошкі стрымліваюць. Таму што так, таксама. Ці яны нармальна б там забяспечвалі Аральскае мора, таксама пытанне. Таму так, ўсё ж такі, прырода зрабіла вельмі шмат такіх нармальных устойлівых сістэм, і калі, як бы, асабліва савецкае руководство лезе там штосьці кудысьці варашыць мяшаць, то гэта звычайна добром не скончваецца. Ну, Аральскае мора, таму прыклад. Таму так, узрадуемся, што сібірскія рэкі, яны выжылі такімі, якія яны ёсць. Але, ну, такі праект быў. Таксама, акрамя гэтага, ну, як бы, у выніку што, падняццё цыліны, як бы, ну, паспрабавалі трошкі там, пакрычалі дагнаць і перагнаць Амерыку, там, напрыклад, там быў праект вельмі шмат тонн мяса зрабіць, тыпу, мы хацім там, тыпу, 100 тысяч тонн, там, ці там 200 тысяч тонн. Ну, што ўвогуле, там, пазабівалі ўсю скаціну, ўсю сабак дзеля того, каб выканаць план. Таму так, ўсё ж такі, былі там некалькі няўдачных спробаў, і выніку там гэты спрэк з падняццём цыліны неяк пытальна скончыўся, таму што як так, недастасаваныя стэпы для земляробства, як бы няма тут чарназёма, як ва ўкраіне, але ўсё ж такі гэтая глава ў гісторыі Сібіры бела. Рэзультаты пытальныя, ну але ж было. Але добра, акрамя гэтага, акрамя сельскага яшчэ развіцця Сібіры быў яшчэ такі індустрыяльны рывок і энергетычны рывок. Калі вось у першай палове 20-го стагоддзя Сібір яна ператварылася такі ў прамысловага тыл краіны, то зараз яна яшчэ пачынае ператварацца ў энергетычны тыл краіны, таму што вось у заходняй Сібіры геолагі адчыняюць гіганцкія нафтагазавыя сховішчы, і вось іх пачынаюць актыўна здабываць, і вакол іх з'яўляецца суадносна гарады, інфраструктура, таму што зноў жа чалавек не можа існаваць у вакууме. Там у працоўнага, як бы, яму там трэба піва папіць, пахварэць у бальнічкі, там як бы што, маць эту дарогу, каб гэта прыехаць там у Маскву, калі што, яму там патрэбна дзяцей неяк вывучаць, там, таму так, узнікаюць цэлыя гарады. Напрыклад, Сургут, Ніжневартаўск, Новы Уренгой таксама актыўна засвойваецца той жа вось паўвостраў Ямал. Вось, бачыце, які вялікі. Таму вось, таксама поўнач Сібіра пачынае актыўна развівацца. Таксама здабываецца актыўна алмазаздабыча, вось, нікелевая прамысловасць, зноў жа, на Норильску яшчэ больш, таксама праводзяцца арктычныя экспедыцыі з Сібіры, вывучаеце, што там нам таксама Арктыка можа даць такога прыкольнага, карыснага. Можа тут штосьці ёсць больш, чым проста вечная мерзлата, снег і лёд. Таксама маюць гіпатэтычныя размовы аб паўночным гандлёвым шляху, но асабліва гэта потым будзе маніфеставацца ў 21 стагоддзі, таму што, ну, добра, зараз лірычнае наступленне, там, калі это глобальнае пацяпленне, як бы там усе, як бы бачаць, што вось у нас патрошкі вось гэта ледзяная шапка, яна тае. А калі яна будзе таіць, то вы ведаеце, як бы у нас уласцівасці шара, каб вось прыйсці вось вакол гэтага шара на поўначы і на сярэдзіне, як бы на сярэдзіне трэба патраціць значна больш, там суадносна прайсці значна больш нам з той жа ЗША ў Расіі, чым проста на поўначы, там перасекчы вось як бы з той жа Алясцы, там у той жа Норвегіі можна типа а не там типа плыць, адплываць. І таму вось, калі ў нас пачынаюць таіць гэтыя леднікі, у нас адчыняецца вось гэты, па суці, праход да мароў. Калі вось тут раней трэба было там нейкія ядзерныя ледаколы будаваць, то зараз, калі там гэта ўсё патае, то можна і на звычайных лодачках гандлёвых, типа вось тут селі ў Аляскі, тын-тын-тын-тын-тын, побач як бы з расійскім берагам і прылі тут, куды трэба ў Норвегію. Зручна, прыкольна, як бы. Грошыкі, гандаль, тыры-пыры. Але ж так, пакуль што гэта гіпатэтычна. Але ж, дзякуючы гэтаму, Сібір, яна супыняецца канчаткова быць перыферыяй і становіцца такім эканамічным тылам і рэгіёнам дзяржавы, паўнавартасным. Зноў жа, туды там водзіцца адміністрацыя, нармальная магчымасць адукацыі. Вось, таксама, акрамя гэтага, вось, бачыце, як развіваюцца сібірскія гарады. То есть это ўжо там не проста нейкія сялянскія паселішчы там канца 19 стагоддзя. Не, гэта паўнавартасныя гарады, дзе жывуць тысячы, дзесяткі тысяч, сотні тысяч людзей, якія таксама маюць жыццё, навучаюцца, маюць свае супакойства. Сібір гэта зноў жа не захалусце нейкае. У 20 стагоддзі яна канчаткова інтэгруецца ва ўсю савецкую сістэму. Акрамя гэтага яшчэ у нас жа ўвесь гэты час ідзе халодная вайна, і Сібір таксама ў гэтым плане атрымоўвае новае значэнне.
Таму што яна стала такім глыбокім стратэгічным менавіта ваенным тылам краіны. Бо як бы Савецкі Саюз разумеў, так, у нас не прыяцелі атрымоўваецца тыпу вось з захаду, тыпу у нас тут гэта Еўропа. Калі там заварушка пачнецца, у нас верагодна, што еўрапейская частка краіны гэта будзе такі тыл баявых дзеянняў. Мы як бы памылкі Другой сусветнай паўтараць не хацім. Таксама Каўказ, ну зноў жа тут побач Турцыя не прыкольна. Цэнтральная Азія, ну там тыпу Іран, Індыя, таксама не разумела. А вось Сібір гэта сапраўды наш тыл. Да яго піліць і піліць, як бы Кітай, здаецца, наш сябра, таму то як бы, ну, пакуль што таму нармальна. І ў Сібіры магчыма размяшчаць усё для нас самае важнае, таму што яно далей за ўсё ад усіх ворагаў. Таму так, менавіта ў Сібіры як бы вельмі шмат размяшчаліся ваенных базаў, авіябазаў. Прадпрыемства абароннай прамысловасці і элементы таксама ядзернага комплекса. Нават, дарэчы, вось менавіта там з Казахстану запускаліся вось якраз такі ракеты Байконур, таму што тыпу каб ніхто не шпіёніў. Хто будзе шпіёніць у Казахстане, пытанне. Вось. Але нават у гэты час, здаецца, халодная вайна, як бы жалезны занавес. Савецкі звяз такі краіна ізаляваная там як бы ад заходняга свету, якая сябруе толькі там са сваімі сатэлітамі. Але ж не, нават у гэты час традыцыйны ўклад ўсё ж такі мацней за палітыку. Бо як бы існуе такая кул-сторы, байка, што вось антраполог аднойчы адзін распавядаў цікава. Дык вось, кажа, што вось у савецкі час, якраз такі ў другой половіне там 60-х, 70-х, на Чукотку вось і на ось такі на Дальні ўсход ідуць этнаграфічныя экспедыцыі. Ну як бы проста даследаваць, апісаць мясцовае насельніцтва, іх быт і так далей. Ось, ну і суадносна там аднесці там это гуманітарную дапамогу. І вось яны тыпу прыходзяць там да эскімосаў, яны кажуць, тыпу, яны як бы вывучаюць, тыпу, ага, прикольно, оба. Тыпу, таварыш, адкуль у вас, выбачайце, шкляная бутылка ад Кока-колы? А ён як бы кажа, а вы ведаеце, я гэта, тыпу, на днях да родзічаў плаваў, вось як бы праз праліў там да ЗША, і таму так, я там, Аляска же гэта амерыканская тэрыторыя, і таму так, у меня там сваякі, там таксама як бы я там тымі з імі паглядаваў, дык яны мне падарылі гэта, тыпу, гэта прикольна, смачна і як бы дапамагае у быту. Таму вось, нават у такі, тыпу, здаецца, ЗША, Савецкі звяз, у гэты час там, не ведаю, больш ворагаў такіх моцных ідэалагічных няма. Але нават у гэты час мясцовае насельніцтва знаходзіць нейкія спосабы, каб звязацца, бо як бы культурныя сувязі, яны мацней за палітычнае несяброўства. Ну, гэта кул-сторы, ладно. Далей, акрамя гэтага, таксама, у 20-м годзе карэнныя народы, што з імі такое вось адбываецца, як яны гэта аправіліся ад 37-го года. Вось палітыка дзяржавы, як бы яна засталась такой, так мовіць, неаднавартаснай. Напрыклад, там умацнялася русіфікацыя, так, як бы вводзілася як бы масавая адукацыя, адчыняліся школы, як бы кожнай, як бы, што там у нас у Савецкім звязе, там 99,7% насельніцтва, яны там былі адукаваны, значыць, суадносна, там амаль што кожны якут ведаў чытаць, пісаць, але ён ведаў чытаць, пісаць першапачаткова на расейскай, на рускай мове, а потым ужо і на якуцкай, то есть, як бы, былі выстаўлены прыярытэты. Таму так, адукацыя пераважна, яна пераводзілася на рускую мову, і таксама адбываўся пераход да аседлага вобраза жыцця і умацнялася русіфікацыя. Таксама інтэрнатная сістэма, зноў жа, тая, яна паскарала і моўную асіміляцыю. Таму так. Але з іншага боку, таксама развіваліся нацыянальная адукацыя, зноў жа, як бы кожны якут, акрамя расійскага алфабета, ён таксама маў ведаць яшчэ свой родны якуцкі. Таксама ствараліся тэатры, выдаваліся як бы кнігі, як бы літаратура на родных языках. Таксама культурнае жыццё яно нікуды не спынілася, яно працягвала развівацца. Нават пасля вялікіх трагедый 30-х гадоў рэпрэсій ўсё ж такі не, савецкай улады ей як бы не атрымалася цалкам вынішчыць як бы самасвядомасць народу.
таксама адчыняліся навуковыя інстытуты, і нават гэта такія шаманскія практыкі яны працягвалі вясціся нават у такой атэістычнай дзяржаве, здаецца, такі там скропкі гледжання дзяржавы, такі просто нейкія прымітыўныя рэмнанты там нейкага ўвогуле там першабытнага грамадства, які там абсалютна трэба вышчыміць, як гэта ў сацыялістычна развітой краіне нейкі там чалавек ходзіць п'е з бубнам танцуе, гэта што ўвогуле такое? Ну нават у гэты час захаваліся. Былі там кланы шаманаў, якія там з пакалення ў пакаленне ўсё ж такі нават працягвалі сваё рамёства шаманства. Вось. Устная традыцыя захоўвалася, таксама празднікі. Акрамя гэтага, вось, адраджэнне нацыянальных культур. Вось зараз пагаворым аб тым, якія культурныя дзеячы былі ў гэты час, і якраз як яны бачылі сябе ў новым свеце, таму што так, свет змяніўся, Сібір таксама змянілася. Ідэі Кулаковскага былі рэлевантны ў канцы 19 стагоддзя, ў пачатку 20-го. Якія зараз ідэі бачаць новая нацыянальная эліта, якая ужо прайшла трансфармацыю з 30-х гадоў, як яна ўжо рэагавала на савецкую ўладу, як яна бачыла сябе ў гэтым свеце. А вось у гэты час галоўнае, што таксама пацягваюцца ўсе іншыя народы да нацыянальнага адраджэння. Калі так, я гаварыў 19 стагоддзя, пачатак 20-го стагоддзя, то я там выключна гаварыў пра такую вялікую тройку, які я там называў, тыпу бураты, якуты і суадносна алтайцы. Але зараз таксама пацягваюцца ўсе іншыя народы, у іх таксама з'яўляюцца адметныя людзі. Напрымер, там вось гэты чалавек Юрый Рытхеў, ён просто заснавальнік сучаснай чукоцкай літаратуры. Таксама вось там такая чалавек такі вось, это Анна Неркахі. Яна ненец, яна якраз такі цікавы чалавек, што яна там адначасова там і піша пра ненецкую культуру, і адначасова з'яўляецца такім качуючы пісьменнік на крайняй поўначы. Таму так, яна тыпу качуе, вядзе традыцыйны ўклад жыцця, і разам з гэтым яго асэнсоўвае, якраз такі рэфлексуе і апісвае ў літаратуры, а потым гэта выдае. То есть, суадносна такая вельмі блізкасць да свайго народа. Гэта не ва ўсіх культурных дзеячаў было. Таксама ствараецца там нацыянальныя ансамблі, зноў жа у чукчаў, такая. І акрамя гэтага там яшчэ іншыя там ненцы, Юрий Велла, ён, напрыклад, там ізноў жа яны вынаходзяць праблемы, кажа, што вось, а вы ведаеце, у нас зараз тут ёсць вялікія эканамічныя экалагічныя разрушэнні, парушэнні у нашым традыцыйным укладзе жыцця і суадносна нашай зямлі. Вось мы раней тут пасвілі аленяў, у нас все было добра, а вось вы якраз такі перайшлі і пасалі сабе там індустрыяльна развівае, там ператвараць нас там у тыпу энергетычна там тыл саюзу, тыпу, а што, а коштам чаго? Раней у нас был такі нармальны прыгожы Ямал, а зараз вы яго забруцілі сваімі заводамі. А ну, калі ласка, супыніцеся, калі вы тут нават здабываеце энергію, выкачваеце нашы рэсурсы, калі ласка, рабіце гэта чыста, не трэба забруджваць нашай тэрыторыі. Вы і так іх у нас аднялі, таму, калі ласка, рабіце гэта хаця б добра. Ну так, дарэчы, ён за такую рыторыку, ён такі быў нелюбімымі, і зараз ён такі не вельмі любімы ўладамі, але ж ён не саромецца, і гэта такая яго пазіцыя, ён не чураецца такім быць нязручным для ўлады. Таму вось, усе народы, якія там не тое, каб не паспелі, якія не упісаліся ў нацыянальнае стварэнне там у 19 стагоддзя, ўжо цалкам яго ўключаецца зараз. Зноў жа там тывінцы, ханты, мансі, там Камчатка, эвенкі, эвены, тунгусы, увогуле усе народы Сібіры, яны вось падлучаюцца да гэтай ўжо руху ў 20 стагоддзі, там у канцы другой палове 20 стагоддзя дакладна. Вось, акрамя гэтага, яшчэ ў гэты час, калі мы да гэтага гаварылі пра карэнных народаў Сібіры, вось пытанне, а як сябе пачынаюць асэнсоўваць ужо патомкі перасяленцаў? Вось, як яны бачаць сябе і якая ў іх такая свая ідэнтычнасць? А ў іх яна фарміруецца якраз у такім сучасным выглядзе. З'яўляецца такі тэрмін, як тыпу сібірак.
яна там у другой палове 20 стагоддзя аканчальна фармуецца. Вось это бо як бы у нас уже ў Сібіры жыве мільёны людзей розных паходжанняў, як бы ёсць і патомкі ссыльных там з усходняй Еўропы ці там з Каўказу, і добраахвотныя перасяленцы, якраз такі тыя, хто там пайшоў там працаваць на заводзе, ці там тыя, хто там пайшоў будаваць транссібірскую магістраль, тут застаўся, там і нефтянікі, там тыя, хто там пайшоў ужо сюда ў 20 стагоддзі, і там будаўнікі БАМа, ваенныя, навукоўцы. Яны ўсе ўспрымаюць Сібір як свой дом. Але іх ужо не еўрапейская частка Расіі ці там свой малая радзіма нацыянальная. Яны яе нават маглі ў жыцці не бачыць. Ну так, яны там распавядаюць, што бацька кажа: а ты ведаеш там, сынька, я там сюды з Беларусі прыехаў, мне там было так прыгожа. Ну а ты тут, Беларусь, не бачу проста. Ну так, ты можаш туды з'ездзіць, там аддаць павагу, але гэта проста. Гэта не твой дом ён вось тут, у Сібіры, у Новасібірску. Ты вось бач, што вось гэты горы, гэта твой родной. Менавіта тайга, гэта твой родны лес. І вось для іх менавіта Сібір становіцца домам, і яны вакол гэтага будуюць сваю ідэнтычнасць. Гэта сібірак. Гэта не тое, каб этнас, але гэта рэгіянальная ідэнтычнасць. Яны супакояць менавіта не ад дабрабыту Масквы, еўрапейскай часткі Расіі, але ж менавіта ад дабрабыту свайго рэгіёна, дабрабыту Сібіры. Таму так, яны вось жывуць побач з нацыянальнымі карэннымі народамі Сібіры, таксама гэта ўпісваюць у сваё жыццё. Яны разумеюць, што так, Сібір гэта іх агульны дом, і яны маюць тут жыць усе разам і супакоіцца аб яго дабрабыце. Таму вось 20 стагоддзе ў Сібіры змянілася вельмі шмат. Але ж у канцы 20 стагоддзя таксама адбываецца вельмі важная падзея. У нас адбываецца такая падзея, як распад Савецкага Звязу. І насамрэч гэта зноў новы люфт, каб штосьці змяніць у рэгіёне, бо статус-кво, так, ён стаў найшмат больш спрыяльным, чым, напрыклад, у статус-кво пачатку 20 стагоддзя, але было куды ісці, было што паляпшаць, і пры старой уладзе гэта было б вельмі цяжка паляпшаць, бо яе задавольняў статус-кво. Хацеце вы там штосьці мясцовае нацыянальнасці, хацеце далей, пакуль мне гэта таксама не захочацца, нічога не будзе. А вось новая ўлада таксама. Людзей нешта не задавальняла вось на месцах у Сібіры, і таксама людзей нешта не задавальняла ў Маскве. Таму так. І зноў у нас распадаецца Савецкі Звяз, і Расія, у склад якой застаецца Сібір, выходзіць дэмакратычнай, такімі з ідэаламі зноў дэмакратыі і павагі народу. Яна кажа, што ўсё, ніякай больш турмы народу, ніякай больш імперыі, мы абсалютна ўсіх паважаем, і мы хацім зрабіць дзяржаву абсалютна для ўсіх народаў, каб усім тут падабалася жыць. Так, мы шматнацыянальная дзяржава, але мы так зробім, каб усім было добра, каб ніхто не сышоў абіжаным, пакрыўджаным ці прышчымленым. І вось пытанне, а як гэта зрабіць? Як зрабіць так, каб паважаць усе народы, каб усе народы малі такую свабоду, але каб не адпусціць іх паўнавартасна з састава Расійскай Федэрацыі, з састава Расіі. Бо там зноў жа, калі адпусціць нейкую Буратыю, Якуту, там зноў паўстануць праблема, а што з часткай Якуты, а што не. А вось гэты горад, дзе больш рускіх, гэта Якутыя ці не. Таму там вось быў шанс там зрабіць другую Югославію, таму казалі, што не хацім, таму давайце вы будзеце вось, і па стратэгічным геапалітычным прычынам, давайце-ка вы застанецеся ў нашым складзе. Вось пытанне. Але добра, мы хацім, каб яна засталася ў складзе, але ж мы хацім, каб мы паважалі іх. І як гэта зрабіць? Вось узнікае такая ідэя, як ідэя федэрацыі, такая мара федэрацыі. І гэта такая ідэя, што вось мы ўсе жывем у адной дзяржаве, у адной шматнацыянальнай дзяржаве, але гэта ж дзяржава не накіраваная ні там на здабычу рэсурсаў, там не на каланізацыю, не, мы федэрацыя. У нашай дзяржаве жывуць усе паўнавартасна, жывуць усе аднолькава і раўнапраўна. Ніхто не будзе не прышчамляцца ні па ніякаму нацыянальнаму прызнаку. Гэта дрэнна. І нават калі ў нас ёсць рэгіёны, дзе ў нас ёсць большасць народаў, там, напрыклад, рэгіёны Паўночнага Каўказа, ці там вось якраз рэгіёны Сібіры, калі яны хацяць сябе аўтаноміі, то хай яны як бы прымаюць сваю аўтаномію. Таму так, калі ласка, бярыце рэспубліку. Вось
вы амаль што незалежныя рэспублікі, таму так вось рэспубліка Саха, Якутыя, там рэспубліка Бураты, вось рэспубліка Тыва, таксама Хакасская рэспубліка, Алтайская рэспубліка, вось такі пяцёрка сібірскіх рэспублік, таксама вось ствараюцца рэспублікі там у еўрапейскай частцы Расіі і на паўночным Каўказе. Таму вось таксама краі ствараюцца. І вось ёсць такая ідэя, што бярыце столькі суверэнітэта, колькі вы можаце праглынуць. Як бы вось такія словы першага прэзідэнта Расійскай Федэрацыі Барыса Ельцына. То есть такая пазіцыя, што вось мы не будзем вас прышчэмляць, калі ласка, будьце свабоднымі. Прышчэмляць не крута, і нам гэта не цікава. Мы будзем сфокусаваны на развіцці сваёй тэрыторыі, а вы будзеце сфокусаваны на развіцці сваёй тэрыторыі. Ну проста знаходжанне ў адной і той жа дзяржаве гэта будзе спрыяльна для нас усіх, бо як бы у нас будзе адна і тая ж інфраструктура, якую будзе карысна карыстацца. У нас не будуць парушаныя торговыя сувязі, якую трэба будзе будавацца наново. Таму што, напрыклад, вось пры распадзе Савецкага Звязу, які там раней быў адной і той жа краіны, шмат якіх рэспублік у ёй пацярпелі татальны эканамічны крах. Напрыклад, тая самая Грузія. Яна там была накіраваная якраз на сувязь з усімі астатнімі там еўрапейскімі, з усімі астатнімі рэспублікамі ўнутры Савецкага Звязу. То есть там былі пабудаваны курорты, каб там прыезджалі не мясцовыя там картвэлы грузіны, але ж менавіта каб прыязджалі там людзі там з Масквы, там з Еўропы, да, з той жа Сібіры, там каб яны там адпачывалі і каб яны там суадносна аставлялі грошы, стымулявалі эканоміку. Там быў нацэлены экспарт, то есть вялікі там, не ведаю, чай, віно, каб гэта ўсё экспартавалася ў Савецкі Звяз. То есть на гэта была нацэлена эканоміка. І тады сапраўды так, калі Савецкі Саюз пачаў развальвацца і з'явіліся новыя палітэі з новай дзяржавы, то Грузія она також перажыла цяжэйшы эканамічны крызіс, таму што ўсе гэтыя эканамічныя сувязі экспарту давялося будаваць наноў абсалютна. І вось гэты люфт, ён быў вельмі цяжкім. Калі згубілі старыя сувязі, калі былі ўжо усталяваны новыя сувязі, вось гады, якія прайшлі між імі, яны былі вельмі цяжкія для мясцовай эканомікі. І як бы Москва аргументавала так: вы ж не хацеце, каб у вас таксама быў такі ж эканамічны крызіс, таму давайте, калі ласка, Саха, вы і так по свайму геаграфічнаму палажэнню як бы і так будзеце выключна як бы гандляваць у сваёй большасці з намі, як бы з Масквой, з Расіяй. Таму, калі ласка, для вас жа гэта будзе карысней, калі вы будзеце знаходзіцца ў нашым складзе, але мы вас абсалютна ніяк не будзем культурна прыцісняць. Хацеце нацыянальную мову, калі ласка, хацеце там вывучэнне, давайте, хацеце там культурнае развіццё, канешне, давайте. Там буряты, тывінцы, все. Столькі суверэнітэта, колькі хацеце. Але ці была сапраўды рэалізаваная гэта ідэя ў такіх жа ідэалах, аб якіх гаворылі на пачатку 90-х гадоў? Ну вось пытанне, таму што мясцовыя людзі, яны там застаюцца ўсё ж такі незадавальненні. І праблемы, якія былі ў Савецкім Звязе, яшчэ не ўсе вырашылі. Напрыклад, мясцовыя людзі, яны кажуць, што вось гэта новая расійская ўлада, яна ўсё роўна там, напрыклад, з нас выкачвае рэсурсы, мы аддаем Маскве больш, чым яна нам вяртае. Калі нам да гэтага казалі, што вось добра, мы будзем плаціць падаткі, вось, і на гэтыя падаткі мы будзем развіваць самі сябе, то мы бачым, што з нашай тэрыторыі вывозяць карысныя выкапні на велічэзныя сумы, але ж гэтыя сумы нам не вяртаюцца, хоць яны і нашыя. Мы плацім падаткі, але яны не ўсе вяртаюць на развіццё інфраструктуры, школ, там, здраваахавання ці чагосьці іншага, але яны там ідуць у расійскую частку краіны, і вось неразумела, дзе яны там усюда, ці там яны раствараюцца ў карупцыі, ці там штосьці на штосьці іншае яны ідуць, а не на дабрабыт нашай краіны. Таму вось, нават калі была такая вельмі светлая ідэя, але ж магчыма казаць, што яна вельмі добра на ўсю сваю моц не рэалізавалася. Таму так, у Сібіры зараз такое непрадвызначанае будучыня. Ёсць так шмат заклікаў, тыпу, а давайте мы там зробім незалежную Сібір, ці наадварот є заклік такі, не, там, тыпу, навошта, тыпу, сепаратысты вы, нам трэба заўсёды гэты гістарычны шлях наш быць побач з Масквою. І таму зараз незразумела. Таму зараз, мабыць, у гісторыі будзе яшчэ адзін люфт магчымасцей, калі яшчэ будзе шанец змяніць статус-кво. Але зараз все застаецца так, як яно ёсць. Сібір да гэтага моманту шла ўсе 2 стагоддзі, але ж магчыма казаць, што, напрыклад, мара Ядрынцева, яна часткова збылася.
сібірскае абласніцтва, што нават Сібір яна не стала незалежнай, але ж яна зноў атрымалася гэтай інстанцыі, аб якіх там марыў гідрынцаў. У Сібіры, як і ва ўсёй еўрапейскай частцы Расіі, ёсць свае суды, ёсць нармальнае здраваахоўванне, адукацыі, інфраструктура. Гэта не нейкая заморская калонія, як там Амерыка для Англіі. Не, гэта такі ж паўнавартасны рэгіён Сібіры. Гэта такі ж паўнавартасны рэгіён Расійскай Федэрацыі, як і ўсе астатнія. Няма ушчымлення, няма, вы Сібір, вы наш ваенны трофей, просто прикольна на мапе показваць. Не, Сібір'ю пачалі займацца і пачалі яе развіваць. Таму, так, ёсць пытанні па, зноў жа, грамадзянскім правам, ці там вядуцца ушчымленні па нацыянальнаму прызнаку, ці не вядуцца, ці ідзе русіфікацыя, але ці яна не вядзецца. Але ж, што ў выніку? Так, я на гэтым стрыме вельмі шмат удзяляў, нармалёва удзяляў увагі мясцовым народам, і таксама мясцовыя народы, яны сябе ставілі пытанне, ці мы здольны выжыць, што нам для гэтага трэба зрабіць. Я магу сказаць, што яны паспяхова выжылі. Нават праз стагоддзі русіфікацыі, рэпрэсіяў, гвалта, яны здолелі захаваць сваю літаратуру, сваю развітую культуру, эпасы, мовы, нацыянальную сімволіку і традыцыі. Гэта было здольна захаваць, і гэта зараз таксама актыўна карыстаецца ў быту. Зараз ужо нават цяжка вообразіць сабе магчымасць, каб цэлая культурная спадчына нейкага аднаго з гэтых народаў магла цалкам знікнуць, каб ён сам цалкам знік. Не, заўсёды застанецца ці адзін якут, ці адзін ненец, адзін бурят, адзін чукча, які будзе памятаць, што ён чукча, што яго ёсць мова, што яго ёсць свае традыцыі. І ён перадасць гэтую памяць далей. Таму я ўпэўнены, што ніводны з сібірскіх народаў ён не знікне. У іх добрая сітуацыя з дэмаграфіяй. Таму так. І у нас ёсць народы ў Расійскай Федэрацыі, якія падвержаны татальнай пагрозе асіміляцыі і знікнення як народнасці, але ж, напрыклад, тым жа саха, бурятам гэта не гразіць. У іх десяткі тысяч, а то і сотні, десяткі тысяч як мінімум, а то там і сотні тысяч насельніцтва, якія практыкуюць кожнадзённа сваю культуру. І нават, калі будзе зноў там нейкая новая хваля русіфікацыі, калі будуць сістэматычныя папыткі, гіпатэтычна нейкія мэтанакіравана знішчаць сваю культуру мясцовых народаў і ператвараць іх там у тытульную нацыю, я не думаю, што яны закончацца татальным успехам, што ўсе гэтыя тэрыторыі калісьці стануць абсалютна рускімі. Таму што заўсёды будуць нейкія энтузіасты, якія будуць памятаць, што мы якуты, мы буряты, мы тывінцы, мы маем сваю культуру, мы заўсёды яе малі, і мы маем права на існаванне. Гэта замацоўваецца як адміністратыўна, так і ў народзе. І гэта добра. Таму я можам паглядзець на гэтыя народы карэнныя і штосьці таксама з гэтага зразумець. Дзякую вам усім вялікі, што вы даглядзелі гэты стрым. Дзякую яшчэ вам удвайне, калі вы глядзелі яшчэ мінулы, каб цалкам зразумець усю сібірскую сітуацыю. Гэта таксама просто тытанічна, там не ведаю. Я зараз гэта пішу, яшчэ не змантаваў, лишь там я думаю, што тут дзесьці таксама будзе 5 гадзін у выніку, там дзесьці 10 гадзін сібірскай гісторыі. Не кожны чалавек у свеце столькі гэта затрачваў на вывучэнне Сібіры, але вы здольныя, малайцы, дзякую вам всім вялікі. І для мяне гэта было вельмі такім цікавым досведам працаваць над гэтым. Спадзяюся, вы таксама сталі ўсё ж такі трошкі бліжэй і сталі больш разумець такі гіганцкі рэгіён, што для вас ён супыніўся быць такой тэрыторыяй, дзе nothing ever happens, што нічога ніколі не адбываецца. Рэгіён, дзе проста нічога не было, прыйшла Расія і ўсё. Спадзяюся, вы калі у вас было такое меркаванне, што яно змянілася і што вы даведаліся пра гэты рэгіён такое нешта новае. Все. Дзякую вам всім вялікі. І зараз я хацеў бы паказаць такі, я там распавядаў пра такое стварэнне нацыянальных ансамбляў, і вось зараз я хачу паказаць такі нацыянальны танец аднаго з народаў Сібіры. Нацыянальны танец культуры каракаў, гэта карякі, гэта тыя самыя людзі, які там жорстка рубіліся разам з чукчамі супраць расійскай імперыі, не Ельцин. Якія жылі на Камчаткі. Таму дзякую всім вялікі, да сустрэчы яшчэ і прыемнага прагляду.